Раз, раз. Раз, раз. Паважанае спадарства, добры дзень. Я просто хочу нагадаць, што у нас ёсць яшчэ адна зала. Калі вы выходзіце туды і прайдзеце направа, то там яшчэ адна вялікая зала, дзе будзе ўсё бачна тое самае, што будзе адбывацца тут. Толькі што там можна размясціцца значна больш камфортна і сесці і гэтак далей. І значна больш месца. Таму, калі ласка, калі тут не змяшчаецеся, то можна прайсці ў тую залю, таксама там все будзе бачна і весь інтэрактыў будзе там даступны. А мы ўжо хутка будзем пачынаць. Апошнія 5 гадоў — адметны этап у гісторыі беларусаў. Пасля мірных пратэстаў 20-го года і жорсткіх масавых затрыманняў перад кожным з нас паўстала пытанне: што далей, што мы можам зрабіць, каб дапамагчы адно аднаму вярнуць свабоду і дэмакратыю? Мы адразу пачалі дзейнічаць, стваралі суполкі, актывісты ў сапраўдныя палітычныя арганізацыі. На свет з'явілася Каардынацыйная рада ІНАУ для арганізацыі працэсу мірнай перадачы ўлады. Былі заснаваныя Народны трыбунал і Байпол для збору сведчанняў пра злачынствы рэжыму. Свет адрэагаваў салідарнасцю і падтрымкай. Еўрапарламент прыняў рэзалюцыю аб парушэннях правоў чалавека і забойстве Рамана Бандарэнкі. Беларусы атрымалі прэмію імя Сахарова. Быў скасаваны чэмпіянат свету па хакею ў Мінску. Дзякуючы фонду салідарнасці «Байсол» мы падтрымалі звыш 18 тысяч чалавек, пацярпелых ад рэпрэсій. Дэмакратычны рух імкліва мацнеў. Пачалі працу рабочы рух і аналітычны цэнтр «Байпол». Святлана Ціханоўская падпісала мемарандум у абарону незалежнасці Беларусі. Офіс Ціханоўскай распрацаваў праект амністыі, механізма па вызваленні ад адказнасці і аднаўленні ў правах палітзняволеных. Мы заснавалі belarusplatform.org, платформу для дапамогі рэпрэсаваным і ініцыятывам у выгнанні. У розных краінах свету ладзіліся маштабныя сустрэчы, канферэнцыі беларусаў свету, бізнес-форумы і сусветны кангрэс беларусаў. На Мюнхенскай канферэнцыі па бяспецы Святлана Ціханоўская прыняла на сябе адказнасць нацыянальнай лідаркі. Пасля пачатку вайны ва Ўкраіне беларусы выступілі з маніфестам антываеннага руху. Асобны важны ўнёсак зрабілі добраахвотнікі, якія пайшлі абараняць свабоду Украіны, ствараючы полк імя Кастуся Каліноўскага. Рада Еўропы канчаткова спыніла ўзаемадзеянне з рэжымам. Беларусы атрымалі падтрымку ў НАТО і ПАСЭ. Мы распрацавалі дарожную мапу дэмакратызацыі адукацыі, стварылі праект «Кадравы рэзерв» для падрыхтоўкі спецыялістаў новай Беларусі, запусцілі праграмы стыпендый і навучання дыаспары. З'явіўся Альянс за дэмакратычную Беларусь, платформа для яднання міжнароднай супольнасці. Дзякуючы актыўнай працы юрыстаў і палітыкаў мы дабіліся абароны беларусаў за мяжой у пытаннях легалізацыі. Літва першай у ЕС пачала выдаваць беларусам гуманітарны від на жыхарства адразу на 3 гады, а Чэхія і Аўстрыя спрасцілі знаходжанне нашых людзей на сваёй тэрыторыі. Еўрапарламент падпісаў дамову аб супрацоўніцтве з дэмакратычнымі сіламі. ААН стварыла спецыяльную групу экспертаў па Беларусі, а Міжнародны крымінальны суд пачаў разгляд справы супраць рэжыму. Беларусы ва ўсім свеце правялі дзясяткі канферэнцый і форумаў, запусцілі марафон салідарнасці з палітвязнямі, акцыі па зборах сродкаў і дапамозе палку Каліноўскага. Пачалі абмеркаванне канцэпцыі люстрацыі і кампенсацыі для рэпрэсаваных. Гэтыя 5 гадоў прынеслі выпрабаванні і страты. З цяжарам на сэрцы мы ўзгадваем лёсы Рамана Бандарэнкі, Вітольда Ашурка, Мікалая Клімовіча і іншых. Больш за 1100 палітвязняў усё яшчэ ў няволі. Іх вызваленне застаецца нашым прыярытэтам. Але, нягледзячы на цяжкасці, беларусы застаюцца разам. Мы працягваем яднацца і рыхтавацца, каб у момант пераменаў быць гатовымі ўзяць будучыню ў свае рукі. Паважанае спадарства, усім добры дзень. Рады вас усіх тут бачыць разам з арганізатарамі гэтай цудоўнай падзеі. Ведаеце, 5 гадоў прайшло з моманту пачатку нашага паўстання. Мне менавіта падабаецца выкарыстоўваць гэтае слово, таму што падобна, што менавіта так гэта і выглядала, і менавіта паўстаннем гэта і было. І, ведаеце, мне здаецца, варта сказаць, што сённяшняя падзея вось толькі-толькі пачынаецца, але яна ўжо атрымалася. Таму што рэакцыя лукашыстаў на тое, што мы тут зараз будзем рабіць, ужо вельмі і вельмі бурлівая, і яны ўжо ўсімі магчымымі шляхамі стараюцца нам перашкодзіць, нейкім чынам дыскрэдытаваць гэтую падзею, а значыць, мы ідзем у правільным кірунку. І насамрэч хочацца сказаць, што вось мы тут сёння ўсе збіраемся, я спадзяюся, што вось гэтыя 2 дні, якія мы правядзем у дыскусіях, абмеркаваннях, нетворкінгу і іншых карысных рэчах, прынесуць нам новыя ідэі. Дадуць штуршок да далейшага руху наперад і проста яшчэ раз пераканаюць нас у правільнасці таго выбару, які мы зрабілі і нашыя суайчыннікі зрабілі ў 2020 годзе. А зараз я хочу запрасіць на сцэну прэзідэнтку элект, кіраўніцу Аб'яднанага пераходнага кабінета Святлану Ціханоўскую. Калі ласка. Дарагія беларускі і беларусы. Мікрафоны працуюць. Можа, чуваць? О, зараз чуваць. Калі ласка. Ну добра. Дарагія беларусы, беларускі, удзельнікі і удзельніцы канферэнцыі, dear excellencies, all our international friends. Салідарнасць і эмпатыя, адвага і дысцыпліна, самаарганізацыя і крэатыў. Гэта тыя словы, якімі б я апісала 2020 год. 5 гадоў таму Беларусь змянілася раз і назаўжды. Я не магу сказаць, што мы сталі іншымі, але у нас прачнуліся тыя якасці, якіх раней мы, мабыць, у сабе не заўважалі. Мы пабачылі, як нас шмат, якія мы розныя і якія мы крутыя. Давайте згадаем Машу, згадаем Ніну Багінскую, дыджэяў перамен, жанчын з кветкамі і нашыя маршы пенсіянераў. Давайте згадаем дваровыя маршы і гіганцкія 50-метровыя сцягі на будынках шматпавярховікаў. Купалаўцаў на абароне свайго тэатру, журналістаў тэлебачання, якія дружна пакінулі будынак і далучыліся да пратэсту. А той момант а-ля Чаушэску, калі заводчане абсвісталі дыктатара, і твары разгубленых сілавікоў, якія не ведалі, як на гэта рэагаваць. Той год асабіста і ў мяне адгукаецца шэрагам эмоцыяў: ад разгубленасці і жаху праз тэрор і рэакцыю ўладаў да неймавернага натхнення і гонару за нашых цудоўных людзей. Гонару за кожнага з вас. Сёння мы адзначаем 5 год з пачатку нашай мірнай рэвалюцыі. І гэта рэвалюцыя яшчэ не скончаная. Пакуль мы разам, пакуль мы працягваем барацьбу, мы не прайгралі. Я не разумею людзей, якія прапануюць адмовіцца ад 20-го года, якія прапануюць перагарнуць старонку. Вы ведаеце, гэта той момант, той год, калі мы адчулі сябе нацыяй, і гэтая сіла і гэтая энергія, тыя эмоцыі, менавіта тыя рухаюць нас наперад. Канешне, на двары уже не 2020, ведаем, уже 25, гэта іншы год, гэта іншы час, але ці іншыя мы, ці адмовіліся мы з вамі ад сваіх мэтаў, адмовіліся ад прынцыпаў і каштоўнасцяў? Я ўпэўнена, што не. Канешне, кантэкст нашай з вами барацьбы змяніўся. Развязаная вайна, развязаны тэрор, Беларусь пакалечаная, ізаляваная, у закладніках Расіі. І гэта новая рэальнасць прымушае нас думаць таксама па-іншаму і дзейнічаць па-новаму, бо ніхто за нас з вами перамены ў Беларусі не зробіць. Безумоўна, і не ўсё залежыць ад нас зараз, бо многае зараз залежыць ад Украіны і ад яе сілы супраціўляцца. І наш з вами абавязак таксама зрабіць усё, каб Украіну падтрымаць у гэты цяжкі час. І магчымае перамір'е па Ўкраіне, якое абмяркоўваецца ў бліжэйшыя тыдні, можа адкрыць вакно магчымасцяў і для нас, і мы павінны быць да гэтага таксама падрыхтаваныя. І гэта тое, дзеля чаго мы сёння сабраліся тут. Канешне, мы павінны мець час і парэфлексаваць, абмеркаваць памылкі, зробленыя ці недастаткова зробленыя, і, канешне, шукаць вінаватых у тым, што не было зробленае. Але ў першую чаргу давайте сёння сфакусуемся на тым, што рабіць далей. Бо новы час патрабуе новых формаў барацьбы і новых ідэяў. Як дамагчыся вызвалення палітвязняў, як вывесці Беларусь з вайны і захаваць незалежнасць, як умацаваць наш рух, нашу суб'ектнасць, нашу супольнасць у свеце, як падтрымаць тых, хто працягвае барацьбу ўнутры краіны, як аслабіць рэжым і прыцягнуць яго да адказнасці. І, магчыма, самае галоўнае, як захаваць тую энергію, якую мы з вами адчувалі 5 гадоў таму. І хай сёння кожны і кожная зноў спытае сябе: а што я раблю для новай Беларусі і ці магу я гэта рабіць лепей? І, канешне, што мы можам рабіць разам. Дарагія сябры, мы яшчэ не перамаглі, але мы і не прайгралі. І тая ўвага да нашай канферэнцыі ад лукашэнкаўскіх спецслужбаў і расійскай прапаганды даказвае ў чарговы раз, як мы ім замінаем. І рэжым памыляецца, калі ён думае, што нас запалохае і вымусіць нас капітуляваць. Яны не дачакаюцца. Мы з вами будзем працягваць, пакуль не даб'емся усіх мэтаў. Я ўдзячная кожнаму з вас, кожнаму з тут прысутных за тое, што вы не апускаеце рукі. Я радая бачыць тут усіх сяброў і паплечнікаў з кабінета, каардынацыйнай рады, народных амбасадаў і нашых цудоўных дыяспараў, кіберпартызанаў і Белполу, рады культуры і фондаў салідарнасці. Я рада бачыць журналістаў і праваабаронцаў, дзеячоў культуры, валанцёраў, канешне, дарагога Пал Палыча, галоўнага нашага падпальшчыка. Я таксама вітаю ўсіх палітвязняў, якія прайшлі праз пекла і зноў вярнуліся да барацьбы змагацца за ўсіх, хто застаецца ў засценках. І сёння на маёй папцы замест Сергея знаходзіцца Ірына Такарчук. Гэта мама Волі Такарчук, асуджаная за тое, што збірала пасылкі для нашых палітвязняў. І мы змагаемся за яе вызваленне таксама. Я хочу сёння прывітаць і больш за 40 замежных гасцей. Dear diplomats, ambassadors, special envoys and partners, thank you for standing with us through all these 5 years. We will never forget your support and solidarity. Deepest gratitude goes to Poland alongside Lithuania for opening your doors and your hearts to hundreds of thousands of Belarusians. Thanks to all representatives of the European Union. As you know, for us, the European Union is not just our partner, it is our destination. And of course, thanks to American delegation for all your efforts to release political prisoners, including my husband, Sergei, whom I am so happy to see here today among us, standing with me. Дарагія мае, сёння мы пройдзем па Варшаве і правядзем акцыі салідарнасці ў 18 краінах свету. Мы згадаем нашых герояў, хто загінуў на пратэстах і ў турмах ці ў баях за Украіну. Пад канец канферэнцыі мы аб'явім пра запуск новых кампаній, зробім прызначэнні ў аб'яднаным пераходным кабінеце і замежных місіях. Апублікуем шэсць выніковых дакументаў нашай канферэнцыі і абазначым прыярытэты дэмакратычных сілаў на наступны год. Спадарства, мы з вами моцныя, таму што мы розныя. І так у нас, канешне, могуць адрознівацца пазіцыі, і гэта нармальна, але галоўнае, давайте памятаць, супраць каго мы змагаемся, і тое, якая ў нас адна мэта, мэта, да якой мы ідзем, гэта свабодная, незалежная, дэмакратычная і еўрапейская Беларусь, якая жыла, жыве і будзе жыць. Дзякуй. Жыве! Зараз для выступа я хацеў бы запрасіць прадстаўніка вось тых, каго спадарня Светлана ўзгадвала, хто адкрыў свае сэрцы для беларусаў і для нашай справы. Спадар Адам Халацінскі, спецыяльны паўнамоцны прадстаўнік, прабачце, міністра замежных спраў Польшчы па супрацы з дэмакратычнымі сіламі Беларусі. Пане амбасадорze, zapraszam serdecznie. Dzień dobry Państwu. Pani prezydent elekt, Państwo ambasadorowie, szanowni goście, szanowni gospodarze, drodzy przyjaciele. Proszę pozwolić mi przekazać na wstępie wszystkim Państwu wyrazy szacunku pana ministra spraw zagranicznych Radosława Sikorskiego. Cieszymy się, że konferencja Nowej Białorusi odbywa się w Warszawie. Jest to kolejny wyraz naszego zrozumienia dla Was, a także wyraz Waszego zaufania do nas. Myślę, że jest to też istotny aspekt budowania tradycyjnie wspaniałej przyjacielskiej więzi między naszymi narodami. Dear friends, on behalf of Foreign Minister Sikorski, I want to thank you for the invitation to participate in the New Belarus Conference and the opportunity to speak at its opening. We are pleased by the choice of Warsaw as the venue for this meeting. It is a testament to our, I hope, proven hospitality and also an expression of your appreciation for the unwavering solidarity of Polish authorities and Polish citizens with the Belarusians in their struggle for freedom and democratic change. Your experience of exile reminds us of our own history. We are delighted to welcome Madam President Swiatlana Tikhanovskaya to Poland once again this year. The presence of Mr. Siarhei Tsikhanouski among us fills our hearts with great joy and hope. Together and separately, both and each, you embody the spirit of Belarusian resistance to dictatorship. I wish to greet all participants of this conference, both the politicians and civil society activists present here are united by the desire to build a new Belarus, free, sovereign, making own choices, respecting people and their opinions. Respect for own people is the essence of democracy, while the lack of it is a hallmark of authoritarian rule. It turns easily into exploitation by foreign sponsors. The empathy of Poles for Belarusians is obvious in this context, the context of the struggle for independence. Ladies and gentlemen, building a new Belarus requires perseverance and sacrifice. Who knows this best? Of course, Belarusian political prisoners, their families, activists persecuted by authoritarian government structures, Participants in demonstrations such as today's Freedom March, people deemed extremists and terrorists by voluntary decrees. Shame on the rulers. The experience of the battle for fundamental rights teaches us, however, we must not be intimidated. The response to all acts of violence is simple. Freedom can be forcibly restricted, but it cannot be forcibly stopped as long as we stand. Secondly, building a new Belarus also requires vision and consistency. Belarusian democratic forces have achieved a number of successes, including self organization, progressing legitimization, developing ideas, and not least the effective mobilization of foreign partners. But the tasks ahead are endlessly manifold, especially in the exceptionally demanding international environment. Putin's devastating imperialistic war, supported by Lukashenko, not by Belarusians. A variety of economic, demographic, environmental, and other challenges. Building a new Belarus is a long and arduous process, as many of you and your generations personally experience. I expressed deepest respect for your endurance. Today's conference is an excellent opportunity to take stock and formulate plans. And the intriguing selection of topics and panelists guarantees the optimal use of such an opportunity. The presence of such large civic representation here is refutable proof of a shared sense of purpose and the will to work together to democratize Belarus and to strengthen its European affiliation. An affiliation that is defined by geography and disturbed by false geopolitics. Temporarily, as we hope and believe. The need to foster the feeling of community is also an experience of the Polish transformation, as is the need to maintain unity in pursuing goals, and as are the requirements of coherent action and solidarity, so often at the expense of the own comfort. Reaching out to public is a tool. Reaching the public is the effect, extremely difficult to achieve in the age of disinformation, hybrid warfare. Difficult but manageable. Dear friends, you and your leadership are characterized by unwavering motivation, and you have reasons for satisfaction. It is confirmed also by the presence at this conference of representatives of a number of countries that are making every effort to provide political and practical support to independent Belarusian structures, organizations, free media, think tanks, and not least political prisoners. Of course, Belarusian democratic forces can count on Poland's continued support. Building democratic institutions is a means to achieving your goal of an independent, democratic Belarus. We will continue to support projects that help developing these institutions, offering our expertise, offering our know-how, and first and foremost, partnership and friendship. I wish all participants of the New Belarus Conference interesting debates and promising conclusions. Long live Belarus! Жыве Беларусь! Дзякуй вялікі спадару амбасадару. А зараз хацелася б перадаць слова, хоць і па відэасувязі, па відэазвароце, на вялікі жаль, все-таки мы вось ужо каторы раз не сустракаемся з гэтым чалавекам на такім важным мерапрыемстве. Таксама вельмі важнай асобе в нашай всёй гісторыі і аднаму, можна сказаць, з сімвалам усяго беларускага супраціва. Івонка Сурвіла, старшыня Рады БНФ, давайте, Рады БНР, што мяне сёння несе. Давайте паглядзім гэты відэазварот і паслухаем, што яна нам усім кажа. Не толькі нам, а ўвогуле ўсім беларусам. Дарагія ўдзельнікі канферэнцыі «Новая Беларусь». Вітаю вас ад імя Рады Беларускай Народнай Рэспублікі і жадаю плённай працы. Вы сабраліся ў час, калі пытанне, ці будзе Беларусь незалежнай дзяржавай, паўстала з асаблівай вастрынёй. У сітуацыі, калі не заўсёды ёсць адзінства дэмакратычных краінаў у адстойванні ідэалаў свабоды, пуцінская Расея паводзіць сябе з яшчэ большым нахабствам. Лукашэнка, які заклапочаны выключна ўладай, ніколі не будзе бараніць незалежнасці Беларусі і ў крытычны момант абмяняе яе на ўласную бяспеку. Толькі сам беларускі народ можа ўратаваць краіну. Я вельмі ўдзячная Святлане Ціханаўскай за яе працу. Яна робіць вялікія высілкі, каб пра Беларусь людзі ведалі і ведалі, што беларускі народ не бярэ ўдзелу ў агрэсіі супраць Украіны. Не давайце нікому мяшаць нас з расейцамі. Памятайце словы Кастуся Каліноўскага. І не забывайцеся слоў Уладзіміра Караткевіча, які казаў, што і адзін можа. А нас, тых, хто любіць Беларусь, не адзін і не адна, а многія тысячы. І таму зможам. Жыве Беларусь! Спадар доктар Ян Маліцкі, дырэктар Цэнтра усходнееўрапейскіх даследаванняў Варшаўскага універсітэта. Калі ласка. Bardzo, bardzo dziękuję. Najpierw szanowna pani prezydent elekt, szanowni członkowie gabinetu przejściowego Białorusi, szanowni państwo, działacze białoruskiej emigracji politycznej zebrani tutaj w tej sali i w sąsiedniej i słuchający nas dodatkowo. Po pierwsze, witam na Uniwersytecie Warszawskim. Skoro nasze spotkanie nazywa się Konferencja Nowa Białoruś, więc jak kiedykolwiek pada słowo konferencja, zawsze akademia jest właściwym miejscem do odbywania konferencji. Oczywiście, że państwa spotkanie ma szersze zadanie. niż tylko teoretyczna rozmowa i teoretyczna akademicka dyskusja. Jeszcze raz witaję wszystkich u Warszawskim Uniwersytecie. Mianie jak kazano, zawód Jan Malicki, mają honor kierować studiami Wschodniej Europy, prawda? I jak niektórzy z Was wiedaють, nasza instytucja z 2006 года wielmi aktywna zajęta u białoruskich sprawach. Pierwsz za все my realizujemy szeroka wiadomość programu imienia Kalinowskiego, jaka ja była stworzona пасля wyborów u 2006 гоdzie, kali kandydatem madzinnych demokratycznych sił był Aleksandr Milinkiewicz, jakiś ona przysutny tu z nami. Пасля zjawili się następne напрямки підтримки. Najpierw była stworzony Centr Białoruskich Studiów na naszej bazie, naszego instytutu dla białoruskich naukowców, jakich zwolnili z pracy u Grodzieńskim Uniwersytecie. A пасля sfalsyfikowanego głosowania u 2020 гоdzie, kali u Polszczu paczali przybywać tysiaczy, a potem i dziesiątki tysięcy białoruskich politycznych emigrantów, zjawili się nowe projekty. Osobny internet portal Białorus 2020, potem analityczna grupa Białorus w regionie i nawet dyplomatyczna szkoła, studium dyplomatyczne. Dyplomatyczna szkoła dla podrychtowki młodych białoruskich kadrów dla buduczego białoruskiego MZS, dla buduczej demokratycznej Białorusi. Z samego początku u tym podprzejemstwie biorę udział ambasador Paweł Łatuszka, wicepremier prechodnego kabineta, jaki siomi przysutny z nami. Na sionia u nas jest 96 wypustników. Ambasador Łatuszka każe, że to amal dostatkowa, kap zamienić czynownika u Mięsku. Spadarynia prezydent elekt, spadar wicepremier. Niechaj padenie reżimu i wasza peremocha nastupiać jak można chudcej. I niechaj hetyja maładyja ludzi pokażą wam, że my ich naprawdę dobra podrychtowali. Pakul що яны pracują u różnych sferach białoruskiego życia u emigracji, i u Warszawie, i u Wilni. A niektóre z nich, choć i nie u dyplomacji, już dosięgają wysokich posad. Arciom Bruchan, starszynia koordynacyjnej rady, zjawляется wypustnikom pierwszej edycji dyplomatycznej szkoły. Sionia tu z nami. Witają, witają, witaję i żadaję pośpiechu. Hasło Studium Diplomaticum, szkoły dyplomatycznej dla kształcenia tych kadr brzmi: nowe kadry dla nowej Białorusi. Konferencja Nowa Białoruś. Gdzie my ciapier i gdzie wy ciapier? Pras 5 hadą. Najpierw trzeba pochodzić się z banalnej i wiadomej zjawej. Chetyja 5 hadą przeszli nadzwyczaj chutka. Nadzwyczaj chutka. Pra druhoje, ja przekonany, że jest ludzi u tej zali, jak i ja, Choć i nie znawieranyja, ale nosiad u sobie pesymizm, przekazała pani prezydent elekt. Tak, reżim jeszcze nie upał, a wy jeszcze nie wiarnuli się u Białoruś. Ale tym nie mniejsz, emigracja dalej mocno trzymajeca. Jana zachowała swoje adzieństwa. I hetaja zała pokazuje, że heta najbolsz oddanyja aktywisty. I historia Polszczy niejednokrotnie przeżywała wielikie chwale politycznej emigracji. Усё, што адбываецца з вамі сёння, мы ўжо перажывалі. Пасля listopadowskiego powstania w XIX stuleciu, пасля studenckiego powstania u tymże stuleciu, пасля drugiej suswietnej wojny, kiedy komunizm był uwiedziony u Polsce, a nareszcie пасля разгрому Solidarności u 1981 гоdzie. I mianowita do tego epizodu ja chciałby wiernuć. U czasy wojennego stanowiska u Polsce, nawet u naszej opozycji i w podpoli, byli momenty pesymizmu i byli momenty straty nadziei. Ależ raptem zasłabła władza u Moskwie. Zatem kruchły stoł w Warszawie. A pasla chutkija wybory 4 czerwienia, pasal peremocha Solidarności i paraza komunistów. Усё гэта odbyło się naprawdę chutka i raptowna. I dziękujący боротьбе Solidarności i padnieniu komunizmu u 1989 гоdzie my mają Polskę, jaką wy możecie baczyć сёння. Dodatek od historyka. Gdyby mnie jako historyka, ja pamiętam to wszystko, ktoś zapytał, jak to się stało, to ja bym powiedział tak. Niezwykle ważna była upór Solidarności. Wiara w to, że zwycięstwo przyjdzie. Mimo kolejnych przegranych. Pamięć o więźniach politycznych. Pani prezydent elekt mówiła o więźniach politycznych. My pamiętamy o tym, że jest 1500 więźniów politycznych przynajmniej na Białorusi i stale o tym mówimy. Dziękujemy pani prezydent elekt i wam wszystkim, którzy tyle razy wymieniacie wśród nich również Andrzeja Poczobuta. Pamięć o więźniach politycznych i przypominanie Europie bez przerwy o tych więźniach politycznych pozwoli wam osiągnąć to, żeby świat demokratyczny nie zapomniał o Białorusi, nie zapomniał o was i o waszej sprawie. Żeby się przypadkiem nie stało tak, że Białoruś padnie ofiarą targu politycznego, współczesnego targu politycznego. Ale przypominanie grzeczne, ale stanowcze i stałe, przypominanie przywódcom demokratycznego świata o więźniach politycznych, o waszej sprawie, nie pozwoli im zapomnieć o waszej sprawie po prostu. Tak jak mi się wydaje, tak doszło do zwycięstwa Solidarności. Przez stały upór i stałe przypominanie światu o polskiej sprawie. Tak, wy macie teraz czas stale przypominać o więźniach politycznych i o białoruskiej sprawie. Bo o białoruskiej sprawie przywódcy europejscy mogą nagle powiedzieć, czy amerykańscy mogą nagle powiedzieć, tak, tu jest wielka polityka, są ważniejsze sprawy. Ale więźniowie polityczni to jest sprawa honorowa i w świecie demokratycznym nikt nie odważy się pominąć i zapomnieć O takiej sprawie honorowej. Spadarynia prezydent elekt, czleny perechodnego kabineta. Ja żadаю wam padzienia reżimu u Mińsku, żadаю waszej peremochi, żadаю waszego wertania do domu, żadаю wam taką nową Białoruś, jaką w Polsce my otrzymali pasla peremochy Solidarności. Ja mówiłem dużo o działalności Studium Europy Wschodniej na obszarze białoruskim, ale to jest część działania państwa polskiego. Ambassador, Mr. Ambassador Hałaciński said here on behalf of Polish Minister of Foreign Affairs, who is now Deputy Prime Minister in Poland. In Poland, it is the first one occasion in Polish history to have Ministry of Foreign Affairs as a Deputy Prime Minister. So it is, in my opinion, it is also a chance for our Eastern policy and a chance for your position in Polish Eastern policy. And as I said, activities of our institute is a part of activity of Polish government on the East, with including, for example, including television Biełsat. Spadarynia prezydent elekt, czleny parachodna kabineta, dyjaczy białoruskiej sprawy. Niech żyje Polska, żyje Białoruś. І зараз, узгадваючы пра тую самую супольную справу, пра якую казаў спадар Маліцкі, хацелася б папрасіць вас ушанаваць памяць усіх тых, хто загінуў у барацьбе з рэжымам Лукашэнкі, а таксама ўсіх добраахвотнікаў беларускіх, якія загінулі в часе вайны супраць расійскай агрэсіі ва Ўкраіне. Аб'яўляецца хвіліна маўчання. Дзякую. І цяпер яшчэ парачка важных абвестак, паважанае спадарства, таксама кажучы аб тым, колькі нас тут сёння сабралася, у мяне прыйшлі вось апошнія дадзеныя, я рады паведаміць, што сёння нас 420 чалавек, нават крыху больш, і гэта разам з дыпламатамі, якіх тут каля 50 дыпламатаў і міжнародных прадстаўнікоў, нашых партнёраў, і таксама 70 журналістаў. Людзі з 16 краінаў прыехалі сюды на гэтую канферэнцыю. Таму сапраўды у нас, можна сказаць, рэальна міжнародная падзея, якая аб'ядноўвае беларусаў, іх саюзнікаў і партнёраў з усяго свету. Дзякую усім вам. Яшчэ адна тэхнічная рэч, нават не адна, а некалькі. У нас зараз тут на экране таксама будзе з'яўляцца QR-код для Слайдо. Там будуць магчымасці для таго, каб задаваць пытанні спікерам, якія будуць выступаць на канферэнцыях. Таксама удзельнічаць у апытанках і выказваць свае меркаванні. Найбольш папулярныя, найбольш актуальныя пытанні будуць перададзеныя спікерам. Так што, калі ласка, скануйце QR-код, задавайце вашы пытанні, пішыце меркаванні, а мы будзем пастарацца гэта ўсё як мага больш аператыўна перадаваць усім тым, хто вось ужо праз некаторы час, вельмі хутка, тут вот на гэтых месцах будзе прэзентаваць свае ідэі і весці цікавыя дыскусіі. Яшчэ адна рэч: акрамя слайдоў у нас ёсць і фізічныя, так бы мовіць, магчымасці выказваць свае меркаванні. У нас там на выхадзе, калі вы заўважылі, ёсць цэлых дзве мапы. На першай мапе там намаляваная тэрыторыя Беларусі, там мапа нашай краіны, побач такія налепачкі, і, калі ласка, пры дапамозе гэтых налепачак адзначайце тыя гарады, адкуль вы прыбылі. Я свой родны Мазыр ужо адзначыў, так што, калі ласка, запрашаю і вас далучацца. І таксама там ёсць яшчэ адна мапа, такі таймлайн, на якім вы можете пазначаць найбольш важныя падзеі для вас альбо ўвогуле для Беларусі, як вы лічыце, менавіта пры дапамозе таксама паперачак, на якіх вы можете гэтыя падзеі напісаць. Так што, калі ласка, не саромецеся, лепіце все гэта на таймлайн, а мы пасля зробім з гэтага прыгожую прэзентацыю, якой з вами усімі падзелімся. А цяпер перайдзем да першай нашай панелі. І тут, ведаеце, пытанне такое глобальнае, таму што сапраўды 5 гадоў прайшло, за гэты час шмат чаго адбываецца. Ведаеце, я люблю такую метафору, я вот думаў, з чым параўнаць наш шлях 5 гадоў, я вырашыў просто параўнаць са шляхам чалавека. Ведаеце, дзіцёнак, калі яму 5 гадоў, праяўляе розныя цікавыя якасці. Я таксама гэта назіраў, і, ведаеце, адной з іх, з вельмі важных гэтых уласцівасцяў дзяцей 5 гадоў з'яўляецца пачатак сістэматызацыі рэчаў і сваіх дзеянняў. І вось мне здаецца, што гэта вельмі важная рэч, вельмі важны этап, які мы з вами зараз таксама праходзім. Так што першая панель, якая называецца «Грамадзянскі пульс: дзе мы вось зараз апынуліся праз гэтыя 5 гадоў». Запрашаю удзельнікаў. Журналістка, былая палітзняволеная Ксения Луцкіна. Ласка. Былая дацэнтка кафедры італьянскай мовы Мінскага дзяржаўнага лінгвістычнага універсітэта, маёй альма-матэр, таксама Наталья Дуліна. Калі ласка. Аналітык, эканаміст, журналіст, вядучы, чалавек-аркестр Сергей Чалы. Калі ласка. Журналіст-расследавальнік і сузаснавальнік Рэформ Бай Фёдор Павлюченко. І эканаміст, старшы навуковы супрацоўнік Берок Зміцер Крук. А мадэраваць гэтую цудоўную панель будзе мой калега, журналіст і вядучы Зміцер Лукашук. Калі ласка. Раз. Раз. Там трэба націснуць чырвоную кнопачку. У тым-то вся і справа. Там прыйшоў, адразу ўсё наладжанае, гаварыш: «Усім прывітанне, з вамі Зміцер Лукашук, і мы распачынаем нашу сённяшнюю панель». Вітаю ўсіх яшчэ раз. Таксама адна невялічкая заўвага, Зміцер, у нас на гэтую панель ёсць гадзіна. То бок у нас ёсць, як і спланавалася, мы пакідаем гадзіну на гэтую панель. Зараз 10:23, гэта мой святы абавязак зараз сачыць за часам, таму што у нас і так была затрымачка. Так што давайте 11:25. Мы паспрабуем гэта Зміцер, не зацягвай час, калі ласка. Ведаеце, калі мне сказалі, што першая панель, якая будзе адкрываць фактычна, пасля афіцыйнай часткі гэтую канферэнцыю, гэта будзе Не палітычная панель, не палітыкі будуць, а менавіта прадстаўнікі грамадзянскай супольнасці. Я спачатку здзівіўся, а потым падумаў, што гэта правільна. Таму што палітыкі умеюць прыйсці і ў якасці рэфлексіі расказаць нам, колькі ўсяго добрага яны для нас, для ўсіх зрабілі, колькі перамог ужо нам падрыхтавалі. Ну, мы ўсё гэта чулі падчас справаздачы ў Каардынацыйнай радзе учора і заўчора. І гэта, безумоўна, патрэбна. Але мы хацелі бы прарэфлексаваць. А рэфлексаваць пра тое, як мы ўжо тут сказалі, гэтыя 5 гадоў, як мы іх пражылі, дзе мы апынуліся, што мы страцілі і што мы набылі. Зараз, безумоўна, можна было бы па пальцах сказаць, ведаеце, калі вот там адказваць на пытанне, там, што мы пражылі, сказаць, што, ну, мы пражылі, мы усе хацелі нейкіх пераменаў, мы ўсе хацелі движу, але ніхто не разлічваў, што нам на гэтыя 5 гадоў выпадзе рэвалюцыя, затрыманні, эміграцыя, вайна і ўсё вот адной купай, то хацелася б сказаць, а не занадта лі? Можна казаць пра тое, што мы страцілі, пералічваць, хтосьці страціў маёмасць, радзіму, сваякоў, хтосьці жыццё. Але хацелася б прарэфлексаваць, што гэта азначае для усіх нас, для нашага грамадства, дзе мы апынуліся і ў якім мы сёння стане. Таму мы думалі спачатку, можа быць, даць камусьці там па 5 там нейкіх хвілін, каб кожны выступіў з прамовай, але потым прыйшлі да высновы, што лепей коротко, одно пытанне на ўсіх, каб вот одно пытанне адказалі ўсе, а потым у мяне будзе да кожнага асабіста пытанне і пытанне з залу. Давайте вось гэтае пытанне: ваш погляд на тое, дзе па выніку гэтых 5 гадоў мы апынуліся, з чым, з якімі стратамі, з якімі набыткамі, чым можна ганарыцца, што можна сказаць, што у нас не атрымалася. Я папрашу Ксенію пачаць. Калі ласка. Шчыра дзякую, канешне, але ж за павагу пачаць. Па-першае, я хацела б усім падзякаваць. Год таму я не, ну, увогуле я не лічыла, што я буду недзе тут. Год таму я так рыхтавалася до 27 -го года, 21 снежня выйсці дадому. Таму шчыры дзякуй, што я тут, і насамрэч гэта вялікі гонар тут быць. Шчыры дзякую усім дыпламатам еўрапейскім, таму што, каб не вы, мяне б тут не было. Я просто наўпрост была першым нумарам у гуманітарным спісе. Таму шчыры дзякуй за тое, што замест яшчэ 4 гадоў я сёння тут знаходжуся. І, канешне, самы галоўны боль — гэта нашы сябры і сяброўкі, якія сёння знаходзяцца ў зняволенні. Я спадзяюся, што іх будзе будучыня і што яны змогуць да нас далучыцца, і што праз год мы тут будзем не толькі у скарочаным складзе палітзняволеных, але нас будзе значна больш. Але ж да пазітыву. Ну, я не гляджу негатыўна на гэты вопыт. Я не шкадую пра тое. У мяне 17 жніўня будзе юбілей. Гэта дзень, калі я далучылася да заговора с целью захвата власти неконституционным путем. Это быў першы дзень забастоўкі на БТ і першы дзень майго, так сказать, маёй крымінальнай будучыні. Яна працягваецца, таму што я сёння з вами. І гэта былі, я не шкадую ні аб чым. Гэта былі цудоўныя дні, калі мы выходзілі ў такую любоў чалавечую, і мы выходзілі з такім жаданнем сказаць і зрабіць нешта дзеля таго, каб перамены ў Беларусі адбыліся. Ну і рабілі, і дзякуй Богу, шматлікія калегі, які і мае з БТ былыя БТшнікі, і ты незалежныя медыя, якія сёння працуюць, гэта сапраўдны цуд. І вось гэта, як мне падаецца, нашы незалежныя медыа — гэта, напэўна, адзін з галоўных здабыткаў за гэтыя 5 гадоў, таму што у нас з'явіўся беларускі YouTube, і шчыры дзякуй вам за гэта, за тое, што яго глядзяць, і за тое, што яго глядзяць у Беларусі, гэта галоўнае. І нашыя незалежныя медыа — гэта наш галоўны здабытак, які сёння ёсць, і гэта вельмі важна яго не страціць, таму што гэта адзінае акно ў свабоду для беларусаў, якія сёння жывуць там. Гэта галоўнае. Наши беларускія дэмакратычныя структуры. Так, канешне, 5 гадоў таму на маршах нам усім было вельмі добра, і для шматлікіх людзей, для мяне гэта быў, напэўна, адзін з лепшых часоў майго жыцця. І большасць з нас успамінае гэтыя дні як вялікае шчасце бачыць адзін аднога ў вочы і быць разам. І вельмі добра, што насамрэч мы не згубілі гэты ўспамін, і не трэба яго губляць, таму што з намі захавалася салідарнасць, і любы палітвязень, асабліва кожны з нас, ведае, як шмат гэтай салідарнасці і як няёмка яе прымаць, але пры гэтым наколькі гэта грэе і цябе, нібыта нейкі айсберг пачынае таяць унутры, калі просто ты адчуваеш абдымкі, што заўгодна. І дзякую, што гэту салідарнасць за 5 гадоў захавалі, кожнаму з вас. Дзякую всем нашим дэмакратычным структурам, Каардынацыйнай радзе, кабінету, всему астатняму. У мяне 4 гады не было. Так атрымалася, што я на пачатку была ў Каардынацыйнай радзе, на першым паседжанні. Вельмі добрая, як я памятаю, як яна пачыналася. І як бы не крытыкавалі, што б не пісалі ў фейсбуках, што б там не адбывалася, але людзі даражэнькія, гэта так добра, што у нас сёння ўвогуле фарміруецца палітычная культура. Мяне не было 4 гады. Вось у мяне гэтага жыцця не была, я праз машыну часу вярнулася, і я разумею, што гэта самы наш галоўны здабытак. У нас фарміруецца палітычная культура ў нашым грамадстве. І мець розныя меркаванні — гэта нармальна. А калі вы пачынаеце ўсё валіць на кабінет ці яшчэ некага вінаватых знаходзіць, ну, гэта неяк так пра Лукашэнку. Таму, як мне падаецца, чакаць адзінага галоўнага лідара, які ўсё сёння прыйдзе, ўсё вырашыць, гэта неяк не вельмі ад гэтай звычкі нам трэба ўсё ж таки пазбаўляцца. А вось рабіць кожны крок кожнаму, кожны дзень, гэта будзе наша галоўная перамога. Таму што няма маленькіх крокаў. Мы ўсе крочым да адзінай мэты. І ўсе разам мы робім, ідзем па адным шляху. Таму, што тычыцца мяне, я не я разумею, што мы не прайгралі, што мы толькі ў працэсе. Рэвалюцыі не адбываюцца за адзін дзень. У 20-м годзе мы прачнуліся, і мы так моцна прачнуліся, што дагэтуль мы гэта памятаем. І ўлады гэта памятаюць, і нашыя дзеці гэта ведаюць, і Беларусь змянілася назаўжды. Яна змянілася ў кожным, нават у сілавіках, якія сёння маюць нейкія да нас пытанні. Нават яны змяніліся. І што тычыцца асабіста мяне, я не шкадую ні аб чым. Я жыву ў сённяшнім, канешне, я памятаю 20-ы год. Я яго не забуду ніколі. Але ж я жыву сёння і гляджу просто на заўтра, у будучыню, думаю аб тым, што рабіць далей. Ксенія Луцкіна, дзякуй вялікі. Я думаю, не пакрыўдзіцца на мяне наша мужская частка панелі, калі я і наступнае слово перадам чалавеку, які таксама скарыстаўся не па сваёй волі машынай часу, страціў пэўныя гады, але мне падаецца, што, можа быць, дзякуючы гэтаму у вас ёсць магчымасць лепш, можа, нават, чым нам ацэніць, як мы змяніліся, што, у якой сітуацыі мы сёння апынуліся, на ваш погляд, спадарыня Наталья. Во-первых, спасибо за приглашение участвовать в этом событии. Оно уже о многом нам говорит и отвечает на вопрос, где мы оказались, потому что, глядя на всех нас, на всех вас, мы понимаем, что мы прошли путь. И вопрос, где мы сейчас оказались, естественно, мы не в конце нашего пути. И вообще нужно помнить, что жизнь – это не какая-то точка, когда мы стали взрослыми и дальше не двигаемся с места. Нет, мы должны постоянно быть в движении. Я представляю, наверное, тот слой, может быть, ту часть Беларуси, которая ну, до 2020 года жила обычной жизнью, имела свое мнение и, во всяком случае, со мной так всегда было, не скрывала своих мыслей и честно их высказывала. Ну, по крайней мере, я думаю, что я не одна, но очень многие из нас уже тогда, до 2020 года, понимали, что происходит в стране. Я это начала понимать с 94 года. Я сразу поняла, за кого не нужно голосовать, и этим сейчас, ну, извините, горжусь, что я тогда голосовала за другого человека, вот, и не ошиблась. Так что приятно. Я Собственно, такая же обывательница, в хорошем смысле этого слова, как многие из нас. Я почти 30 лет проработала в государственном учреждении, никогда не боялась начальства. И вот этот момент «не боялась», когда, естественно, я не шла на начальство с вилами, но я, опять-таки, высказывала без боязни, не думая о том, что могут быть последствия, свои, протестовала против чего-то, высказывала свое неудовольствие, наверное, нашло продолжение в том, что я это делала и в СИЗО, и в колонии, и заработала себе репутацию такой немножко городской сумасшедшей. Это мне помогало, знаете, иногда избежать каких-то лишних задержаний. У меня их было вообще-то всего шесть. Они были, конечно, фееричными, но ничто не стоит рядом с тем, как меня освобождали. Это, наверное, останется, когда вас вывозят с мешком на голове, и вы совершенно не понимаете, куда вас везут. И не то что не можете сопротивляться, а просто, ну, просто вы не понимаете, что дальше будет с вашей жизнью. Но, как ни странно, страха не было. Было отчаяние, что происходит что-то, чего я не хотела. И что кто-то смеет вообще мне указывать и делать со мной то, чего я не хочу. Знаете, вот если говорить о том, что с нами произошло и что нас ждет, а может быть, даже и как-то дать такой совет всем нам: свобода кончается там, где начинается страх. И то, что мы в эти 5 лет сделали и продолжаем делать, и должны продолжать, это освобождаться от страха. Причем это не должно быть как-то насильственно, такой аутотренинг, хотя, может быть, кому-то это и поможет, а просто пытаться забыть в какой-то момент о том, что могут быть последствия. Потому что когда противная сторона видит, что вы не боитесь, вот здесь уже говорили о том, что это вызывает растерянность, как это было у силовиков, когда они видели, что, несмотря ни на что, несмотря на угрозы, люди выходят, люди стоят, люди не молчат, люди настойчивы и одновременно мирно выражают свой протест. Ну, это вызывает, мне кажется, не только растерянность, но и страх с другой стороны. Я думаю, что, несмотря на то, что мы вот внешне, наверное, для тех, кто наблюдает за этим со стороны, мы не добились того, чего хотели. Но мне очень хочется вспомнить слова Виктора Франкла, который когда-то сказал, что человек чем-то похож на самолет. Он может ехать по земле, но чтобы доказать, что он может летать, он должен взлететь. И также и человек должен подняться над собой для того, чтобы доказать, что он может летать. Спасибо. Наталля Дуліна. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, Наталля. Як вы бачыце, вельмі аптымістычны і вельмі такі пазітыўны погляд на тое, дзе мы апынуліся, і у абодвух нашых спікерак. Давайте працягнем. Я думаю, што негатыўную частку, якую падрыхтаваў нам Фёдар, мы пакінем на заканчэнне. А зараз яшчэ адзін наш знаны аптыміст Сяргей Чалы, калі ласка. Ну, хорошо, что не мне эта роль отведена. Я, на самом деле, очень хорошо помню события 2020 года до сих пор. Я их освещал практически. В прямом эфире на колонках на Тутбае, там, до миллиона читающих было, и когда мы это с Ольгой Лойко увидели, ну, стало понятно, что происходит что-то необычное. Давайте сразу об определениях. Я вот хотел бы начать с ролика, который предварял нашу конференцию. Да, у меня первая была мысль, что не хватает в этом ролике. 20-й год – это история протестов, это история подавления протестов. В этом ролике не хватает нашей победы на выборах. Потому что это ровно то, что отличает все остальные протесты от этих. И в этом смысле, конечно же, это никакое не восстание, смотрите определение, просто любой политологический учебник. Это классическая буржуазно-демократическая революция во всех смыслах этого слова, потому что Лукашенко выстроил совершенно феодальную систему, как экономически, так и политически. Вот. И результатом буржуазно-демократической революции является рождение нации, политической нации. Это именно это и случилось. Превращение из народа в политическую нацию. А дальше я хотел бы сказать вот что. Что отличает, собственно, нацию от народа? Наличие, помимо языка, территории, всей этой ерунды, наличие общего нарратива об истории, что с нами случилось. И вот, к сожалению, я вижу, что рефлексия даже не прошлых 5 лет, а даже того, что же это было все-таки в 2020 году, мы до сих пор имеем разные точки зрения. И я слышу очень много голосов на тему того, что, значит, мы там не сделали работу над ошибками. У меня совершенно противоположное мнение. Я считаю, что мы не сделали работу над безошибками. Потому что нужно было прежде всего ответить на вопрос, а почему же эта победа состоялась. И она не объясняется какими-то совершенно преходящими обстоятельствами в виде ковида, на который плохо отреагировал Лукашенко, что вызвало возмущение населения и так далее. Это очень длинные тренды на самом деле. Но самое главное, что удалось сделать, почему именно эти выборы оказались проиграны Лукашенко, потому что белорусы продемонстрировали возможность, то, что, как раньше говорили, выйти из гетто и образовать широкую коалицию. Там были очень разные люди, с очень разными взглядами, которые были объединены одной вот этой вот идеей победы над Лукашенко. Она произошла, она состоялась. Она была украдена впоследствии. После этого мы имеем период абсолютной реакции. Ни у кого уже больше не остается сомнений, что режим не держится исключительно только на насилии. Это насилие работает уже в автоматическом режиме. И оно не закончится никакими там договорами там, и чем-то еще и так далее. Но сейчас я не об этом. Еще раз говорю, я, описывая те события 2020 года, я могу сказать, что то, что удалось сделать в 2020 году, то, во что не верили большинство людей. Я помню же все эти разговоры о том, что и кандидатов не появится, и программы не будет, и во время ковида подписи не будет, невозможно будет собрать, а если подписи собрать, никого не зарегистрируют, а если зарегистрируют, то ни за кого не проголосуют, и так далее, и так далее. Все это оказалось ерундой. Вот. То бишь, иными словами, было достигнуто максимум из того, что можно было сделать. В этом смысле я бы сказал, что Беларусь является, точнее, наш опыт, он войдет, несомненно, в учебники только исторические, но и политологические. Я об этом уже говорил. Кейс Беларуси – это первый, который закрыл всю длинную, десятилетнюю, даже больше, волну бархатных революций. Когда выяснилось, что они работают только тогда, когда у власти есть хоть немножко совести. Если власть готова стрелять в свой собственный народ, то ни восстание, и даже вооруженные, как показали события казахстанские буквально через несколько месяцев после наших, почему-то про это никто не вспоминает, которые говорят о том, что надо было все делать не так, которые были великолепно подавлены и про них, значит, моментально забыли. Да? Но еще раз говорю, что мы на самом деле уже вписали себя в самую мировую историю. И самое главное, что, как сказать, хочется сказать, помните, как говорил Костик в Покровских воротах, да, искусство по-прежнему в большом долгу. И мы, искусство, и аналитики, все еще в большом долгу, потому что отсутствует единого нарратива относительно того, что же это было, где мы находимся сейчас и куда мы сейчас движемся. Ну, к сожалению, несмотря на все эти наши усилия. Нет, ну это на самом деле позитив заключается именно в том, что... Это все был позитив тут. Нет. Смотрите, идея-то ведь, идея в том, что. Не надо меня, пожалуйста, перебивать, я и сам собьюсь без этого. Речь идет о том, что вот это саморождение нации, ну, то есть это тот самый случай, когда фарш невозможно провернуть назад. Да? То есть страну, которая пробудилась, ее невозможно вернуть. То есть, еще раз, все эти лозунги, там, а давайте перевернем страницу, вернемся в 19, и все это является абсолютная полная ерунда. И еще раз говорю, поэтому я и в том числе всех следующих спикеров, и всех следующих политических спикеров на другой панели прошу не забывать и не сравнивать эту ситуацию с предыдущими случаями массовых протестов в том, что эта разница между 2020 годом и всеми предыдущими, она не количественная, мол, у нас больше стало, она качественная. Это ситуация нашей победы, а не то, как это раньше называлось, моральной победы. Дзякуй вялікі. Сяргей Чалы. Ну, вось такі пазітыўчык. Я так думаю, што мы паціху будзем пераходзіць да больш рэальнага погляду на падзеі. Дзмітрый. Ну, а як? Вот так вот, да. Потому что цяпер у мяне мікрафон, поэтому я вырашаю. Потым будзе у вас мікрафон, вы будете вырашаць. Але зараз я перадам мікрафон Дзмітрыю Круку, і я папрашу, каб ён даў сваю характарыстыку, дзе мы ўсё ж такі прыйшлі у выніку гэтай, як кажа Сяргей, буржуазнай рэвалюцыі, ці буржуазная яна. Да, буржуазнай, і колькі ў ёй было дэмакратычнасці в этой рэвалюцыі. Карацей кажучы, дзе мы сёння па выніку? Дзякуй, Зміцер, прывітанне ўсім. Як працуе? А, працуе, окей, бліжэй буду трымаць. Так, я хочу пачаць таксама з небольшого дысклеймеру. Тут уже прагучалі аптыміст, песіміст. Сёння панель паколькі аналітычная, вось гэтыя катэгорыі, я разумею, што гэта не надта добра ўспрымаецца, песіміст, аптыміст, яны не надта да аналітычнай працы падыходзяць. Я вось дысклеймер у тым, што я хочу вельмі падкрэсліць, што я менавіта з аналітычных пазіцый буду размаўляць, і я сваю бачу ролю у тым, каб даць халодны, даволі трэзвы дыагназ таго, дзе мы зараз знаходзімся, і я адасабляю гэта вельмі выразна ад працы палітыкаў, а праца, якая падразумевае тое, што, адштурхоўваючыся ад гэтай дыягностыкі, трэба знайсці магчымасці, як дзейнічаць. Я абсалютна мэтанакіравана спрабую пазбавіцца эмацыйнасці і вось такім халодным, трэзвым разлікам глядзець на рэчы. Ну і да зместу пераходзіць. Я вось зачаплюся за першасную фармулёўку пытання Змітра, што мы страцілі. На мой погляд, ну, пачну, калі прасцей, з горшага, магчыма, з песімізму. Страцілі мы магчымасць глядзець на Беларусь як на самастойны сюжэт, дзе дабро супраць зла. Што я маю на ўвазе? У 20-м годзе, так, мне падаецца, усе мы ўспрымалі гэта як досыць зразумелую гісторыю, дзе дыктатура супраць дэмакратыі, супраць свабоды. Што змянілася далей, гэта не зусім залежыць ад нас. Мы сталі часткай больш шырокага сцэнара, звязанага з уплывам Расіі. І гэта вельмі важна. Так, гэта сёння вызнаецца, гэта вызнаецца ў шэрагу прамоваў, але, на мой погляд, не досыць у патрэбнай ступені адрэфлексавана. Давайте прывяду пару прыкладаў, каб было больш зразумела, што я маю на ўвазе. Калі ў 20-м годзе адзін з беларускіх філосафаў, ён прамовіў вельмі, ён мне вельмі падабалася, такі прынцып: «Беларускі народ адмяніў геапалітычны дыскурс». Класная фраза, і я сам у адных з тэкстаў 21 года, аўтарам якога быў, вельмі карыстаўся гэтым. І нам тады падавалася, што мы можам адасобіцца ад кантэксту, больш цяжкага кантэксту, і казаць, што гэта насамрэч проста аксамітная рэвалюцыя, якая адбывалася раней. І таксама я вельмі коротко прывяду асабісты прыклад. У мяне это быў кастрычнік 20-го года, мы тады з калегамі праводзілі з рэфарматамі Цэнтральнай Усходняй Еўропы такія дыялогі. Я размаўляў, гэта публічна на Ютубе, з Іванам Міклашам, былым міністрам фінансаў Славакіі. І вось я менавіта спрабаваў развіваць гэты тэзіс, што беларуская гісторыя — гэта гісторыя выключна ўнутраная, гэта патрэба і жаданне народу да свабоды і дэмакратыі, што было насамрэч так. На што Іван Міклаш мне казаў у эфіры больш дыпламатычна, што вы недаацэньваеце ролю удзелу і уплыву Расіі. Пасля эфіру больш шчыра тое, што мне сказаў спадар Міклаш, ён казаў: «Гэта пэўны інфантылізм. Вы хочаце, і я, кажа, добра разумею, вы хочаце адасобіцца, вам так прасцей, і гэта для ўнутранай гісторыі прасцей і не заўважаць тыя фактары, якія ёсць вакол. Але хутчэй за ўсё вы расчаруеце». І сёння, на жаль, я вымушаны сказаць, што так, спадар Міклаш маў рацыю. Тое, што мы все пабачылі пасля 22 году, тое, што мы сталі лишь толькі часткай больш шырокага сюжэту. І што это азначае на практыцы? Калі мы раней казалі, што змяніць уладу Беларусі гэта магчыма унутранымі высілкамі, сёння далёка не факт, што так. Мне самому падаецца, што сцэнар дэмакратызацыя Беларусі як удар по Расіі — гэта класны сцэнар. Але, на жаль, найбольш рэалістычна выглядае сцэнар стратэгічная параза ці значнае аслабленне Расіі і пасля гэтага змены ў Беларусі. І тая ступень залежнасці, у якую мы, на жаль, сёння не мы, краіна, а хто гэта, чаму, мы разумеем, што так, гэта дзеянне рэжыма, але факт сёння у тым, што Беларусь стала закладніцай Расіі і расійскай палітыкі. І, на жаль, вось такі наўпроставы механізм, што нашых высілкаў дастаткова, каб змяніць сітуацыю, ён сегодня у значнай ступені, ну, верагоднасць таго, што ён спрацуе, не настолькі вялікая. І вось мне падаецца, гэта самае значнае адрозненне ад таго, дзе мы былі у 20-м годзе, і гэта трэба разумець. У якасці стратэгічнай задачы, ну вось выснова адсюль, я для сябе фармулюю, уже неаднаразова гэта паўтара, мне падаецца, галоўнае, што павінна быць камертонам: ці мы можам выцягнуць Беларусь з сферы уплыву Расіі у любым стане, але Беларусь па-за сферай уплыву Расіі ці змяншэнне ступені гэтага ўплыва — гэта сёння галоўная стратэгічная задача. Змяняецца для мяне выснова адсюль, што змяняюцца прыярытэты, што галоўнае — гэта пазбавіцца расійскага ўплыву і аптымальна выйсці з гэтага ўплыву. Мэту канчатковую Светлана Георгиевна сёння агучыла, так, мне падаецца, все пагадзяцца з гэтай мэтай: свабодная, дэмакратычная, еўрапейская Беларусь. Але галоўная стратэгічная задача ў гэтай мэце — гэта зараз, на жаль, больш шырокая гісторыя пазбаўлення уплыву Расіі. Ну і вельмі нашмат больш коротко пра добрае, што мы набылі. Тут вось у шмат у чым пагажуся з Сергеем. Ну, сярод калегаў палітолагаў, сацыолагаў папулярны тэзіс, што 20-ы год — гэта, кажуць, і нараджэнне палітычнай нацыі, суб'ектнасці палітычнай нацыі. Мне вось з усіх гэтых прапаноў больш падабаецца паўнагоддзя, сталенне нацыі, што беларуская палітычная нацыя стала паўнагадовай. І вось гэты здабытак, ён насамрэч нікуды не знікае, і гэта тое, на што мы можам абапірацца, зноў жа такі абапіраючыся на сухія лічбы і факты. Даследаванні літаральна мінулага году паказваюць, што тыя здабыткі, жаданне свабоды, жаданне адказваць за сябе, разуменне сваёй адказнасці за свае будучыню, за сваю краіну — гэта тое, што дамінуе ў палітычным грамадстве, і гэта, безумоўна, вялікі здабытак. Тут вельмі адну хацеў бы заўважыць рэч. Пры гэтым я адзін з тых, хто кажа, што трэба перастаць ужыць у 20-м годзе і перайсці ў 25. Што я маю на увазе? Ні ў якім разе не тое, што трэба адмовіцца ад спадчыны 20-го года. Якраз таки наадварот. Спадчына 20-го года — гэта найвялікшы сімвал, гэта вельмі важнае гістарычнае значэнне. І я якраз таки казаў бы аб тым, што яго трэба капіталізаваць, стварыць з яго міф, сімвал. І гэты міф, сімвал, ён не меншы, чым 25 сакавіка 1918 года. Мы павінны разумець, што вось гэта за чвэрць 21 стагоддзя тое, што было ў 20-м годзе, гэта адно з найвялікшых дасягненняў беларускага грамадства. Нацыя пасталела, але трэба рухацца далей. Успаміны маладосці ніколі не забудуцца. Успаміны маладосці і вось гэтая вера ва ўсё светлае, яна заўжды будзе заставацца. Але трэба рухацца далей і сыходзіць, магчыма, ад тых трошкі інфантыльных адчуваннях маладосці, якія былі ў 20-м годзе, і больш рэалістычна глядзець на сітуацыю, якая, на жаль, сёння горш выглядае ў 25-м годзе. Ну і самае апошняе яшчэ са здабыткаў, літаральна два сказы, што мне падаецца вельмі важным, што, ну, гэта уже адзначалася шмат. Інстытуцыялізацыя, якая адбылася у палітычным сектары беларускіх дэмакратычных сілаў, гэта насамрэч вельмі вялікі здабытак. Гэта трэба ацэньваць, і калі мы паглядзім на папярэднія 15-20 гадоў, тое, што адбывалася сёння, гэта прынцыпова іншы ўзровень, і гэтым трэба ганарыцца, гэта трэба падкрэсліваць. І вось далейшая інстытуцыялізацыя беларускага жыцця, гэта, мне падаецца, таксама важная задача, якая павінна стаяць на парадку дня. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Як кажуць у сацыяльных сетках, Зміцер выдаў базу. Ну, трэба сапраўды уважліва гэта будзе прааналізаваць, таму што шмат добрых думак. Ну што ж, дайшла чарга і да аўтара адной з любімых праграм Святланы Ціханоўскай «Саша, что ты несешь», Фёдара Паўлючэнкі. І, Фёдар, я калі казаў пра негатыў, я не меў на увазе там падтроліць ці яшчэ што. Мы з Фёдарам не адзін раз былі ў сумесных праграмах, размаўлялі, і мы як журналісты, мы проста дзесьці скептыкі, дзесьці цынікі. Але, можа, часам трэба скептычна, з долей цынізму паглядзець на тое, што адбываецца. Не, так не, але тваё бачанне. Ну, жартаваць у стылі «Саша, что ты несешь» я не буду тут, але давайте адзначу тое, што не прагучала. На мой погляд, гэта нават асноўнае, што з намі здарылася, дзе мы знаходзімся ў 25 годзе. На мой погляд, галоўнае гэта тое, што, ну, такога не было ў беларускай гісторыі. Пра гэта спадар Маліцкі казаў. Гісторыя Польшы таксама падобная. Гэта як шмат людзей выехала за мяжу. Гэта па мінімальных ацэнках паўмільёна людзей. Гэта не толькі палітычная міграцыя, гэта не толькі палітычныя актывісты, гэта насамрэч рэпрэзентатыўная частка беларускага грамадства. І калі нам кажуць, што ну, мы не маем доступу да людзей у Беларусі, мы з імі не можам кантактаваць, насамрэч вось усе гэтыя людзі, якія знаходзяцца за мяжой, яны маюць родных, сваякоў, сяброў і шмат каго яшчэ, з кім яны размаўляюць, сутыкаюцца кожны дзень, камунікуюць, і гэта насамрэч працуе нават больш, чым усе незалежныя медыа і медыасфера беларуская, якая аказалася за мяжой. Вось што можна сказаць пра гэтых людзей? Я лічу, што яны з'яўляюцца такой, ведаеце, хацеў сказаць маўклівай, але больш падыходзіць негучнай большасцю. То бок у іх ёсць сваё меркаванне, у іх ёсць уласны досвед, яны насамрэч апынуліся у вельмі цяжкім становішчы і вырулілі. Большасць з іх знайшлі працу, робяць кар'еры, будуюць жыллё, гадуюць дзяцей. І гэта ўжо не тыя людзі нават, якія былі ў 20-м годзе. Вот Сяргей казаў пра тое, што нарадзілася ў 20-м годзе палітычная нацыя. Я лічу, што гэтыя 5 гадоў, якія прайшлі, за гэтыя гады людзі пасталелі яшчэ больш як палітычная нацыя. І яны патрабуюць прадстаўніцтва. Зараз з чым мы сутыкаемся, і нават тут сутыкаемся: мы жывем у бурбалцы. Мы, ну, той, хто гучнейшы, хто шмат кажа, крычыць, нейкія там эпатажныя робіць рэчы, ён, ну, у нас адчуванне, што ён прадстаўляе нейкую большасць, можа, нейкія там цікавыя думкі. Але вось гэтая маўклівая большасць, якая нават знаходіцца ў Беларусі, за мяжой, асабліва за мяжой, таму што яны могуць казаць свабодна. Вось гэтыя людзі, якія будуць прадстаўляць іх, яны насамрэч павінны больш упэўнена выказвацца і казаць пра тое, што не прадстаўляюць вось ту самую маўклівую большасць. Мне здаецца, што гэта асноўны рэсурс, які мы маем зараз і на будучыню. Перамены прыйдуць і ў Беларусі, за мяжой, прыйдуць праз гэтых людзей. Праз гэтых людзей я кажу не тых людзей, якія толькі з'ехалі, а вось увесь гэты пласт людзей, якія камунікуюць адзін з адным, якія захавалі свае каштоўнасці, якія памятаюць, што было з імі 20-м годзе, яны памятаюць пра сваю перамогу. І вось гэтыя людзі, яны зменяць Беларусь. Некалькі караценькіх яшчэ тэзісаў. Глядзіце, гэтыя людзі, калі сутыкаюцца з дыскусіяй пра палітзняволеных, а гэта вельмі балючая дыскусія, шмат эмоцый. Я разумею, што складана выказвацца на гэтую тэму, але гэтыя людзі, вось гэтая маўклівая большасць, яна таксама прайшла вельмі цяжкі перыяд. Яны адбудавалі сваё жыццё ў новых абставінах. І яны не хочуць вызвалення ці не ведаю, нейкае вырашэнне праблемы палітвязняў любой цаной, за іх кошт, за тое, каб яны здрадзілі самі сябе. Давайте памятаць таксама пра гэтых людзей. Мы ўсе змагаемся і хацелі б, каб палітычныя зняволеныя выйшлі на свабоду, каб іх не было ў Беларусі, каб не было рэпрэсіі. Але то мы маем тое, што маем, ёсць рэальнасць, ёсць рэальнасць. Гэта не мы гэтых людзей сажаем у турму, але мы не мусім страціць усе дасягненні, якія ёсць нават у персанальным жыцці. Нават у персанальным жыцці нам прапануюць прыпаўзці на каленях у Беларусь, прабачацца за штосьці. Я лічу, што гэта ну, не тое што здрада, гэта, ну, просто фікцыя нейкая. Ну, можа, і все. Дзякуй. Дзякуй вялікі, Фёдар Паўлючэнка. Ну вось гэта была такая частка нашай размовы, дзе было агульнае пытанне да ўсіх, ну, з пэўнымі нюансамі. Зараз я хацеў бы задаць кожнаму, можа быць, асабістае пытанне, каб пра свой асабісты досвед, сваё асабістае бачанне патлумачыць ці паказаць, што з намі адбываецца, як мы мяняемся. Я трошку памяняю, можа быць, чарговасць, не так буду задаваць пытанні, так як пачаў. І гэтым разам я хацеў бы пачаць з Сергея Чалова. Чаму? Сергей ну, быў з тым вядоўцам YouTube канала, які, дзякуй Богу, заняў для беларускага грамадства месца Каца. Ён такім стаў псіхатэрапеўтам, які ў 20-м, 21-м, дзесьці нават у 22-м годзе расказваў нам, што ўсё будзе добра. Цягнікі перамогі стаяць вось тут вот побач. Яны ўсе на парах, хутка мы ўсе на гэтыя цягнікі ўскочым і вернемся ў Беларусь. Як я часам кажу у сваіх праграмах, але штосьці апошнім часам Сергей пра цягнікі нам не кажа нічога. Што змянілася, Сергей? Да ничего не поменялось, в общем-то. Я продолжаю говорить ровно о том же, что и раньше. И причем даже больше и чаще, чем до этого. У меня примерно две программы в неделю, 10 месяцев в году. Это около 80-90 программ в году. Я себя чувствую как, в общем, человек, мобилизованный на эту борьбу, и которую не можешь бросить. Вот. А насчет тут поезда Победы, ну, мне кажется, понимаете, очень важный такой момент для того, чтобы. В теории мотивации давно описано, что вы должны визуализировать конечное состояние, прежде чем его добиваться. Мне кажется, это был хороший образ, я по-прежнему от него не отказываюсь. Единственное, что там колея меняется поездов на границе, но я думаю, что как-нибудь мы там справимся и пересядем на другие эти самые возки и так далее. Вот. И смысл-то ведь еще раз заключается в том, что поменялось с страной и там, грубо говоря, с Лукашенко. Я еще раз, я многократно про это говорил, я не являюсь большим специалистом по гражданскому обществу, но я специализируюсь на том, что происходит больше там, да, и ситуация, которая в обществе привела к революции 2020 года, а именно ощущение, что если ничего не делать, то мы будем безнадежно погружаться в болото, она, собственно, и реализовалась. Происходит вот это безнадежное погружение в болото. Вот Дима может про это рассказать гораздо лучше, чем я, да, как это происходит в экономике, ну, и мы это видим, как это происходит в политике. Вот, там, еще раз, самое главное — это объяснять, какие процессы там происходят. Я вижу, что там главное, что происходит, это апатия всех, кто когда-то обеспечивал, я не знаю, ну, грубо говоря, вы же понимаете, что не один Лукашенко осуществляет работу по управлению страной, да, то есть все, там огромное количество было людей, которых был интерес заключался в том, что независимо от того, пускай там Лукашенко, еще кто-то, но я хочу нанести пользу, значит, своей стране, да. И таких людей, в общем, после последних, особенно там этих псевдовыборов и прочего, там и вот этого не случившегося транзита обещанного и прочей всей этой ерунды. И вот, кстати, важно помнить, Главное качество, которое отличает Лукашенко, это он врет. Он все время врет. Он врет привычно. Вот он предшественник Трампа. Да, вот так же, как он врал про то, что, значит, я хочу Федю продолжить здесь, о том, что там, значит, если мы приползем на коленях, то что-то прекратится. Слушайте, ну ровно то же самое говорилось про белорусский Гаюн. Если он будет закрыт, никого сажать не будут. Ну и что случилось? Имейте в виду, Лукашенко всегда врет, это его, как бы, он политическое тело. Так вот, все те люди, которые хотели нанести пользу стране, ну, они просто опустились руки. И я это знаю даже по своим личным разговорам. Если раньше эти разговоры были о том, что мне рассказывали, что там происходит, сейчас меня спрашивают оттуда, а что же дальше? Ну, я говорю, что пока тренд этот на гниение не завершится, видимо, ничего и не произойдет. Но еще раз говорю, направление никуда не поменялось. Все эти диагнозы, которые давались, они продолжают существовать. И, ну, как бы, наличие, действительно, это очень важно. Это тоже не. Спасибо, Федя, за вот тезис про иммиграцию. Это тоже ведь не количественное изменение, это качественное изменение. Предыдущие волны белорусские, они довольно хорошо превращались в люди, ну, нормальных немцев, поляков, там, литовцев и так далее. Здесь это действительно существующая белорусская нация в изгнании, которая действительно обладает собственной субъектностью. Я согласен, она требует как-то no taxation without participation, где наше политическое представительство. Так что в этом смысле не поменялось ничего. Просто, ну, слушайте, история работает таким образом, что нам, конечно, всем хотелось бы быстрее, но революции иногда занимают десятилетия. И про это, собственно, говорил руководитель Центра исследования белорусских проблем, о том, что я тоже про это уже многократно рассказывал, давайте еще раз повторюсь. Все события, которые происходили с нами, они будут иметь значение тогда, когда мы окончательно победим. Ровно так же, как история Польши казалась историей совершенно проигранных битв и восстаний. И только когда, значит, коммунизму удалось победить, после этого стало понятно, что все то, что делали, все было не зря, и без этого ничего бы не произошло. Дзякуй вялікі. Я хацеў бы зараз адрасаваць сваё наступнае пытанне да Наталі Дулінай. Для гэтага я возьму вот эту кнігу, но не для того, каб прарэкламаваць сваю праграму і сваю кнігу. Нет, абсолютно не для того, а для того, каб сказаць, што вось у гэтай кнізе гэта аўтарскі экземпляр Наталі Дулінай. У гэтай кнізе яе інтэрв'ю, і фактычна з-за гэтай кнігі і з-за гэтага інтэрв'ю яна і патрапіла за краты. Хаця потым яна сказала, што гэта быў яе свядомы выбар, і з-за кратаў праз сваіх знаёмых сяброў яна перадавала мне, каб я не браў гэтую віну і адказнасць на сябе. Тым не менш, гэта ёсць, гэта было. І я хацеў бы менавіта да слоў вашых з гэтай кнігі, з гэтага вашага інтэрв'ю звярнуцца. Вы, ацэньваючы тое, што адбывалася у Беларусі, асабліва там 16 жніўня там і вот вакол гэтай даты, вы сказали: «И наши сожаления в том, что мы не дожали, мы не смогли». І з гэтым сожалением, з гэтай пэўнай крыўдай на тое, што не змаглі, яна у вас застаецца? Як вам бачыцца сёння гэтая сітуацыя? Спасибо, Дмитрий, что напомнили мне, за что меня взяли. Но это не единственное, это, так скажем, шло, да, в нагрузку. Да. Вы знаете, наверное, у меня вот этот вот весь мой опыт изменил мое к этому отношение. Во-первых, потому что, проанализировав впоследствии то, что произошло, я, конечно же, как многие об этом сегодня говорили, я вспомнила и поняла, что, имея за спиной Россию, Лукашенко, конечно, свой народ окончательно загубил бы. И мы прекрасно понимаем, что Россия тоже не позволила бы Беларуси. Ну, стать независимой не просто, как официально она называлась, но и независимой от Лукашенко как человека, очень удобного для империи. И я бы хотела сказать, что, знаете, я уже говорила о том, что многое в нас самих, внутри нас. И это очень важно. Говорили здесь о ценностях, вспоминали. Это очень важно для того, чтобы человек развивался, чтобы он становился умнее, трезвее в своих оценках. Но это важно еще для того, чтобы он освобождался от представления о том, что он сам не справится. И есть такое понятие у психолога — выученная беспомощность, когда мы привыкли думать о том, что нам самим невозможно что-то сделать. Мы вроде бы пытаемся и понимаем, что ничего не получается, и с этим постепенно смиряемся. Ну, вот это вот такое понятие, оно, в общем-то, биологическое, потому что сначала, как это часто водится, было испробовано на собаках, но человек, будучи в какой-то степени в своей биологической части тоже с теми же инстинктами, к сожалению, тоже часто второстепенным, а с другой стороны, может, даже, как говорят, все к лучшему, потому что неизвестно, я повторюсь, что бы здесь было, если бы мы дожали, потому что нашу страну могли со стороны России. Я бы хотела еще сказать, что, конечно, есть люди, которые считают, что можно пасту обратно в тюбик затолкать. И даже мне кажется, что они, когда видят перемены, они где-то пытаются убедить самих себя и остальных, что вот посмотрите, все вернется. То есть вы сейчас там что-то делаете, но это все вернется. К сожалению, человек так устроен, что он боится перемен. Я и на себе это испытала, когда хочется какой-то даже не стабильности, а просто уверенности в том, что ты ориентируешься в окружающей обстановке. Но, к сожалению, человек так устроен, что вот этот вот страх и ну, некоторая покорность ситуации со стороны очень многих в Беларуси и тех, кто сейчас там остается, это нормально для человека, это нормально. Но, знаете, вот, по-моему, Сергей, да, здесь такую метафору произнес про колею. Мы знаем, что у нас между Белоруссией и Европой, да, есть разница в колее железнодорожной, и мы должны поэтому там как-то пересаживаться, что-то менять. Так вот, наша задача, может быть, долговременная, но тем не менее, если эту метафору продолжить, наша задача перестроить эту колею, понимаете, чтобы не нужно было как-то вот чувствовать это разделение. Это колея, по которой мы будем ездить в Европу. Это колея, по которой кто захочет, будет из эмиграции возвращаться. Я вообще Тоже тема иммиграции была здесь затронута. Я, к сожалению, тоже ее сейчас переживаю. Знаете, я должна вам сказать, что, с одной стороны, у нас есть люди, которые продолжают сидеть в СИЗО, в колонии, и это очень грустно. А с другой стороны, у нас есть люди, которые вынуждены были покинуть свои дома и начинать все с нуля. Кому хуже? Наверное, и тем, и другим это плохо. Вот. Но это придает нам, наверное, сил, и, наверное, несмотря на то, что вот я тогда говорила, что мы не дожали, ну, дожать всегда не поздно. Я думаю, что все будет хорошо. Дзякуй, дзякуй вялікі, Наталля Дуліна. І зараз я хацеў бы да Ксеніі яшчэ раз звярнуцца. Я не, можа быць, не адкрыю вялікага сакрэта. Мы з Ксеніяй перад пачаткам канферэнцыі трошачку вот за кавай пагаварылі, і яна выказала такую думку ці, скажем так, неразуменне таго, чаму людзі зараз столькі невер'я ў тое, што можна чагосьці дасягнуць, нейкая страта аптымізму, раздрай пастаянны. Яна кажа, хочется взять и стукнуть это вот людей. Что можна з гэта? Гэта сапраўды так заўважна, что людзей з'явілася больш скепсіса, больш песімізма, больш невер'я, і што зрабіць у этой ситуации? Ну, ведаеце, просто гэта бачна, асабліва калі ты фейсбук беларускі открываешь. Ну, гэта просто ты становишься псіхічна хворым. І я так і не магу там пачаць нешта пісаць з гэтай прычыны. І я, калі мяне вывезлі ў сакавіку, і ты так, мне так Франак сказаў: «У цябе больше запал, чым у людзей, якія тут увесь час сядзяць». А я кажу: «Дык просто я ведаю, чаму трэба рабіць». Вось я просто разумею, што такое дрэнна насамрэч. І запытайце кожнага, вон у Сергея спытайце, што такое насамрэч дрэнна. Вось мы вельмі добра ведаем, што такое дрэнна. І калі ты вольны, і калі ты можаш хадзіць, гэта ўжо шчасце. Калі ты можаш нешта рабіць, гэта тым больш шчасця. І так, канешне, і у нас гэты, я ў свой бок чула, што ты просто живешь 20-м годом. Я не живу 20-м годом. Я прожила полноценную жизнь в Беларуси после 20-го года, включая почти полгода после освобождения. Знаете, мне эти полгода не очень понравились. Ну, честно, там очень тяжело жить с нашим прошлым. Это не жизнь, это просто замена условий заключения. И если ты хочешь что-то делать для Беларуси, ты не то что вынужден, ты должен уехать, потому что единственное место, где мы можем что-то сделать, находится сегодня здесь. Да, это больно, да, это ужасно. Да, каждому из вас, уехавшему, особенно те, кто уехал и 5 лет живет в эмиграции, я понимаю, что это было очень тяжело. Мне одна из наших журналисток белорусских сказала: «Мы здесь сражались каждый день за жизнь, а у вас была определенность». Нормально? Вот, ой. Ребят, да, у нас была определенность, поэтому мы понимаем, что лучше сражаться за жизнь. В этом и есть счастье. И на самом деле, понимаете, мы можем много рассуждать, но я уже вначале говорила, знаете, мы понимаем, что белорусский народ стал субъектным. Это очень круто. Если мы сейчас выносим эту субъектность через вот эту боль, если эта боль в нас очищает, простите за пафос, значит, мы должны были через это пройти. Потому что ни один политзэк, который сегодня сидит. В Беларуси очень холодное лето и много дождей. Вот моя часть осталась там с ними, там, с девочками с нашими. Я каждый раз, когда я вижу новость про потоп и про в Гомеле очередной шторм, Наташа, помнишь, как в прошлом году сносила щиты, как с 18-го отряда снесло крышу? И как все девочки, особенно политические, извините, там просто девочками все друг друга называют, шли и всей колонии черпали, извините, пожалуйста, говно там по-другому не назовешь, просто ведрами. 1200 женщин. Из них 10% это политические. Мы всех не знаем. Мы знаем только официальных. Какое количество людей просто боится об этом говорить. И в каком аду они там живут, но и они при этом не обесценивают 20 год. Вот они не обесценивают, и они не находятся в депрессии. И поэтому, да, я уже много раз говорила лично, если у кого-то депрессия, подходите, ребят, я вылечу. Дзякуй вялікі. Мне тут перадалі пытанне з зала ад руха «Каліноўцы». Но пытанне глобальнае, я нават не ведаю, тут альбо гэта наўпрост палітычнай частцы, альбо Святлане, якая, як кажуць, адказвае за ўсё. Але тым не менш, пішуць каліноўцы: «Маем пытанне, якія практычныя крокі патрэбна рабіць, каб зараз пачаць выхад з крызісу?» Ведаеце, тут вот Зміцер Крук добра так базаваў, я думаю, што, можа быць, мы яму это пытанне скіруем. Не, я шчыра да такого пытання не гатовы. Ну, у меня няма такіх рэцэптаў, якія б дапамаглі вырашыць все праблемы, якія мы ўсе разам не змаглі вырашыць за 5 гадоў. На жаль, кажу шчыра. Я магу, напэўна, толькі паўтарыць вось такія стратэгічныя рэчы, якія, на мой погляд, зараз перад намі стаяць і якія трошкі адрозніваюцца ад таго, што было ў 20-м годзе. Першае, ну, шмат хто сёння ўжо сказаў пра сталенне палітычнай нацыі, і вось мне падаецца, што гэтае сталенне, вось Фёдор, паўтарусь, за Фёдорам, прайшло яшчэ 5 гадоў, палітычная нацыя, яна стала яшчэ больш сталай, яшчэ больш закалённай. Мы, спадзяюся, пазбаўляемся інфантылізму, і развіццё інстытуцыйных падмуркаў для беларускай палітычнай нацыі, вось гэта, мне падаецца, адзін з галоўных прыярытэтаў. Ну і зноў жа такі толькі магу паўтарыцца, вось прыярытэт, аб якім я казаў, пазбавіцца ўплыву Расіі. Калі праводзяць нейкую гістарычную паралель, чэхі сваё палітычнае сталенне прадэманстравалі ў 68 годзе, але вось гэтая залежнасць ад знешніх абставінаў і упаданне ў каляіну заняло яшчэ 30 гадоў, каб гэтую сваю палітычную суб'ектнасць рэалізаваць. Вельмі хацелася і вельмі спадзяюся, што у нас не зойме гэта столькі часу, і вось таму я кажу, што зараз, ну, трэба разумець, што эпоха і абставіны зусім іныя. Ну, давайте будзем шчырымі, шмат хто ў Еўропе нарошчвае абаронныя выдаткі і глядзяць як на абсалютна верагодную сітуацыю на вайну ў Еўропе. Так, спадзяюся, гэта не будзе, але трэба гэта ўлічваць. І вось гэтых варунках задача нумар адзін, паўтаруся, мне падаецца, гэта крайне вельмі важна, любымі метадамі зніжэння уплыву Расіі і выцягвання Беларусі з арбіты ўплыву Расіі. Зміцер Крук, ну і да, Фёдор, ну ты застаешся апошні, на жаль, так склалася, што у нас ужо не атрымаецца на пытанне з зала вот этой часткі нашых панелей, але тым не менш. Я караценька адкажу Заключнае на апошняе слова, пытанне, это не заключнае слово. Ведаеце, вось гэтая маўклівая большасць, якая насамрэч пасталела, палітычна пасталела, яна такі пытанні не задае. Вось калі задаюць пытанне, як вырашыць за 5 секунд усе праблемы, ну гэта кажа інфантыльны чалавек. Калі у нас палітычны клас задаецца такімі пытаннямі, мне шкада. Гэта значыць, што беларускае грамадства не толькі больш адказная, больш сталая за Лукашэнку, а гэта паказал 20-ы год. Яно больш разумнае і за палітычны клас. Ну, карацей, я прапаную вам таксама падрасці да беларускага грамадства. Дзякуй вялікі. Зміцер, у нас яшчэ ёсць час? 4 хвіліны, тады у нас ёсць 4 хвіліны на тое, каб быў альбо пытанне з зала, альбо пытанне. Калі ласка, так, толькі як мы это зробім? Давайте я перадам мікрафон. Всем здравствуйте. Хотел сказать спасибо, что так получилось, Светлане за то, что можем здесь находиться, и у нас есть визы и все остальное. I przy okazji chciałem podziękować państwu polskiemu za te możliwości, z których możemy teraz skorzystać. И я хотел просто еще раз этот вопрос поднять, который вот передали записку, я его писал здесь на табло. Вот я, например, хочу перемен, и мы много здесь слышали про те шаги, которые мы должны делать, что если каждый будет делать какие-то шаги, то перемены будут близко. Но вот у меня конкретный вопрос: какие именно шаги, с чего начинать? Мы знаем, что какие-то шаги делать, то есть мы обсуждаем здесь очень много того, что произошло. Но вот я, например, для себя пришел с вопросом, что мне нужно сделать, чтобы приблизить эту победу. Как бы я бы хотел получить какой-то от более людей, у которых более политический какой-то опыт, этот ответ, потому что как бы я вижу, что когда этот вопрос был задан, Ответа, например, я так и не получил. Но это очень важный вопрос, потому что каждый должен делать что-то. Но вот я скажу от себя, я работаю детским тренером, и я могу к группе детей обратиться и сказать: «Выиграйте соревнования». И буду от них требовать: «Ну почему вы не выигрываете?» А они, ну, как бы даже не знают, что делать. А если, например, я скажу: «Делай вот это упражнение, делай вот так, и вот эта последовательность приведет тебя к успеху», тогда это будет большой результат. Вот если так более коротко, вот мы, например, недавно ездил в лагерь выездной с детьми, и нам нужно было сделать, ну, костер. И я детям говорю, что если я могу сказать: «Сделайте костер». И Ну, дзякуй вялікі, мы зразумелі какие именно шаги. Мы я к тому, что еще раз уточню, что как бы можно распределить какие-то обязанности, сделать хотя бы минимальное какое-то пошаговую инструкцию, как сделать, как на выборах в 2020 году, что Можно если я против. Вельмі хутка адкажу, мы уже да, дамовіліся, что хутка будем адказваць, потому что у нас канчаецца час нашай панелі. Глядзіце, тое, што вы зараз сказалі, «дайце план конкретных дзеянняў», гэта называется мышление, як, ну, называется по-русски вождизм. Вот у меня есть вождь, и он мне дал план. И я иду раз, два, три, четыре, пять, выполняю эти пункты. А не дал — вождь плохой. Это тогда, ну, если мы говорим про демократию, если мы хотим строить демократическую Беларусь, то, значит, надо избавляться, первое, начинать с себя, избавляться от вождизма внутри себя. Потому что, ну, это не очень. Сегодня существует огромное количество гражданских инициатив. Есть Байсол, есть миллион структур, которые занимаются помощью политзекам. Я даже боюсь начать перечислять все то, что существует. Присоединитесь к любой из них. Начните с этого. И там постепенно вы найдете себе следующий шаг. Просто начните. Маленьких шагов нет. За первым шагом будет второй, третий, и мы дойдем куда-то. Все вместе. Дзякуй вялікі. Ну вось такі адказ ад Ксеніі. У нас няма часу, таму з зала я не буду больш пытанні задаваць. Можна вярнуць, тут вот было выдатнае пытанне ад ананімуса, каб просто не казалі, што мы не звяртаем увагу на тых людзей, якія пішуць штосьці там. Ананімус напісаў, здавалася б, банальнае пытанне, але яно мне падаецца, у вельмі так у стылі нашай размовы, пра што мы гаварылі. Ён пытаецца, ці захоўваеце вы бутэльку шампанскага ў лядоўні. Гэта пра тое, ці ёсць у нас вера. Так вось, калі ласка, адкажыце, Ксенія. Мне калі вобшук быў, мяне арыштавалі 22 снежня 2020 года, важна тое, што перад калядамі. І калі быў вобшук, яны такі адкрываюць одно, другое, третье: «Чаму у вас шампанское стаіць?» А у меня ў лядоўні стаяла шампанское са жніўня 20 года. Я кажу: «Так Новы год, каляды, свята». Ведаеце што, гэтае шампанское прастаяла 4 гады, дагэтуль стаіць. Ну, таму Дзякуй, да. Сяргей, калі ласка. Я тут я хочу, я буквально каб сказал пару слов, да. Я буквально одну фразу после этого скажу. Это в том числе продолжение этой мысли и ответ на этот вопрос, и ответ на предыдущий вопрос. Что делать? Готовиться. Быть готовыми. Да? То есть не оказаться, знаете, как я ждала этого звонка всю свою рабочую жизнь и растерялась. Да? Вот просто готовиться. И то, что сейчас происходит, вот, многократно говорилось и про создание структуры, и все остальное, да, это же на самом деле повторение опыта успешной революции, когда один человек оказался способен произнести фразу «Есть такая партия». Наталья. Вообще я трезвенница, я шампанского не пью. Ну, безалкогольное настанет время, не волнуйтесь, найдем безалкогольное. Не надо, чтобы оно стояло там 5 или сколько-то лет. Ничего, когда понадобится, найдем. Это дело такое нехитрое. Но пытанне-то ў тым, верыце, што спатрэбіцца? Фёдор. Ну, я сваё шампанское храню, умоўнае шампанское, уже больш за 30 гадоў, таму веру. Ну, бутэльку шампанского ў лядоўні не трымаю. Яно, шампанское, наколькі ведаю, чым вытрымка больш, это не азначае лепш, таму я думаю, што спадзяеўся і веру тое, што будзе шанец набыць яго даволі хутка без доўгай вытрымкі. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову, але тым не менш я дзякую усім нашым гасцям: Сяргей Чалы, Ксенія Луцкіна, Наталля Дуліна, Фёдар Паўлючэнка, Зміцер Крук. Дзякуй вялікі ўсім. Дзякуй за вашы думкі. Дзякуй за тое, што мы тут і мы разам. Да сустрэчы. Паважанае спадарства, у нас працягваецца яшчэ дыскусія і наступныя панелі, таму можаце не сыходзіць, назову гэта так. Так, зараз перапынку няма. Калі ласка, запрашаю удзельнікаў папярэдняй панелі займаць свае месцы ў зале. Презентація Коршунова. 10 хвілін. Вот зараз вы будете. Так, паважанае спадарства, калі ласка, сядайце, таму што у нас няма часу, мы і так спазняемся. Хто хоча выходзіць, выходзьце, калі ласка, хуценька. Да. Не трэба ніякіх. Сколько у нас есть времени? Давайте, что по системе. Чакаем. Я на всякий случай буду записывать. В эфире. Шаноўнае спадарства, як чуваць? Ці чулі вы мяне да таго, ці не чулі, не ведаю. Але ведаю, што глядзіце гэтую трансляцыю, як заўсёды. Мы працуем сёння для вас, канферэнцыя «Новая Беларусь», і будзем задаваць пытанні. Калі ласка, дасылайце гэтыя пытанні нам у чацік, і будзем браць у вас будем адказваць на ваши пытанні, чытаць ваши каменты. Заблыталася. Добра, будем шукаць першага чалавека, які можа адказаць на ваши пытанні. Ёсць у нас шмат пытанняў пра сістэму бяспекі беларускай апазіцыі, пра агентаў, пра дэпалітызацыю, таму шукаем таго, кого вы б хацелі пабачыць. Па-першае, калі ласка, пастаўце падабайку гэтай трансляцыі. Вось на нешта прыгожае магу вось вас развярнуць. Падабаечка, ваш камент. Мне падаецца, праз 10 хвілін, мабыць, меней, мы ўжо будзем працягваць гэтую панель, але адразу кажу, што сёння пытанняў мы зададзім не шмат, бо сёння такая скарочаная праграма, але заўтра у нас шмат перапынкаў, таму будзем адказваць на ваши пытанні. Сёння ўсё гэта пачытаем. Калі ласка, дасылайце каментар свой, каго вы б хацелі пачуць, а я зараз пачну некага шукаць, каб гэтыя пытанні задаваць. Ну, вось так мы і распачнем. Вы заўсёды хаваецеся, але, ну, хай будзе так. Расказваем. Так, ну, мы як заўсёды. Давайте вось самае цяжкае пытанне, якога. Гэта вось са слайдоў вы зараз будете задаваць? Нет, са слайдоў вы самі там разбираетесь. У нас ёсць розныя YouTube каналы. Глядзіце, сістэма бяспекі беларускай апазіцыі ў выгнанні. Вось гэты кейс Мельнікавай і іншыя кейсы, напрыклад, пагроза ў тых жа камандзе Латушка, іншым актывістам, што, мабыць, у кабінеце, мабыць, нешта з офіса ведаеце, мабыць, каардынацыйная рада, што абмяркоўвалі і ці з'явіліся нейкія новыя пратаколы, каб ну, неяк дапамагаць тым жа прадстаўнікам аб'яднанага пераходнага кабінету гэту бяспеку захоўваць? Ну, мы якраз вось на слуханнях аб'яднанага пераходнага кабінета учора ўзгадвалі з Паўлам Паўлавічам пра тое, што нам там рэгулярна прыходзяць гэтыя смски нейкія там у тэлеграмах, ананімах. І мы разумеем, што гэтага не пазбегнуць. Ось я таксама атрымаў некалькі на папярэдні тыдзень, некаторыя нават ужо проста не адкрываю, адразу там у архіў, асабліва з такімі адпаведнымі імёнамі ці там чырвона-зялёнымі значочкамі, нейкія галасавыя паведамленні. То бок проста першае, гэта правільна да гэтага ставіцца. Но мы мусім, мы абавязаны быць стрэсаўстойлівымі. Першая парада, безумоўна, калі прыходзяць нейкія паведамленні, проста не ўступаць у перапіску. Таму што, ну, ведаеце, для спецслужбаў Лукашэнкі любы адказ — гэта ўжо дыялог, яны бяруць у распрацоўку і пачынаюць штосьці прапановаць. Таму першае — гэта ігнараваць. Зразумела, што і да кейса Мельнікавай, прынамсі ў кабінеце, быў дакладны пратакол лічбавай бяспекі. Ён зараз, зразумела, што пасля тых выпадкаў, якія адбыліся ў каардынацыйнай радзе, не толькі, ён становіцца больш такі жорсткі, адаптаваны, але чалавечы фактар. Мы самі мусім быць больш уважлівымі, мы самі мусім быць больш абачлівымі. Калі мы кажам пра фізычную бяспеку, то, канешне, тут ёсць дадатковая супраца з мясцовымі ўладамі Польшчы, хто ў Літве, Літвы і тых краінах, дзе знаходзіцца. Тут дзякуй, канешне, як польскаму боку, які таксама сочыць за бяспекай найперш, конечно, тых людзей, якім найбольш пагражаюць, але і не толькі. Таму як бы, ну, мусім проста бодрствовать, мусім быць больш абачлівымі і сачыць уласна за сваёй бяспекай. Дзякуй вялікі. Давайте вось гэта каб рэгалія з'явілася таксама. Валер Мацкевич. Валер Мацкевич, кіраўнік апарату аб'яднанага пераходнага кабінета і таксама лідар фракцыі «Еўрапейскі выбар» у каардынацыйнай радзе. Дзякуй вялікі, дзякуй. Калі ласка. Дарэчы, адказнасць за сваю бяспеку — гэта ж тое, што мы з вами можам самі і рабіць. Шукаю яшчэ людзей, якія. Дапамогуць нам адказаць на пытанні. Калі вы разумееце, мы ж у жывым эфіры, я заўсёды гляжу, хто можа даць адказы на пытанні, якія ўжо ёсць. Нешта чую, што вас ужо будуць зараз запрашаць далучыцца да канферэнцыі, а я, мабыць, яшчэ паспею задаць некалькі пытанняў. Дарэчы, калі вы глядзіце гэта не на канале, напрыклад, там Святланы Ціханоўскай ці на Маланцы, вы пішыце каментары паўсюль, калі ласка, бо я таксама, пакуль вы назіраеце за канферэнцыяй, раблю нейкія нататачкі. Я зразумела, як кажуць, вялікі філосаф Іван Краўцоў зараз папаўся. Вітаю. Вітаю. Ну глядзі, ты, мне падаецца, адказваеш за гэтую. Ёсць дзве асобы, якія нібыта апазіцыя да апазіцыі, ці людзі, якія меюць нейкае іншае меркаванне. Кнырович і ты. Кнырович, ты, мабыць, яшчэ Каверын. Есть еще парочку, там есть Зенон Станиславович Поздняк, Ну, гэта легенда. Таня Хомич, есть Валерий Ковалевский, есть Андрей Егоров. Слухай, ну але ёсць жа меркаванне: Кавалеўскі такі дыпламат, Хоміч, зразумела, таксама абірае такія мяккія формы. Твае каментары, адказы, гэта не пра пазіцыю, а пра то, як ты гэта кажаш. Ну, мабыць, больш жорсткія. А ці гэтая пазіцыя, пра якую ты кажаш, пра тое, што тут не атрымалася, а мы не жадалі, напрыклад, рабіць гэты там нейкі, не мы, а вы, давайте так, пераварот, і што гэта быў толькі план паказаць, што выбары не спрацуюць. Ці гэта стратэгія штабу Бабарыка, ці гэта ўжо стратэгія твая асабістая і гэта твая пазіцыя, ну, там вашай вось гэтай колькасці людзей, якая мець іншае меркаванне? Ну, надо, подожди, немного уточнить. Тут два вопроса. Ты про 20 год задал? Давай першае про 20. Вось гэта тычыцца штаба Бабарыку, ці гэта ўжо тваё меркаванне, як яно павінна было спрацаваць? Нет, так а 20 год штаб Бабарика сделал кампанию трех женщин 20 года. Сейчас вот все здесь, кто на этой присутствует конференции, они пользуются в том числе результатами этой кампании. Потому что благодаря этой кампании мы все мобилизовались, вышли на улицу, вот, и появились вообще вот эти фотографии, где было 500 000 белорусов, они облетели мир. Именно поэтому белорусских активистов за рубежом принимают по всему миру. Поэтому, ну, тут, как бы, знаешь, говорить, я был частью этой команды, которая делала. И мы прекрасно понимали, и если посмотреть интервью других политиков, не только штаба Бабарика, все прекрасно понимали, что нельзя выиграть выборы, когда выборов нет. И это, мне кажется, люди понимали. И люди, когда выходили на протесты, они говорили, что нам нужны новые выборы. И когда люди ходили на митинги трех женщин, они тоже говорили, что нам нужны новые выборы. Это не были выборы про там, смену власти в Беларуси, это были выборы про протест, про то, чтобы показать Лукашенко, что белорусы хотят другого. Поэтому, ну, тут я не знаю, почему эта позиция. Мне кажется, это была общая позиция на улице в то время. Вот в чем дело. И, конечно, это был взгляд нашей команды тоже. Мы не ожидали, что Ермошина объявит 9 августа в ЦИКе, или что победила Тихановская, или что вдруг выпустят Бабарика, да, и скажут: «Ладно, мы проводим новые выборы». Ну, кто этого ожидал? Мне кажется, ну, это было бы очень наивно такое ожидать. Але вось зараз гэта выглядае просто вось як збоку гэта выглядае. Калі, ну, за 5 гадоў не атрымаліся нейкія такія перамены, якія планавалі іншыя лідары ці якія сабе ўяўляла грамадства, якое было яшчэ, мабыць, палітычна неадукаванае. Нібыта некаторыя з палітыкаў, актывістаў робяць некалькі крокаў назад ад асноўнага такога барда, вось гэты пераходны кабінет, офіс Ціханоўскай, каардынацыйная рада. Дарэчы, ты да каардынацыйнай рады таксама, ну, нейкае маеш дачыненне. Ці гэта не крок ад іх у бок? Гэта выглядае як новы нейкі шлях, по якому вы ідзеце, ці гэта нібыта у іх не атрымалася, таму мы новыя палітыкі? Нет, дело в том, что это не новый. Еще в конце 2021 года я вышел публично, даже в октябре, по-моему, и сказал, что в целом сезон 2020 года закончен, что строить структуры, которые имитируют правительство в изгнании, это тупиковый путь. Что нужно сделать? Нужно Западу разговаривать с Лукашенко и обсуждать, как освободить людей и как прекратить практику массовых репрессий. Вот. То есть это было ясно в 2021 году. Но потом началась война. И, конечно, когда территорию Беларуси использовали для нападения на Украину, то, ну, этот вопрос отложился. Никто не стал разговаривать с Лукашенко, пока как бы полтора года все только делали, что помогали Украине отбиваться. Но сейчас вот мы очень прекрасно видим, что происходит то, что я и ожидал. Вот, ну, Запад постепенно пытается сейчас конфликт в Украине заморозить или как-то приостановить. И вместе с тем и появляются разговоры и с Лукашенко напрямую. Потому что, ну, если он удержал власть, то с ним нужно договариваться, используя те там инструменты давления, которые у Запада есть. Ну, санкции в том числе какие-то плюшки. Понятно, что есть проблемный вопрос изоляции транспортной, ну, самолет не летает. Люди от этого неудобно, электрички в Вильнюс не ходят. То есть эти вопросы, ну, придется обсуждать с Лукашенко. Альтернатива – это просто ждать за границей вот этого окна возможностей. Построить себе кабинет, обвешаться флагами. Можно еще дождаться, вот Ивонка Сурвило может передать, наверное, Светлане Тихановской председательство Рады БНР. И сидеть ждать, пока Лукашенко умрет, тоже хороший план. Добра, каб скончыць гэтую частку, бо трэба будзе працягваць, а ты асабіста і твае паплечнікі, ну, калі тыя, каго ты называў, гэта там тыя, хто ідуць по гэтаму шляху, вось вы асабіста гатовыя зрабіць той самы, я не ведаю, круглы даследавання спадара Геннадзя Коршунова, якая якраз А я тым часам запрашаю спадара Геннадзя вось на гэтую трыбуну і перадаю яму слова з вялікаю асалодаю. Калі ласка. Дзень добры. Рады вітаць, шаноўнае спадарства. Дзякуй за магчымасць прэзентаваць наша даследаванне. Окей, чутно? Ок. Ну добра, ну тады паехалі. Это даследаванне, якое мы праводзім ужо чацвёрты раз запар. Цэнтр новых ідэй разам з народным апытаннем. Ініцыятыва, якая зараз называецца «Ёсць пытанне». Пачалі ў 2022 годзе. Што насамрэч пэўны канон успрыняцця падзей 20-21 года беларускай рэвалюцыі, ён склаўся. Праўда, я адразу скажу ж, зараз мы кажам толькі пра прадэмакратычную частку беларускага грамадства. Так? Не пра ўсё. Пра ўсё там, зразумела, будзе карціна крыху іншая. Дык вось, што ўваходзіць у гэты канон? Па-першае, вельмі моцнае, яснае разуменне таго, што 20-ы год быў рубіконам, які паўплываў і на асабістую гісторыю людзей, і на гісторыю нацыі цалкам. Прынамсі, амаль 90% кажуць, што жыццё пасля таго змянілася альбо цалкам, альбо істотна. Ну, што зразумела, для большасці тых, хто з'ехаў, гэта ўвогуле фундаментальная такая была падзея. Што здарылася, да? Таму што змены могуць быць у любы бок, і ў добры, і ў кепскі. Да? Але сэнсы, якія мы вылучылі першы раз, умоўна кажучы, у 22 годзе па даследаванню, сэнсы захоўваюцца. Да? І ў пэўным моманце можна казаць, што нават замацоўваюць. Па-першае, людзі сцвярджаюць, што мы ўбачылі, што нас большасць альбо шмат. Па-другое, людзі кажуць, што 20-ы год выкрыў, чым насамрэч ёсць рэжым Лукашэнка. І з'явілася надзея, вера у магчымасць перамен, і гэтая вера не згасае. Это пра так больш рацыянальную частку. Калі казаць пра эмоцыі, з аднаго боку так, эмоцыі пакрысе ахалоджваюцца, як бы, крыху сціхаюць, але Гонару і павагі да тых падзей, да беларусаў, якія здзейснілі тое, што было ў 20-м годзе. На другім месцы сярод эмоцый злосць, лютасць у пэўным сэнсе. І аб'ект гэтай лютасці — гэта сілавікі і рэжым. І трэцяя эмоцыя — это боль. І боль, як мы бачым, не сціхаючая. Таму што фактычна усе гэтыя гады колькасць людзей, якія адзначаюць гэту пазіцыю, она застаецца плюс-мінус на адным і тым жа ўзроўні. Чаму не атрымалася ў 20-м годзе? Таксама ёсць кансэнсус, моцны кансэнсус. Па-першае, гэта падтрымка Пуціна, па-другое, моцны сілавы апарат. Але нават зараз, прайшло 5 гадоў, людзі кажуць, што калі б сітуацыя паўтарылася, дзейнічалі б таксама альбо больш актыўна, больш за 90%. Яшчэ раз падкрэслю, это прапратэсная частка беларускага грамадства, калі заўгодна, ядро. І зноў жа вось, скажем, адказ на тое пытанне, якое часцяком узнікае у грамадскай свядомасці: была параза ці не была параза? Людзі схільны ўсё ж таки лічыць, што канчатковай паразы няма. Альбо не згодны цалкам, альбо хутчэй не згодны з тым, што пратэст зліўся, умоўна кажучы. Другая частка — это рэпрэсіі. З справаздач праваабаронцаў мы ведаем, што рэпрэсіі працягваюцца. Але таксама мы ведаем, што маштаб рэпрэсій зараз, улады прыкладаюць неймаверныя намаганні, каб скрыць гэты маштаб. Але па пытаннях бачна, што маштаб расце, рэпрэсіі не спыняюцца. Прынамсі, вось за 2 гады колькасць людзей, да якіх дайшлі тыя ці іншыя рэпрэсіі, яна павялічылася. Калі у 23-м годзе палавіна апытаных сказалі, што нас гэта не закранала, не дайшло, то зараз толькі траціна фактычна так кажа. Рэпрэсіі ідуць і шырацца. Гэта асабістыя рэпрэсіі, але яны ж закранаюць не толькі кожнага з нас асабіста. Так, яны прыходзяць да нас у сем'і, у працоўныя калектывы, да сяброў. І колькасць тых, да каго не дайшлі рэпрэсіі вось так праз кагосьці, яна таксама скарацілася. Зараз фактычна толькі, ну, там пад 90% кажуць, што прыйшлі у дом, у сям'ю, да сяброў. Апошні блок пра суб'ектаў, пра таго, каго мы ведаем, каго беларусы ведаюць, каму давяраюць. Фактычна таксама тут кансэнсус і іерархія выбараў, яна не змяняецца вельмі даўно. На першым месцы Святлана Ціханоўская, другое месца — Павел Латушка. Ну, далей Сергея Ціханоўскага ведаюць вельмі шмат, але даверу яшчэ вялікага няма. Далей Франак Вячорка, Зянон Пазняк. Ну, спадар Зянон, шчыра кажучы, за апошнія гады давер страціў вельмі моцна, да, таму што раней былі высокія паказнікі і веды, і даверу. Зараз мы бачым, што давер фактычна вельмі знізіўся. Калі дазволіце, я не буду пералічваць усіх, да, таму што палітычных суб'ектаў у нас даволі шмат. Я думаю, это можна будзе паглядзець, каму цікава, і ў прэзентацыі. Палітычныя групы, ну, не толькі палітыкі, а вось як бы аб'яднанне, тут таксама без вялікіх перамен. Гэта сакавіцкія дадзеныя, ўсё тое, што раней это былі ліпеньскія. Топ-3: офіс Святланы Ціханоўскай, полк Кастуся Каліноўскага, Каардынацыйная рада і грамадскія ініцыятывы. Ну, зноў жа трэба разумець, што это сакавіцкія дадзеныя, да? Полк Кастуся Каліноўскага, Вясна, кіберпартызаны. Полк Каліноўскага, «Вясна», Байсол, Белпол і гэтак далей. Всё. Дзякуй за ўвагу. Дзякуй вялікі, спадар Геннадзь. На самой справе вы, паважанае спадарства, таксама можаце зайсці ў прыкладанне свае. Там ёсць старонка канферэнцыі, і на гэтай старонцы вы можаце знайсці усе дакументы гэтай канферэнцыі. Вы таксама можаце з імі там азнаёміцца, спампаваць і гэтак далей. Мы будзем туды таксама ўсё дадаваць паступова. А зараз мы працягваем нашу канферэнцыю. У нас наступная панель, якая завецца «Не спрынт, а марафон. Пошук новых сэнсаў і стратэгій». То бок цяпер мы не проста глядзім назад, а глядзім наперад. І хутчэй у нас тут будуць палітычныя актары. Я хацеў бы запрасіць удзельнікаў: намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення Пал Палыч Латушка, калі ласка. Галоўны дарадца Святланы Ціханоўскай Франак Вячорка. Прадстаўніца па сацыяльнай палітыцы аб'яднанага пераходнага кабінета Вольга Зазулінская. Спікер Каардынацыйнай рады Арцём Брухан. Віцэ-спікерка Каардынацыйнай рады Елізавета Пракопчык. А таксама дарадца Святланы Ціханоўскай па пытаннях еўрапейскага выбару і кандыдат у прэзідэнты 2006 года Александр Мілінкевіч. А мадэруе гэтую панель Марына Ментусава, журналістка, сацыяльная прадпрымальніца і вядучая. Калі ласка, перадаю слова. Мікрафон ужо у Марыны ляжыць там на месцы. Так, чутна. Вітаю ўсіх, дзень добры. Ну што, праходзьце, праходзьце, калі ласка. Ці чутна добра? Добра, дзякуй. Ну што, сябры, вітаю ўсіх на нашай панелі «Не спрынт, а марафон. Пошук новых сэнсаў і стратэгій». 5 гадоў таму беларускае грамадства ўстала за свае правы, каб змагацца за сваю будучыню. І сёння час гаварыць шчыра. Не пра сімвалы, не пра піар, не пра гучныя словы, а пра тое, што сапраўды ў нас атрымалася, а што не. І што нам трэба рабіць інакш. У нас толькі 60 хвілін, таму моя просьба да удзельнікаў: кароткія дакладныя адказы, максимум 60, максимум одна хвіліна на чалавека. Я буду сачыць за часам, у мяне ёсць тут хвіліннік, таму гадзіннік, таму мы пачынаем вельмі хутка. Мы пачнем для пачатку адно агульнае пытанне для ўсіх удзельнікаў. Назавіце адну рэч, якой вы сапраўды ганарыцеся за гэтыя 5 год, і растлумачце, чаму менавіта гэта для вас важна. Кожнаму одна хвіліна. Пачнем з Пал Палыча. Ну, конечно, буду казаць пра працу нашай каманды. Я буду казаць пра тое, што гэта гістарычна ўпершыню за ўсе 31 год праўлення Лукашэнкі, калі мы абсалютна рэальна знаходзімся блізка да прыцягнення яго да крымінальнай адказнасці за злачынствы супраць беларускага народа. Упершыню ў гісторыі, дзякуючы ўраду Літвы, тут прысутнічае амбасадар Літвы, я ўдзячны ураду гэтай краіны, справа «Беларуская сітуацыя» у сувязі са здзяйсненнем злачынстваў супраць беларускага народа, злачынстваў супраць чалавечнасці знаходіцца ў парадку дня офіса пракурора Міжнароднага крымінальнага суда. Я вельмі хацеў бы, каб да гэтага падыходу Літвы далучыліся як мага больш краін. Мы не можам падзяляць ахвяры ў розных краінах. Калі тыя беларусы, якія пражываюць у Літве, будуць мець права на справядлівасць, а ў іншых краінах, якія не падтрымаюць гэты зварот, фактычна яны гэтага будуць пазбаўлены. Дзякуй, Франак. Тое, што ўпершыню ў Еўразвязе на высокім узроўні пачалі гаварыць пра сяброўства Беларусі ў Еўразвязе ў будучыні. Раней гэтага не было, ніхто і паверыць не мог, што, в прынцыпе, такія размовы магчымыя. А цяпер, гледзячы на Малдову, на Украіну, на ўвесь геапалітычны зрух, вось гэтая еўрапейская перспектыва, яна становіцца ўсё больш і больш рэальнай. І ў выпадку, калі адкрываецца вакно магчымасцяў, мы ўжо можам схапіць заяву, твіт, рэзалюцыю, сказаць: «А вы абяцалі», і потым рухацца наперад. Дзякуй, Вольга. Я буду казаць пра наша асноўнае дасягненне. Я ганаруся беларусамі, кожнай і кожным, за тое, што вы у 20-м годзе паказалі ўсяму свету, хто мы ёсць. І за што мы змагаемся. І я ганаруся вамі, што вы да сёння гэта робіце. Берыце гэты рэсурс, я не ведаю адкуль, але вы гэта робіце. Дзякуй. Дзякуй, Арцём. Як спікер Каардынацыйнай рады скажу коротко: выбары ў Каардынацыйную раду. Сапраўды мы зрабілі прадстаўнічы інстытут і вярнулі беларусам магчымасць выбіраць, нармальныя дэмакратычныя выбары. Да, не так шмат людзей прыняло ўдзел, але людзі маюць цяпер палітычнае прадстаўніцтва, дарэчы, пра якое вельмі шмат казалі на первай панелі. Дзякуй, Елизавета. Я не ведаю, чаму гэтага яшчэ ніхто не сказаў, але я ганаруся з сабой. Я ганаруся сваімі паплечнікамі, падробнікамі па маёй крымінальнай справе, таму што мы з'ехалі як бы без грошаў, мы паставілі на ногі сабе, мы паставілі на ногі іншых людзей і працягваем дапамагаць беларусам, беларускай моладзі ўнутры. Дзякуй. Александр. Я скажу вельмі проста. Для мяне галоўны герой і ў 20-м годзе, і гэтыя 5 гадоў гэта былі беларусы. Усе беларусы, якія перамаглі страх. Усе беларусы, якія выйшлі за тое, каб адстаяць сваю годнасць. Я быў такі шчаслівы, калі не было ніводнага плакаціка «Хочу большай зарплаты, не хапае», хаця многім не хапае. Але гаварылі пра тое, што мы хочам жыць прыстойна. Мы хочам, каб была праўда, каб была справядлівасць. І беларусы перамаглі свой страх з аднаго боку, а з іншага боку мы ўсе сталі ўжо не народам толькі, а мы сталі нацыяй. Вот это адраджэнне нацыі, это ж на векі вечныя будзе. Не будзе так, што нацыя раптам знікне, яна ўжо ёсць. Я віншую всех нас з гэтай падзеяй. Дзякуй, Александр. Цяпер блок індывідуальных пытанняў. Адно пытанне аднаму спікеру па адной хвіліне на адказ. Крыху больш жорстка, але ж ну так, паступова. Павел, вы падтрымліваеце стратэгію максімальнага міжнароднага ціску, але ж таксама прапаноўваеце зараз перамовы з рэжымам, такі круглы стол. Як гэтыя дзве стратэгіі сумяшчальныя? Адна хвіліна. Ну, у них магчыма адказаць за одну хвіліну з павагаю. Што зрабіць? Ну, давайте так, уявім сабе круглы стол, і на гэтым круглым стале што знаходіцца? 14 пакетаў санкцый, гэта одна скрыня, 14 скрыняў. На чарговая скрыня 18 пакетаў санкцый супраць Расіі, у іх маленькія 18, дзе таксама ёсць Беларусь. Там знаходіцца скрыня «Ізаляцыя Лукашэнкі». Там знаходіцца скрыня 700 хаўруснікаў Лукашенко под персанальнымі санкцыямі. Там знаходіцца, магчыма, асобная скрыня для Лукашэнкі Александра, для Лукашэнкі Виктора, для Дмитрия, для Миколая. Гэта ўсё наша сіла. І калі мы кажам, калі можа адбыцца дыялог, калі мы маем гэты інструмент ціску. Нас за гэта вельмі б'юць і крытыкуюць тыя, хто супраць нас дзейнічае, а не супраць Лукашэнкі. Але менавіта і гэта з'яўляецца адзіным аргументам дзеля таго, каб тэарэтычна адбыўся круглы стол. Лукашенко, магчыма, не будзе за круглым столом. Я ў гэта не веру. 10 Але ён секунд. павінен памятаць, дзе знаходіцца Садам Хусейн, дзе знаходіцца Кадафі, дзе знаходіцца Асад, яго сябры, што Мадура учора Мін'юст ЗША, дзякуй ЗША, 50 мільёнаў за затрыманне Мадуры, што адбылося з Іранам, што Пуціну паставілі умовы, і Пуцін ляціць на Аляску. Вось зараз открываецца маленькае геапалітычнае вакно магчымасцяў для Беларусі. Наша Дзякую. шанец ёсць стосоткавы, не, але гэта ёсць шанец, трэба з яго скарыстаць. Дзякуй. Спадар Франак, вы шмат ставілі на санкцыі, міжнародны ціск і непрызнанне Лукашэнкі ўвогуле. Але ён застаецца. Ці лічыце вы гэта стратэгічнай памылкай? Што б вы прапанавалі цяпер? Ну а што, альтэрнатыва была прызнаць Лукашэнку, пахваліць, малайчына, саджаеш палітвязняў? То бок тут трэба рэакцыя, тут ёсць палітычны аспект, ёсць маральны аспект, ёсць прагматычны, што дзякуючы санкцыям можна прымусіць рэжым мяняць свае паводзіны. Санкцыі — гэта інструмент, ён стварае матывацыю для злачынцы памяняць свае паводзіны. Перавыхаваць Лукашэнку цяжка, паўплываць на ягоныя матыватары мы можам. Ён разумее зараз, што у цяперашняй сітуацыі, калі мяняецца геапалітычны кантэкст, калі можа быць перамір'е па Ўкраіне, зноў з'явіцца пытанне па Беларусі, і калі ён зараз не будзе шукаць выхаду, не будзе вызваляць палітвязняў, не будзе ісці на саступкі. То яго чакае вельмі жорсткі лёс. Ён думае толькі пра сваю ўладу, безумоўна, і трэба паказаць, што ягоная ўлада, яна будзе на валаску вісець, калі ты не зменіш свае паводзіны. І таму санкцыі проста неабходныя. Гэта інструмент, які мы маем разам з заходнімі партнёрамі і які мы павінны максімальна эфектыўна выкарыстоўваць. І Лукашэнка гэтага інструменту баіцца, і таму ён пачаў вызваляць людзей, таму што ён ведае, што калі ён не будзе это рабіць, санкцыі будуць большыя, калі ён будзе это рабіць, он можа дабіцца зняцця гэтых санкцыяў. Час, дзякуй. Вольга. Чыя сацыяльная палітыка зараз у фокусе вашай працы? Беларусаў унутры краіне ці ў вымушанай міграцыі? І такое пытанне. Ці не адарваліся вы ад Беларусі настолькі, што ўжо не ведаеце, як жывуць людзі ў Баранавічах ці ў Полацку? Калі мы кажам сёння пра сацыяльную палітыку, то мы павінны быць шчырымі. Мы з вами пачынаем толькі будаваць бренд сацыяльнай палітыцы ў дэмакратычным руху. Яе не было. Гэта вельмі цяжкая праца, яна небачная, у яе няма хуткіх вынікаў, не будзе. Але яна вельмі патрэбна сёння беларусам, адначасова і тым, якія з'ехалі. І мы бачым шмат пытанняў, якіх перад намі стаіць, і для тых беларусаў, якія застаюцца ў краіне. Таму я не магу падзяляць беларусаў. Разумееце, яны і тыя беларусы, у нас няма іншых. Гэта людзі, якім трэба наша абарона і наша дапамога. І, можа, людзям, якія ў краіне, яшчэ цяжэй, разумееце, яны ўсе жывуць у агульнай турме. Гэта адна агульная турма. І калі казаць, ці не страцілі мы гэта адчуванне, што клапоціць беларусаў, да? Я прыйшла ў палітыку з гуманітарнага сектара. Я працавала з людзьмі больш за 4 гады. Таму гарызантальныя сувязі, дваравыя ініцыятывы добра працуюць, і мы добра здымаем гэты стрэс. Я не Дзякуй. кажу, што мы ведаем всё. Дзякуй. Арцём, пытанне. Калі ласка, калі ласка. Арцём, пытанне пра раскол эліт Шродынгера, пра якое і вы шмат казалі, і шмат хто кажа зараз. Але дзе ён, дзе гэты раскол? Ці ёсць у вас стратэгія працы з унутранымі элітамі сістэмы? І ці верыце вы, што гэта ўвогуле магчыма? Па-першае, веру. Бо мы нават тут і ў гэтай панелі, напрыклад, сядзяць прадстаўнікі і ў першым раду, якія вынікам гэтага раскола, не такім вялікім, як бы нам хацелася, але ён ёсць. Па-другое, раскол эліт гэта не тое, што адбываецца вось так, можна сказаць, мы скажам, што будзе раскол эліт, і ён адбыўся. Стварэнне палітычнай альтэрнатывы, стварэнне палітычных інстытутаў — гэта тое, што спрыяе расколу эліт. Ім павінна будзе кудысьці далучацца, расколвацца да чагосьці, не проста так у нікуды, а да чагосьці. Вось тое, чым мы займаемся, выбудоўваннем гэтай палітычнай альтэрнатывы, гэта тая самая праца на раскол эліт. А лінія расколу, яна бачна, гэта відавочна: прарасійскія эліты і тыя, хто гатовы яшчэ стаяць за незалежнасць. Вот з імі можна будзе дамовіцца, і яны бачаць, што для нас незалежнасць — галоўная каштоўнасць. І вось гэта тое, пра што можна казаць, тое, што нас можна уз'яднаць, а лінію расколу бачна, трэба на нее працаваць. Дзякуй. Лізавета, вы прадстаўляеце новае пакаленне палітыкаў. У чым ваша палітычная мова, падыходы, мэты адрозніваюцца ад старой апазіцыі? І ці ёсць у вас свая стратэгія, ці вы толькі працягваеце ўжо існуючую? Ну, па-першае, я звычайна не называю сябе палітыкам, а палітычнай актывісткай, таму што я тут за ўладу, калі шчыра, не змагаюся, і яна мяне мала цікавіць. Мая палітычная мова хутчэй звязана з пэўнай ступені адкрытасцю, з пастаноўкай пад сумнеў любых аўтарытэтаў, з адкрытасцю, смеласцю і з не занадта сур'ёзным стаўленнем да самой сабе. І мае падыходы будуюцца на тым жа. Што як бы калі я працую ў Моладзевым наступе ці ў любой іншай арганізацыі, я роўна такая ж, як я ёсць тут і зараз. Я магу быць узрыўной, я магу задаваць непрыемныя пытанні, але ўсё роўна як бы гэта ўсё робіцца для таго, каб працаваць далей. Вось наконт стратэгіі цікавае пытанне, дарэчы, таму што я б хацела пачуць адказ, як стратэгію разумеюць усе тыя, хто тут сядзяць, як бы літаральна дэфініцыю слова. Таму што мне падаецца, што стратэгія дэмакратычных сілаў мусіць быць усё ж такі такой як бы вайсковай стратэгіяй у пэўным сэнсе. Вось Святлана і учора, і сёння казала пра капітуляцыю, так, гэта таксама такая вайсковая тэрміналогія. 10 секунд. Нам трэба, каб былі людзі, якія вось валодаюць інструментарыем. Зараз, ну, амаль усе дэмакратычныя сілы адзінае, пра што кажуць, гэта пра інструментарый. Але як бы няма чалавека, арганізацыі, людзей, каго заўгодна, хто бачыць карціну агулам, хто разумее, гэты інструментарый прыводзіць нас да перамогі ці мы прайграваем вайну. Лізавета, час. Дзякуй вялікі. Калі ласка. Александр, вы выступаеце за еўрапейскі курс Беларусі, але што гэта адзначае практычна ў 2025 годзе? Што нам рабіць зараз, каб супрацьстаяць руссупрацоўніцтву, расійскай прапагандзе на штодзённым узроўні ў школах, у медыа, на тэлебачанні? Я называю стараться Светланы Тихановской по европейскому выбору, по реализации европейского выбора. Я вам шчыра скажу, что сёння у нас уже и выбора няма. Калі перад выбарамі 20-го года у нас была такая дыскусія, вы ж памятаеце, а што, калі Беларусь зробіцца такой Швейцарыяй, што яна будзе сябраваць і з тымі, і з гэтымі? Тыпова беларуская пазіцыя, мне она блізкая. Але сёння без шансаў. Чым бліжэй мы да Расіі, тым бліжэй мы да таго, каб канчаткова стаць калоніяй Кремля, а з часам стаць акраінай імперыі кітайскай. Таму нам дарога да Еўропы — это адзіны шанец быць, існаваць Беларусі і народу. Я лічу, што многа трэба рабіць, але мы мусім глядзець, як украінцы адстаиваюць сваю самастойнасць. Украінцы абаранілі Кіеў не таму, што ў іх было много ракет, там, пушек и так далее, армат. Украинцы выиграли тому, что был украинский дух. Нам трэба ўмацоўваць самасвядомасць, веданне гісторыі. Нам трэба дух беларускі ўмацоўваць. 10 секунд. І разумець, што у Беларусі неправда, што там ніхто не чакае на Беларусь, як часта прапаганда кажа. Конечно, і Літву не чакалі, і Польшу, але яны зрабілі ўсё, каб там быць. І нам трэба не ісці ў Еўропу, не выбіраць Еўропу, нам трэба вяртацца на радзіму. А Еўропа — наша радзіма. Дзякуй, Александр. Дзякуй усім спікерам. Зараз зробім кароткі бліц. На адказ 20 хвілін, кароткі адказ без удакладнення. Всё. Дзякуй. 20 секунд. Адказ да 20 секунд, хутка, без тлумачэнняў. Першае пытанне да Александра. Але ж пытанне адно для ўсіх па чарзе. Лепшая ідэя або праект дэмакратычных сіл за гэтыя 5 гадоў гэта? Я не буду арыгінальным, я скажу, што мноства цікавых ініцыятываў, мноства цікавых Адзін. справаў зроблена. А Абярыце адзін адзін. для мяне адназначна — это міжнародная палітыка беларускай супольнасці. Дзякуй. Без А тлумачэння. я хотел похвалить Светлану Тихановскую, и не дали. Не даюць, не даюць. Жорсткія мадэратары. Дзякуй, Александр. Елизавета. Марафон салідарнасці. Супер, дзякуй. Артём. Каардынацыйная рада. Дзякуй, Вольга. Міжнародны гуманітарны фонд. Супер. Пранак. Ужо все сказалі, як я хацеў сказаць. Пал Палыч раіць народнае антыкрызіснае ўпраўленне, падпісваюся. Я думаю, што стратдыялогі маюць вялікае значэнне. Я думаю, што пашпарт Адно, адно. Два. Не. Дзякуй, Франак. Пал Палыч. Ну, мне таксама не адно. Гэта пытанне салідарнасці, гэта Байсол, гэта марафон, гэта полк Дзякуй. Каліноўскага, гэта Голас, Лібер, і гэта тое, што людзі выйшлі на пратэсты супраць вайны. Тут Супер. немагчыма адну назваць. Дзякуй вялікі. Дзякуй, што паспрабавалі. І дзякуй тым, у каго атрымалася. Наступнае пытанне да бліцу. Найбольшы фэйл, найбольшая прамашка ў дэмакратычных сілах за гэтыя 5 год. І што вы з гэтага зразумелі? Коротко. Пал Палыч, пачніце. Я не хочу называть фейл, усе ініцыятывы былі важныя, усе працавалі, і гэта памылкі магчымы, мы не дзяржава. З іншага боку, тое, што было на першай панелі сказана, мяне шакуе тое, што тыя адзінкі, якія прадстаўляюць 1, 2, 3, 4, 5%, яны галасней, чым тыя, якая большасць. Вось, а чаму? Таму што яны не баяцца, што іх пакарае рэжым. Яны крытыкуюць нас, атакуюць нас, бо яны ведаюць, што рэжым іх будзе падтрымліваць. А тыя, хто за нас, баяцца падтрымаць, бо іх за гэта пакараюць. Давайте Дзякуй. голасна падтрымліваць тых, хто змагаецца. Дзякуй. Франак. Я думаю, што да, ў цэлым фэйл, які мы не пралічылі, не падрыхтаваліся, гэта вайна і ўсё, што вакол яго, і тое, што мы былі не гатовыя хутка рэагаваць. Але сітуацыю выратавалі некалькі добрых рэчаў. Гэта полк Каліноўскага і гэта Гаюн. І кіберпартызаны. Полк, Дзякуй, Франак. Гаюн, кіберпартызаны. І рэйкавыя партызаны, і кіберпартызаны, Полк і Гаюн — чатыры рэчы, якія выратавалі нашу Дзякуй, Франа. рэпутацыю пасля вайны. Пытанне пра фэйл, вайна і непадрыхтоўка. Дзякуй, Вольга. Ну, я больш, я не ведаю, як да этого адносіцца, я больш аднашуся як да досведу. То бок у мяне няма там нейкіх дрэнных рэчэй. Это досвед наш. Вось чый досвед быў самы фэйлавы? Я не буду адказваць на гэта пытанне. Маеце права. Арцём. Я б не называў фэйлам, але яўка на выбары ў Каардынацыйную раду, я б хацеў, каб яна была большай. Дзякуй. Елизавета. Рэакцыя на паход Прыгожына, потому что гэта была такая суета безумная, что, ну, і незразумела, што мы ўвогуле маглі зрабіць, але ўсе нешта вельмі старанна рабілі. Вось. І выйшлі за ДКБ нарэшце. Дзякуй, Елизавета. Александр. Я вельмі ганаруся беларусамі, я ганаруся, што я беларус. Але я хочу сказаць, што ёсць у беларусаў рыса, якая мне катэгарычна не падабаецца. Беларусы вельмі кепска умеюць цешыцца дасягненнем іншых. Вот эта зайздрасць, гэты бруд, гэта жаданне мачыць. Это ж Путін мочыць, а мы ж не можем это рабіць. Просто хай будзе сорамна тым, хто змагаюцца не за ідэю, а супраць канкрэтных людзей, якія, дарэчы, часта робяць вельмі много. Дзякуй, спадар Александр. Апладысменты. Адно глобальнае пытанне да ўсіх спікераў. Якой важнай ініцыятывы цяпер вам не хапае? Што б вы прапанавалі? Кожнаму да адной хвіліны. Павел Павлович. Ну, тут Лукашенко прапанаваў, я буду зажигаць, і няхай у яго падгарае. Дзякуй. Моцнай сеткі інфармацыйных каналаў, потому что ёсць незалежныя медыі, але няма моцных інфармацыйных інструментаў працы ўнутры краіны. Дзякуй, Вольга. Сацыяльнага фонда падтрымкі уразлівых групаў і беларусаў, якія апынуліся ў эміграцыі ў цяжкім становішчы. Дзякуй. Арцём. Я думаю, стварэнне новых ініцыятыў, надбудова — гэта не самая лепшая думка. Я ўсё ж бы стаю на думке: тое, што ўжо створана, узмацняць, максімальна ўзмацняць. Вось над гэты рэсурс накіраваць. Дзякуй, Елизавета. Нам вельмі моцна не хапае менавіта сяброўскіх арганізацый. Не арганізацыі, якія як бы сервісныя, дзе людзі працуюць дзеля нейкай, не ведаю, выпрацоўкі палітыкі, дзеля падтрымкі кагосьці. Нам вельмі не хапае хоць нейкага аб'яднання не проста дзеля вырашэння праблемы, а на як бы агулам на нейкіх прынцыпах. То бок гэта не мусіць быць агульны беларускі рух, гэта, ну, не ведаю, просто нейкая там палітычная арганізацыя, нейкая дыяспаральная арганізацыя, як бы нармальная, тому что часта гэта просто некалькі людзей, якія па сутнасці нічым не звязаныя. І няма нічога дрэннага ў тым, што арганізацыі як бы там неяк канкуруюць адна з адной. Так арганізацыі, так іх дзейнасць становіцца лепш. І ўспрымаць крытыку таксама вельмі важна. І вось гэтага як бы і вот для гэтага патрэбны як бы іншыя арганізацыі і іншыя людзі, каб нам самім рабіцца лепш. Дзякуй, Елизавета. Александр. Я думаю, што лепш сказаць не пра тое, якія ініцыятывы мусяць паўстаць, гэта вырашаецца знізу, а не камандамі зверху. Але я скажу пра тое, якой дзейнасці мне не хапае, я думаю, всем нам. Справа ў тым, што нечакана можа здарыцца так, што нам трэба будзе браць уладу ў Беларусі. Адзін мой сябра стары казаў, што уявіце сабе самае страшнае: заўтра мы перамаглі. І мы павінны быць падрыхтаваныя да гэтага моманту. Ён суперважны. І нам не хапае дыскусій, а які будзе сцэнар, што мы робім першае, што другое. Адразу ўсе рэформы мы не асілім. Ёсць па эканоміцы рэформы падрыхтаваныя, ёсць канстытуцыя новая. А нам трэба якія крокі. А вот што мы будзем рабіць з сілавымі структурамі? Ну, можа, это самае важнае на пачатку. Ёсць прыклад Саакашвілі, найлепшага рэфарматара, я лічу, на постсавецкай прасторы. Есть досвед літоўцаў, эстонцаў, палякаў. І мы можам з імі разам прарабіць некалькі сцэнароў, што мы будзем рабіць, калі пасля Лукашэнкі, а это можа наступіць кожны дзень. Без такога мы наробім столькі памылак, нарубім, да яшчэ перасварымся. А Пуцін будзе змагацца за Беларусь не менш, чым за Украіну, Таму што калі не будзе ў яго ў рускім мире Беларусі, то конец рускаму миру канчатковы. І вось уявіце сабе, як важна мець планы дзеянняў. Дзякуй, Александр. Так, у нас есть час. Але ж адзін адказ, і З вялікай павагай, вельмі слушная заўвага, але ўжо ёсць план, распісаны па днях, па дзеяннях, па кроках, абсалютна па розных сферах. Нават план замены чыноўнікаў. Дзякуй. Калі ласка. Паўхвілінкі. Так, ну просто, падаецца, такі праект ужо існуе, і гэтым жа займаецца Анатоль Лебедька. Я просто як бы не, ён не толькі канстытуцыю, яго там есть некалькі законапраектаў розных. Я так разумею, што яны распрацоўваюцца разам як бы з міжнароднымі партнёрамі. Окей. Можа, патрэбна, каб усе зразумелі, што гэта ёсць, дзе гэта ляжыць, на якім сайце і ўсё астатняе. Заключны раунд ад мяне, і мы перайдзем да пытанняў з залу. Назавіце адну рэч, якую вы дакладна зменіце ў сваю працу на бліжэйшыя 6 месяцаў. На адказ адна хвіліна. Пал Палыч, пачнем з вас. Ну, я мог бы паабяцаць, што я не буду прыходзіць на працу ў нядзелю. Сапраўды, але я не змагу. Я не зменю нічога. А гэтыя 5 год пралецелі як адзін дзень, і я буду, я ж чую нават ад каманды Ад ўжо дачкі, так, ужо такі Не, ад дачкі. Вось я буду змагацца і працаваць далей і мэтанакіравана. Я ведаю, да якой мэты я іду, і сапраўды Лукашэнка няхай гэта ведае. Мы пакараем яго, ён будзе несці адказнасць за тое, што ён забіваў, збівае і катуе беларусаў. Дзякуй. Франак. Бяспека каманды, бяспека партнёраў, бяспека нас саміх, каб ніякія гэбісты, лукашысты не падабраліся. А што зменіце ў гэтым кірунку? Што вы зменіце на наступныя 6 месяцаў? Вам план бяспекі расказаць, ці што? Усе магчымыя захады бяспекі. Дзякуй. Вольга. Сыйду з пасады кіраўніцы фонда «Краіна для жыцця». Падрыхтую чалавека, які зойме гэтую пасаду і будзе вельмі слушна рабіць сваю працу. Дзякуй, Вольга. Арцём. Націскайце і пачакайце. Так, не працуе, возьм. Не ведаю, як праз 6, але, магчыма, праз 8 месяцаў зменіцца склад каардынацыйнай рады праз новыя выбары. Дзякуй. Лізавета. Я зараз у працэсе сыходу з усіх сваіх некамерцыйных працаў. Таму будзе як бы круто, будзе шмат часу. Плюс я поступила ў ЕГУ на факультэт права. Буду вучыцца дыстанцыйна. Плюс я зараз буду яшчэ як бы на курсах атрымліваць таксама сваю нейкую камерцыйную прафесію, таму што, калі шчыра, як бы сумяшчаць столькі некамерцыйнай дзейнасці, калі як бы столькі людзей, як бы гэта па сутнасці адны і тыя ж людзі. Таму так, трэба трошкі расслабіць мозг. Ну і таму я буду яшчэ больш уцягнутая ў працу каардынацыйнай рады, таму што часу мне стане значна больш. Дзякуй, Лізавета. Александр. Я думаю, што і мне, і нам усім трэба пазбаўляцца стэрэатыпаў, традыцыйнага мыслення, таму што мы жылі ў свеце 80 гадоў пасля вайны, калі дэмакраты ліберальныя перамагалі дыктатуры, і это был такі тренд железны. Зараз, бачыце, дыктатуры на чале з Кітаем могуць і перамагаць дэмакраты, і ўвогуле небяспечныя тэндэнцыі ёсць. І мы ў гэтым глобальным свеце мусім знайсці сваё месца, сваю незалежнасць. І таму трэба вучыцца быць гнуткім, і трэба увогуле увесь час вучыцца усім, і старэйшым, маладзейшым, толькі тады мы выйграем. Дзякуй, Александр. На гэтым мои пытанні скончыліся. Мы будзем зараз працаваць з залам. Калі у вас ёсць пытанне, калі ласка, прадстаўляйцеся, коротко фармулюйце пытанне, каб у нас быў час пачуць некалькі галасоў. Наколькі я разумею, у нас ёсць час на 3-4 пытанні зараз, так? Ну, дзякуй. Хто пачне? Калі ласка. Калі у нас ёсць волонтер. Так, дзякуй. Коротко прадстаўцеся і коротко фармулюйце пытанне. Спасибо, меня зовут Илья Бичун. У меня больше вопрос к Пал Палычу Латушко. У меня как бы тоже был вопрос из плана, что будет, когда что-то поменяется. И Пал Палыч сказал, что такой план есть. Я, честно, с ним не ознакомлен. Я человек, который в эмиграции, который имеет к этому доступ. Я не знаю этого плана. Каким образом этот план могут узнать люди, которые живут в Беларуси, и важно ли это распространять такой план среди этих людей, потому что При любых выборах, даже вот как здесь, в Польше, когда сменяется власть, у других людей тоже есть свой план. И, например, некоторые люди отсылаются к тому, что режим Лукашенко, он понятен. 10 как бы, секунд. Он понятен, как это на протяжении многих лет, а что там в оппозиции, непонятно. То есть у них нет того плана и видения, что конкретно будет изменено. Как вы считаете, нужно ли это все распространять для тех людей, которые живут в Беларуси, и каким образом? Спасибо. Дзякуй. Павел Павлович. Да, я согласен с вами. Дело в том, что, когда мы проводили обсуждение и одобрение предварительно этого плана транзита, транзит — это с момента того, когда нет Лукашенко у власти, тогда наступает момент транзита, до первых демократических выборов, было принято общее решение, что этот план не будет иметь публичного характера, для того, чтобы не были предприняты контрдействия. Но я понимаю, что держать это в тайне, ну, практически бессмысленно, потому что люди должны, по крайней мере, понимать базовые алгоритмы, шаги, которые нужно предпринять будет на уровне демократических институтов, в целом демократических сил, гражданских инициатив, что мы ждем от наших международных партнеров, как мы будем реагировать на риски, которые возникнут, безусловно, со стороны Российской Федерации. Я думаю, что этот вопрос мы обсуждали уже в Объединенном переходном кабинете. Мы вернемся после конференции, и в ближайшее время, я думаю, что мы опубликуем определенные алгоритмы. Но действительно этот план готовили в том числе бывшие государственные чиновники, которые имеют достаточно большой опыт управления на достаточно высоких должностях. И они четко понимают, каким образом нужно будет выстроить систему управления страной в самый критический момент. Самый главный вызов, который существует сегодня, — это Российская Федерация. Дзякуй, Павел Павлович. Добрае пытанне, лічу, у нас сёння ад Ананімус. Як вы лічыце, ці будзем мы, з'ехаўшыя беларусы, патрэбны ў краіне, калі ўлада зменіцца? Бо яны ўжо зараз там, у Беларусі, а мы не. Ці прымуць нас? Хто жадае адказаць? Елизавета. Калі ўлада змяняецца, як бы ніхто не будзе пытацца, прымаюць нас ці не прымаюць. Як бы пэўным сэнсе, калі як бы кожны чалавек хоча зрабіць нейкі палезны ўклад у грамадства, ён яго проста робіць. Гэта рабілася да 20-го года. Людзі, якія хацелі рабіць гэты ўклад, яны яго рабілі. Я думаю, што грамадства не будзе супраць нас, таму што, ну, так здарылася, што мы пражылі пэўны час у эміграцыі. Таму што хутчэй за ўсё у кожнага беларуса, які зараз сядзіць у Беларусі, у яго ёсць некалькі сяброў, можа, гэта ягоныя родзічы, якія з'ехалі па тых жа прычынах, з якіх мы тут знаходзімся. Таму я думаю, што з гэтым не можа быць аніякіх праблемаў. Дзякуй, Елизавета. Можам пайсці далей. Дзякуй. Ці ёсць пытанні з залу, калі ласка? Прывітанне, мяне завуць Глеб, я прадстаўнік чыкагскай дыяспоры тут сёння. У мяне, Пал Палыч, пытанне для вас. Як вы ставіцеся да гэтага торга, які зараз адбываецца з боку Лукашэнкі, то есть як вы стаўліцеся ўвогуле да той сітуацыі, што будуць здымацца санкцыі на вызваленне палітвязняў, таму што зразумела, што Лукашенко не будзе вызваляць там вялікіх людзей без involvement, то есть уключэння Трампа адміністрацыі і зняццё санкцый з яго рэжыма? Дзякуй. Першае, што мы павінны прыз... Працуе? Так, што у нас беспрэцэдэнтны пакет санкцыйнага ціску на Лукашенко. Ніколі ў гісторыі гэтага рэжыма ён не меў такой маштаб і аб'ём ціску. І гэта сапраўды аргумент, які можа ляжаць на стале. Прымалі гэтыя санкцыі нашыя партнёры, якія паважаныя тут знаходзяцца ў гэтай зале. Мы можам адвакатаваць перад імі той ці іншы метад выкарыстання гэтага інструменту ціску. Што тычыцца Лукашэнкі, даверу у мяне асабіста, як у беларуса і у палітыка, няма абсалютна. Гэта той чалавек, які хлусіць, хлусіў заўсёды і ў аднабаковым парадку разрываў дамоўленасці папярэдняга характару, калі ўжо былі сітуацыі вызвалення палітзняволеных і зняццё санкцый. Таму мой падыход і просьба да амерыканскіх партнёраў, да еўрапейскіх партнёраў прыпыняць санкцыі і прыпыняць санкцыі толькі сапраўды за значныя крокі з боку Лукашэнкі. Значнымі крокамі я лічу гэта вызваленне соцень тысяч людзей і гэта, безумоўна, спыненне ўсіх рэпрэсій. Але, як казаў, мы знаходзімся ў маленькам, магчыма, знойдземся бліжэйшым часам у маленькім вакенцы геапалітычных магчымасцяў. Гэтай геапалітычнай магчымасці ствараюцца не намі. Нашым нацыянальным інтарэсам з'яўляецца увайсці ў гэтыя вакенцыі, абазначыць нашу пазіцыю. Я спадзяюся, што бліжэйшым часам будуць сустрэчы з прадстаўнікамі Дзярждэпартамента ЗША, з нашымі еўрапейскімі партнёрамі, дзе мы прапануем нашу канцэпцыю. Учора мы агучылі рашэнне аб'яднанага пераходнага кабінета па правядзенні круглага стола. Мы лічым гэты інструмент магчымым і рэальным як элемент нацыянальнага дыалога. Базуемся мы на тым, што ў 2021 годзе 700 тысяч беларусаў падтрымалі ідэю дыалога. З другого боку, мы разумеем, што гэты дыалог з Лукашэнкам немагчымы. Ён не прыйдзе і не сядзе за гэты стол. Ён магчымы толькі тады, калі наступіць транзіт. Але зноў жа такі ёсць гэтае але. Хтосьці з нас думаў, што Асад уцячэ з Сірыі. Хтосьці з нас думаў, што вось зараз рэальна сустрэча Пуціна і Трампа. Геапалітычная сітуацыя можа паўплываць нават праз не беспасрэдныя кантакты, не 10 асабіста секунд. з Лукашэнкам. Мы можам паўплываць на сітуацыю, калі гэты круглы стол умоўны стане рэальнасцю. Але там павінны быць галоўныя пытанні. Гэта рэпрэсіі, гэта палітзняволеныя, гэта дэмакратычныя змены, дэкрыміналізацыя жыцця, дэмакратычныя выбары і гэтак далей. Лукашэнка учора сказаў яшчэ, што я не пайду на наступныя выбары. Я яму не веру. Калі ён верыць, няхай ён зменіць канстытуцыю. У гэтай Павел Павлович, канстытуцыі час. напіша артыкул, што прэзідэнтам Рэспублікі Беларусь можа быць толькі чалавек, які не старэй за 70 гадоў. Усё з павагай да людзей сталага ўзросту. Мы зменім пазней канстытуцыю. Няхай ён зараз прыме гэтае і ўпіша ў канстытуцыю. Ну, тут хоць нейкая вера можа быць тады. Дзякую. Дзякуй. Будзем разам змяняць канстытуцыю. Паважаны зал, ці ёсць пытанне? У нас ёсць час на адно-два пытанні. Апошняе, калі ласка. Прадстаўцеся, калі ласка. Большое спасибо. Меня зовут Наталья Мюллер. Я представительница политического фонда имени Ханзайделя немецкого государства. Я хотела спросить, вот вы говорили очень много о санкциях, о политических как бы функциях давить на правительство Лукашенко. Мой вопрос: как такие фонды, партнеры, как раз зарубежные, как вот моя ассоциация, могут помогать белорусам, которые живут за рубежом, но также белорусам, которые живут в самой стране, достигать ваши цели? То есть мы очень открыто к этому стоим, политических фондов в Германии самих все шесть штук, и мне очень интересно услышать ваше мнение об этом. Спасибо. Дзякуй. У Я разумею, перапынку што вы да вас будзе чарга з Я людзей. да, Франаку перадам. Я разумею, што вы фонд, які прадстаўляе Павел Павлович, у нас правячую партыю, шмат да? удзельнікаў панелі, хто Ну, яшчэ не звярталіся агучваў да мяне думкі. па санкцыям. Да. Гэта быў зварот Па да Пал санкцыям. Павловича ці да ўсіх? Да ўсіх. Коротко. Вы прадстаўляеце правячую партыю, я так разумею, фонд. Вы представляете правящую партию в Германии, это фонд, я так понимаю, связан с правящей партией. У меня просьба к правящей партии. Пускай Германия поддержит обращение Литвы в Международный уголовный суд. Дзякуй. Ці ёсць у каго што адказаць яшчэ на пытанне, як вось такі фонд, фондацыя можа дапамагчы беларусам і ўнутры краіны, і за межамі? Ёсць шмат прыкладаў, калі партыйныя, палітычныя фундацыі працуюць з беларускімі дыяспорамі, з народнымі амбасадамі, з місіямі ў Празе. Хрысціна Шаянок працуе і з лібераламі, і з сацыял-дэмакратамі, нават з фондам Роза Люксембург, і арганізоўваюць івенты, якія аб'ядноўваюць беларускае грамадзянскую супольнасць, узмацняюць жаночае лідарства, падтрымліваюць незалежныя медыі. А народ не жаночае Мы перакладзем лідарства. далей. Любыя рэчы, якія ўмацоўваюць беларускую супольнасць, якія падтрымліваюць Беларусь на павестцы дня, якія ўздымаюць важнасць беларускага пытання, тлумачаць важнасць геапалітычную Беларусі ў рэгіёне, івенты публічныя, медыа праца, capacity building, трэнінгі, ўсё тое, што можна рабіць зараз у дыяспоры. І ў кожнай краіне, асабліва Швецыя выдатна працуе па беларускім пытанні. Нямецкія фонды, гэта і правячых партый, апазіцыйных, шмат гадоў падтрымліваюць беларускія палітычныя партыі. У Польшчы як бы няма такой традыцыі там партыйных фондаў, але ў тых краінах, дзе гэта ёсць, просьба навязваць кантакты з беларускімі супольнасцямі і ініцыятывамі за мяжой. Яны ведаюць, што рабіць. Дзякуй. Я как Артем Бурхан буду сейчас продавать свой проект. Нам очень нужен социальный фонд поддержки. Вот если вы нам в этом поможете или для себя рассмотрите вариант внести какие-то средства в Международный гуманитарный фонд, то мы будем очень благодарны. Дзякуй вялікі. Апошняе пытанне. Да, Елизавета, давай, 10 хвілін, 10 секунд. Я ўсім даю. Мне падаецца, что тое, что могла б зрабіць правячая партия, мне кажется, что то, что могла бы сделать правящая партия Германии, это как раз-таки посодействовать диалогу. Фонд, я понимаю, да, я понимаю. Но вы из... Ладно, неважно. В общем, все, что могла сделать Германия, она уже как бы делает, но могла бы еще посодействовать диалогу как раз-таки между теми, кто уехал, и теми, кто находится в Беларуси. И тогда, когда мы вернемся в Беларусь, у нас будет и социальный фонд наш, как бы государственный, да, у нас будет наказан Лукашенко, не знаю, и так далее. То есть вариантов много, просто не надо консервироваться в том состоянии, в котором мы сейчас находимся. Дзякуй, Елизавета. Апошняе пытанне залы. Калі ласка. Пачакайце, калі ласка, вось ужо мікрафон да вас ідзе. Меня зовут Турцевич Игорь, полк Калиновского. У меня просьба, не вопрос, а просьба. Пожалуйста, люди, которые имеют голос на публичных аренах, не забывайте про нас, про воеров полка Калиновского. На сегодняшний день мы связаны по рукам и ногам возможностью публичных выступлений в СМИ, в медиа, контрактами. Нам нельзя давать интервью, мы не можем говорить публично, мы не все показываем свои лица. Пожалуйста, не забывайте про эту инициативу, которая была организована 3 года назад. Погибло много людей, пострадало много людей. На сегодняшний день, если угодно, бренд полка Калиновского терпит бедствие. Украинских СМИ его не слышно. Белорусские СМИ его не упоминают. Давайте сделаем вместе так, чтобы это звучное название «Полк имени Костуся Калиновского» звучало не только с высоких трибун, но и в душах наших будущих детей, внуков и так дальше. Спасибо. Дзякую вам, калі ласка, апладысменты. Слушайте, я лічу, што апошняе пытанне, так как то бок гэта было не пытанне, давайте адбярэм пытанне апошняе. Ну, хай апошняе падабаецца. Да, я тоже лічу, таксама лічу, што гэта добрае пытанне ад ананимуса. Зараз на тэрыторыі Беларусі шмат прапаганды. Гэта адзначае, што шмат людзей знаходзяцца пад яе дзейнасцю. Як з гэтым вы плануеце змагацца? Гэта вельмі цяжка. Ці ў кагосьці ёсць ідэі? Так, Лізавета, пачнём з вас. Ну, па-першае, Артём. Па-першае, мы ўжо над гэтым працуем, сэнсу тым, што у кожнага з нас ёсць голас. Мы тут і палітыкі, і палітычныя актывісты, і незалежныя медыа, і вось гэтая канферэнцыя Новай Беларусі — гэта таксама змаганне з прапагандай рускага міру ў Беларусі. Таксама кожнага дня мы бачым блогеры, незалежныя медыа, перадачы, усе мы можам змагацца на гэтым фронце. Мне падаецца, тое, што мы тут за мяжой можам казаць і выкарыстоўваць гэты інструмент, гэта галоўнае, гэта камунікацыя з беларусамі праз тыя інструменты, якія ў нас ёсць. Просто трэба казаць, прамаваць мову і прамаваць беларускую спадчыну. Дзякуй, Франак. Давай, Лізавета, потым Франак. Дзякуй. У нас учора быў такі вельмі файны івент у Моладзевого блока, дзе мы ўзгадывалі, як жылося до 2020 года агулам. І мы як бы узгадалі шмат і узгадалі, што галоўным сэнсам усяго было якраз такі як бы выпрацоўка новых наратывах. Мы працавалі са студэнтамі, каб расказаць студэнтам, што тое, што адбываецца ў універсітэтах, так не мусіць быць. На гэта, канешне, шмат чаго накідвалася і гэтак далей. Але гэта была вельмі простая мова. Яна была, як бы, канешне, хацелось прадвігаць там, не ведаю, беларускую мову і агулам нацыянальныя ідэі, але, канешне, час ад часу прыходзілася размаўляць на расейскай. Дабаўляліся новыя тэмы і гэтак далей. Але як бы гэта быў наўпроставы дыялог. Зараз усё, што я чую, як бы гучыць як прапаганда з нашага боку таксама. То бок гэта нейкія кліше, якія пастаўленыя адно за адным, якія кажуцца ўжо шмат гадоў, і яны ўжо не могуць працаваць. Я вельмі прашу вас усіх перайсці на больш простую мову, асабліва калі мы кажам пра нейкую публічную камунікацыю з беларусамі ўнутры краіны. Дзякуй, Лізавета. Франак. Просто раз, два, раз, два, раз, два. Простая мова, ясныя пасылы, вось тое, што Сяргей Ціханоўскі выдатна ўмее рабіць. Я думаю, што зараз зменіцца гэты фон, і тыя людзі, якія дэпалітызаваліся ўнутры краіны, зараз вернуцца і абудзяцца, таму што, ну, Ціханоўскі умее гэта рабіць, умеў у 20-м, умее зараз. Другое — гэта медыаадукацыя, медыапісьменнасць. Людзі павінны разбірацца, дзе дэзінфармацыя, прапаганда. Гэта і фармальная, і нефармальная адукацыя ў цэлым. Любыя адукацыйныя ініцыятывы онлайн і офлайн і для супольнасці суперважныя. Трэцяе — гэта падтрымка журналістаў і медыяў, максімальная фінансавая, корфінансаванне для медыяў, тое, што ўжо робяць нашы замежныя партнёры. Еўразвяз асноўную цяжар нясе на сабе, Швецыя, Польшча, Белсат і праз ФСМ, Нарвегія зараз вылучыла вялікую падтрымку. Прынцыпе, кожная краіна, наш партнёр, зараз робіць упор на падтрымку медыяў. Чым больш будзе кантэнту, незалежнай інфармацыі, журналістыкі і блогераў, тым менш уплыў будзе расійскай прапаганды там. Ну і самім, конечно, усім, хто не баіцца альбо каму няма чаго губляць ужо, ісці ў тыктокі, ютубы, трэба гэта рабіць, тлумачыць, размаўляць, адказваць на пытанне. Я тут кепскі, вядома, прыклад, таму што самога няма часу это рабіць, але ты, у каго ёсць 5 хвілінак, вось дарогу гляджу, блогер тут сядзіць, Руселік. Вот просто кожны дзень ствараць кантэнт, бачыце, каментуйце, тлумачце. Вось гэтых тлумачэнняў вельмі часта людзям Беларусі не хапае. Дзякуй, Франак. Ну што, дзякую усім удзельнікам і удзельніцам гэтай панелі, дзякую гледачам і слухачам за ваш час. Я спадзяюся, што гэтая размова дапаможа нам ісці далей разам. Дзякуй. Дзякуй вялікі, паважанае спадарства, невялічкая абвестка. Зараз у нас абвяшчаецца перапынак на 10 хвілінаў, падчас якога адбудзецца прэс-падыход Святланы Ціханоўскай, адбудзецца проста тут, вось за той трыбунай. Там все паважаныя журналісты могуць задаць пытанне нашай прэзідэнтцы элект. А таксама праз 10 хвілін пасля гэтага перапынку тут пачнуцца дэбаты, пасля якіх ужо перад наступнай панеллю перапынка не будзе. Таму, калі ласка, карыстайцеся гэтай магчымасцю. Волі, калі момант магчымасці прыйдзе, яны будуць зноў на вуліцах. Тое, што Пуціну патрэбен Лукашэнка як вельмі такі надзейны і танны партнёр, у такіх умовах мы змаглі выстаяць, мы змаглі захаваць адзінства, мы змаглі пабудаваць вельмі моцныя палітычныя структуры і каардынавацца і з нашымі медыа, з праваабаронцамі, з не з НГО, так, сектарам. Ну, гэта дасягненне. І таму, як я ўжо казала, чаму наши заходнія партнёры дапамагаюць увогуле беларусам? Не таму, што ім так патрэбныя нашы палітычна зняволеныя ці ім патрэбныя беларусы. Яны жывуць у сваіх краінах і дбаюць перш за ўсё пра сябе, але яны бачаць, як беларусы самаарганізоўваюцца, як самаахвярна працягваюць барацьбу. Менавіта таму яны вкладваюцца ў нас, бо ў нас вераць. І таму тое, што беларусы не згубілі веру ў саміх сябе, гэта таксама вялікае дасягненне. А што вы думаеце пра круглы стол і перамовы з Лукашэнкам? Гэтая прапанова была распрацавана перш за ўсё камандай Пал Палыча, пакладзена на бумагу, але ж мы памятаем, што мы з 20-го года прапануем рэжыму нейкі дыялог. І адзіная праблема, што рэжым бачыць дыялог не так, як мы, бо для нас дыялог — гэта паміж людзьмі, паміж беларусам, паміж нацыяй і рэжымам, каб дамовіцца пра мірны транзіт улады, а для рэжыма гэта дыялог з замежнікамі мінуе беларусаў, то бок у іх формуле беларусаў няма. А для нас больш важна сістэмныя змены у Беларусі, незваротныя змены. І я думаю, што калі гэтая прапанова зараз для іх не актуальная, яна можа быць актуальнай праз месяц-два, праз паўгады. Наша задача, каб быць гатовымі да і дыялогу, і перамоваў, і круглага стола, бо гэта трошкі тры разныя накірункі. Дзякую. Святлана, зараз будзе саміт на Алясцы, Трамп і Пуцін. Скажыце, а што б вы самі хацелі, або што рэальна магла б атрымаць Беларусь, якая была б задача дэмакратычную сілу, каб штосьці атрымаць? Гэта тое, што адбываюцца перамовы, не значыць, што прыйдуць да нейкага кансэнсуса, але мы вельмі паважаем крокі прэзідэнта ЗША по гэтаму перамоўнаму працэсу. Наша задача, каб у гэтым перамоўным працэсе пра Беларусь не забылі, бо калі будзе, напрыклад, будзе падымацца пытанне зняцця санкцый з Расеі, каб з Беларусі не знялі гэтыя санкцыі, ну, таким цягнічком. Так, наша задача паказаць Беларусь як самастойную справу, а не там апендикс да Расеі, адстойваць свае права перш за ўсё, каб у гэтых перамовах Беларусь не абмінулі увагай і выціснулі з гэтага моманту перамоўнага як мага больш, хаця б у накірунку вызвалення палітвязняў. Мы пастаянна каардынуемся з нашымі амерыканскімі партнёрамі, даносім да іх нашыя меседжы, што нам патрэбна, і я не бачу ніякага апетыта на тое, каб рабіць нешта за нашымі спінамі. А якое вакно можа адкрыцца для Беларусі ў умовах гэтых перамоваў? Тое, што Лукашэнка захоча быць нейкім акторам у гэтых перамоваў, і для таго, каб, ну, павысіць сваю палітычную вагу, напрыклад, так, ён пойдзе на вызваленне палітвязняў ці на астаноўку рэпрэсій. Гэта тое, што мы патрабуем, то бок згодна з нашымі патрабаваннямі. У мяне пытанне на іншую тэму, наконт сюжэта АНТ, які нядаўна абмяркоўваўся. Скажыце, ці вы памятаеце, ці вас здымалі ў той кватэры, вы бачылі камеру, як з'явіўся канверт у той кватэры і ці вы правярялі потым, што ў ім, чаму не правярялі? З мэтаў бяспекі, прынамсі. Так, я ўжо адказвала на гэта пытанне, але адкажу яшчэ раз. Я не ведала, што ёсць скрытая камера у гэтага чалавека на кішэні. Мне больш за ўсё, больш яшчэ здаецца, што нават нейкі гук быў накладзены потым. Бо я, канешне, была ў вельмі там цяжкім стане на той момант, але я не памятаю, как гэты Паўлюшэнка пры мне казаў, што вось грошы, якія вы прасілі. Вось, ну, не памятаю увогуле. Але, канешне, тое, што паказана на відэо, мела месца. І я таксама адказвала, што калі я з'ехала, то я адклала гэты пакунак як нешта гідкае, не хацела да яго кранацца. І, ну, канешне, гэта была мой асабісты сорам. Чаму я не рассказывала? Бо мне здавалася, што ну як так, я вось замазалася ў гэта, не хацелася пра гэта распавядаць. Я думаю, што ўсе разумелі, што нешта такое было, бо калі б не было, я б сказала не. Вось, і, ну, раз уже яны знялі такі шыкоўны фільм, і куды прыплялі і Пал Палыча, то, ну вось, канешне, я выйшла і расказала. І я зноў хочу падкрэсліць сваю прапанову, што тыя брудныя грошы, што там ляжаць, калі іх лёс так важны для Лукашэнкі, я ўжо прапанавала: давайте мы разам падумаем, куды Лукашенко захацеў бы заданаціць. А калі было невядома, што ў канверце, ці бяспечна было его захоўваць побач з сабой? Вось неяк я не ставіла вось гэтае пытанне. Я прыехала ў Літву, і мне не было нават такога жадання некага парады пытаць, што з гэтым рабіць. Вось адклала, ўсё, я звярнула яго ў пакецік, і вось ён да гэтых пор вось так і ляжыць. Давайте працягнем нашу працу. Я дзякую вялікі Святлане за адказы. Сядаем і працягваем нашу канферэнцыю. Так, падняемся. Давайте, что? Конечно, панели был, ну вот все панели. Wait, sorry. Давай. Господа журналисты, прошу вернуться за позиции. На які? Зараз буде церемонія награждення. Нагородження. Мы сегодня работаем в таком формате. Церемония награждения? Внеплановое награждение. А мы ўжо в эфіры, кажуць мне, а мне кажуць, а зараз мы з вами знойдзем некага, каго будзем. Столькі пытанняў, але мы не паспяваем іх задаваць, ведаеце? Каго б мы з вами. Давайте шукаць разам. Давайте шукаць разам. А вось бачу калегу Кацярыну, нават калі яна не плануе размаўляць са мной, я да яе дайду ўсё роўна. Вітаю, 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 вітаю. Мы прыгожа, не, ці я павінна зрабіць нейкі? Я лепш. Вось калі беларусы не знаходзяць шлях, то мы просто яго карэктуем. Кацярына, калі ласачка, распавядзі мне пра вашыя планы, бо зараз мы ведаем, што беларускія медыа з іх бюджэтамі і з праблемамі з фінансаваннем апынуліся, ну, у цяжкаватым становішчы. Напрыклад, што у Маланкі адбываецца? Ці плануюцца новыя праекты, ці зараз такі перыяд, калі трэба скарачаць нейкія там, не ведаю, праекты, праграмы, і ці пратрымаемся мы яшчэ, ну, дай Божа і багіня, не 5 гадоў, мабыць, менш трэба трымацца, але як будете працаваць? Менш гадоў, што мы хутчэй вернемся дадому, але ж мы падрыхтаваны да таго, каб і доўга гэта рабіць, і з мяжой таксама. Ну, у нас не было нейкага жаху наконт грашэй, на шчасце, у нас усе станавіска захаваліся, як бы людзей мы не звальнялі пасля таго, як Трамп як бы скасаваў фінансаванне медыа беларускіх. Зараз мы развіваемся, развіваем Беларусь Tomorrow, дзе збіраем усе незалежныя медыа Беларусі, і я спадзяюся, што нас будзе больш, праектаў будзе больш. Зараз мы развіваем як бы Разбаўляльныя розныя праграмы робім, бо, на жаль, не хапае нам гэтага. Расейцы робяць, і беларусы ідуць на тэлебачанне, на ОНТ і на расійскі тэлебачанне, каб гэта глядзець, а мы спрабуем са свайго боку рабіць тое ж самае, толькі на гэта няма грашэй, але мы знаходзім, і вось хутка на Маланцы з'явіцца нешта падобнае, так. Але пакуль яна не анансуе. Так, пакуль не анансуе, але, напэўна, будзе працяг «Без ретуши», але ўжо ў іншым фармаце. Ось. Дзякуй вялікі, дзякуй, што распавяла нам. Мы з вами, мне падаецца, паўсюль дзякуй, выбачайце, паўсюль з вами паходзім. Ну вось мы самі знайшлі гэтых людзей. Вітаю, шаноўнае спадарства. Ну, распавядзіце, не жадаю, я, мабыць, буду такая flexible. Ведаеце, у першы паук, ён паук. Заўсёды пытаюць, чаго чакаеце ад гэтай канферэнцыі. Ну, я так разумею, што чаканні бываюць розныя. Мабыць, ёсць нейкія прапановы свае ці праекты, якія вы б ужо рэалізавалі, калі б не так доўга палітыкі ці фонды ці актывісты збіраліся нешта рэалізоўваць. Я даже не знаю. Вы имеете в виду, что я не поняла вопрос. Гэта вось такі вайб, бо здесь паветра не вельмі шмат. Мабыць, ёсць нешта, што там тое, з чым ты працуеш, мабыць, з тваей арганізацыі ці з тваімі сябрамі, сяброўкамі, нешта, што вы мяняеце самі. Я ведаю, што ты далучалася да арганізацыі выставы Алеся Пушкіна, так што якія яшчэ праекты? Я думаю, что надо повторять марафон. Может быть, мы даже его повторим. Марафон солидарности «Нам не все равно». А ожиданий от конференции никаких нет, но подвести какие-то итоги, просто поговорить, увидеться без особых ожиданий. Если б вы ведалі, выбачай, если бы ведалі, якая тут тэмпература, а грошы каб даў ці чаго? Ввел войска Куда? в Россию. Як заўсёды, ён як заўсёды. Напішыце ў каментарах, ці падтрымліваеце вы гэтага сапраўднага ваяра. Дзякуй вялікі, разумею, трымайцеся. Ну, пойдзем асцярожна, пойдзем насуперак. Ідзем разам з вамі, шаноўнае спадарства. Вітаю. Мы будзем з вами працягваць. Зараз яшчэ пачукаем, мабыць, некага яшчэ знойдзем. Шаноўныя госці далучаюцца ўжо. Ёсць каментары, але нам трэба працягваць канферэнцыю, таму, калі ласка, шаноўнае спадарства, пераходзіце да панелі. Зараз будзе вельмі жорстка і горача, бо гэта будуць сапраўдныя дэбаты. Таму, калі ласка, стаўце падабайкі, пішыце каментары, я абавязкова гэтыя пытанні буду задаваць, але пазней. Далучайцеся да канферэнцыі. Спадарства, а мы працягваем нашу канферэнцыю. Перад гэтым былі дыскусіі з залай, канешне, але мы вырашылі сёлета зрабіць дыскусіі яшчэ больш. І у нас зноў жа ёсць ўжо адпрацаваны фармат, у нас ёсць адмысловыя людзі, якія гэтым займаюцца найлепшым чынам, мне здаецца. Я хацеў бы перадаць слова галоўнаму, напэўна, журналісту, які займаецца пытаннямі дэбатаў увогуле ў Беларусі, мой калега Віталь Цыганкоў, ведучы праграмы «Двубой» на Белсаце, палітычны аглядальнік, аналітык і ўвогуле наша зорка беларускай журналістыкі. Ён далей прадставіць вам всіх астатніх удзельнікаў дэбатаў, распавядзе вам таксама правілы, калі ласка. Прывітанне. Тут, і тут не Чырвоненькая тут працуе, да. У тэлевізіі, звычайна, мікрафоны схаваныя, так што няма такой звычкі трымаць мікрафон. Да, вот так трэба. Добра, такую пазбавіў мяне магчымасці сябе прадставіць, паколькі мяне ўжо прадставілі. Я сапраўды веду двубой. У нас будзе тут такіх тры міні-двубоя. За гэтую гадзіну мы правядзем тры дыскусіі на тры тэмы. Вось удзельнікі першай дыскусіі ўжо сядзяць, і коротко можна сказаць, што гэта будзе 20 хвілінаў, дзе яны будуць задаваць пытанні адзін адному, яны будуць прадстаўляць свае тэзісы, і пытанні вашы прашу на экран. Напэўна, в гэтым кароткім фармаце мы не будзем задаваць і слухаць пытанні залы, а будзем зачытваць с экрана, так што пішыце туды. Я таксама, не буду строга там сачыць, каб нехта гаварыў роўна хвіліну 59 ці 2 хвіліны 0,1 секунду. Не буду крычаць там 10 секунд осталось, 15 секунд осталось. Я думаю, это не так важно. Важно, каб людзі маглі выказацца, і калі яны выкажуцца на 10-15 секунд больш, гэта не так страшно. Вось. І у нас все тры тэмы вельмі цікавыя, разнастайныя. Ніякіх дзікіх тэмаў у нас няма. У нас тэмы сур'ёзныя. Вось. І першая з іх, пра палітыку санкцыяў. Ці працуюць санкцыі, альбо патрэбна мяняць стратэгію. Так абазначылі гэтую тэму арганізатары, і гэта, напэўна, адна з самых сапраўды гарячых тэмаў у нашай супольнасці. Сёння у нас два маладых атлетычных чалавека. У адрозненне ад таго, што казаў недавно Франак Вячорка в інтэрв'ю, мы не будзем патрабаваць, каб яны паказалі, каб Іван Кравцоў паказаў, што ён умее рукамі. Будзем прасіць, каб яны паказалі, што яны умеюць галавой, сэрцам і розумам. Вось за гэтыя 20 хвілін. Так што прадстаўляю удзельнікаў. Гэта Іван Краўцоў, сакратар Каардынацыйнай рады і прадстаўнік штабу Бабарыкі. І так. Владимир Жыхар, прадстаўнік Белпол. Як вы, напэўна, ведаеце з ранейшых публічных заяваў, поглядаў іх сапраўды ў гэтым пытанні супрацьлеглы, і фармат, я трошкі гавару зараз больш, паколькі ўжо наступных не буду так прадстаўляць моцна, але зараз прадстаўлю фармат нашых дыскусій. Гэта 3 хвілінкі спачатку, яны прадстаўляюць даволі шмат, прадстаўляюць свае меркаванні па гэтай тэме. А потым мы ведзем жывую дыскусію, недзе пасярэдзіне я прашу задаць кожнага удзельніка пытанне адзін адному, каб яны маглі неяк падкрэсліць, можа быць, памылковасць пазіцыі ці вылавіць нейкія неправільныя тэзісы для гэтага пытання адзін адному. І, можа, в канцы таксама паглядзім пытанні, якія ёсць на экране. Такім чынам, пачынаем 20 хвілін. Першая тэма пра санкцыі. І, напэўна, лагічна, першым даць слова. Няма тут вялікага значэння, але я люблю даваць слова тым, хто мае больш негатыўнае стаўленне і, скажем так, не заўсёды мейнстрімнае стаўленне да нейкай тэмы. В дадзеным выпадку гэта Іван Краўцоў, які выступае, супраць агульна прынятай пазіцыі ў дэмакратычных сілах, супраць такой пазіцыі строгіх санкцыяў. Яму 3 хвіліны на абгрунтаванне сваёй пазіцыі. Да, всем добрый день. Привет, Виталь, привет, Володя. Кратко дам несколько тезисов для начала. Я бы тут поспорил, что я там совсем уже говорю, что санкции — это не инструмент, санкции — это инструмент. Но у меня к вопросам политики санкций есть следующие вещи. То есть мы часто говорим, что санкции работают, но я вот за, честно говоря, эти 5 лет не очень понял, на что эти санкции работают. Они работают на смену режима, или они работают на остановку репрессий, или они работают на принуждение режима к переговорам, и переговорам кого с кем, или они работают на принуждение режима к диалогу, или они работают, ну, в общем, и как мы оцениваем, да, то, что они работают. То есть мы оцениваем по заявлениям Лукашенко, что они ему не нравятся, а с другой стороны, ВВП Беларуси с 2020 года вырос на 24% в долларовом выражении. То есть тоже, то есть каких-то объективных индикаторов я не очень понимаю, как мы их оцениваем. Второй вопрос, который меня всегда смущал, это публичная ответственность в плане санкционной политики. Мы часто говорим, какой классный инструмент санкций, чтобы давить на режим, но 60, там, больше 60, там, 2% белорусов, насколько я помню, по опросам, они негативно относятся к санкциям, и по факту санкции — это как химиотерапия. Они на самом деле бьют в основном по людям, нельзя дифференцировать этот подход, закрываются погранпереходы, все пускаются во фристайл, все страны придумывают, что им делать сами, и в итоге это бьет по людям. И третий, самый важный вопрос. У нас конференция проходит на фоне новостей четверга, пятницы, субботы, когда анонсирована встреча Трампа и Путина в Аляске. И вот я знаю, и Пал Палыч часто говорит, и вы часто говорите, что основные санкции введены за соучастие Белоруссии в российской агрессии. И у меня такой вопрос. Сейчас, если будет подписано перемирие, и санкции будут сниматься с России, то они, соответственно, если у нас есть гармонизация санкций, которые так стремились, а я всегда был против гармонизации, я говорю, что надо разделять санкционные режимы, то они, получается, будут сняты из Беларуси, и мы, получается, теряем этот инструмент. То есть эти пакеты, они будут отменяться, и мы, получается, не успели воспользоваться этим инструментом. Отменят пакеты, отменят, и все, и мы не успели. И Лукашенко получит отмену санкций без каких-то условий, просто за счет того, что будет какое-то перемирие. Вот это то, что меня беспокоит, и, ну, на это я не слышу ответа. Я был за то, чтобы, конечно, призывать Запад пользоваться санкциями всегда, идти на разговор с режимом Лукашенко и их использовать как инструмент. Но мы все время ждем каких-то больших санкций. А вот у меня есть сомнение, что, мне кажется, мы преодолели эту кульминацию, когда были санкции максимальные. Ну вот. Дзякую вам. Мне здаецца, вельмі такі грунтоўны заход, што адкажа Владимир. Да, во-первых, сниматься будут санкции американские, не европейские, поэтому тут, как бы, если мы говорим про гармонизацию, то была гармонизация больше европейских санкций, нежели чем американских санкций. А что вообще? Работают ли санкции? Да, санкции работают. Хотелось бы ли нам, чтобы они работали лучше? Да, хотелось бы. Чтобы они принимались быстрее? Да, хотелось бы. Но давайте положа руку на сердце, какое количество белорусских демократических сил вообще за эти 5 лет работало над санкциями? Много ли их? Нет. Вы работали? Все работали. Вы работали? Но мы же Вы не, знаете, как... Подождите. Но мы же не стоп, лидеры демократических стоп, сил. Стоп. У вас было время. Ну, было. Ну так вот, сейчас нажимаем на кнопочку и пускай Понятно, полежит. то есть другие не справились, сейчас вы справитесь. Я понял. Подождите. Работало считанное количество структур. Вы конкретно не работали. Вы даже не знаете, что это такое. Почему вводились те или иные санкции против тех или иных компаний. Как это обосновывалось. Как искались какие-то пути обхода санкций. Опять-таки, и не только через там Европейский Союз. Это искалось и через там условно Казахстан, например. Все это находится, это документы, которые подтверждают, например, тот или иной обход санкций. Так вот, что сейчас у нас получается по санкциям? Ситуация такова, что огромное количество белорусских предприятий работает на войну. Не так давно еще, там, условно, там, 5 лет, 7 лет назад, такие предприятия, как Лигмаш, производили швейные машинки. Сейчас они производят снаряды. Все это делается за российские деньги. И чего хочет добиться Лукашенко? Это стопроцентная локализация производства вооружения за деньги русских на территории Беларуси. Но, увы, даже используя Китай, даже используя Пакистан, Иран, они не могут добиться по тем или иным направлениям вот этой стопроцентной локализации. Им приходится, они вынуждены искать какие-то комплектующие, какие-то там условно там, механизмы, расходные материалы в Европе. И санкции делают это все сложнее. действуют именно вот на эту группу. Сейчас мы говорим, что, начиная с 2022 года, в основном санкции вводятся за участие режима Лукашенко в войне. Фактически Лукашенко втягивает нашу страну. На нашей территории производятся артиллерийские снаряды, реактивные снаряды, патроны. Еще много чего из того, что пока говорить, в общем-то, нельзя. Так вот, это все идет в Украину. Далее это используется в войне против Украины. Это убивает украинцев, это убивает добровольцев, в том числе и белорусских. И поэтому, да, по некоторым моментам, безусловно, санкции пробивают и достают до простого человека. У нас очень любят говорить о том, что санкции бьют по простым людям. Это далеко не так. Но если где-то что-то происходит, и человеку там некомфортно от тех или иных санкций, условно, опять-таки, виз нету в санкциях, поэтому то, что закрытые погранпереходы, это, надо сказать, огромное спасибо Лукашенко, он там мигрантов привозит тысячами. И, да, секунду, буквально секунду. И да, может быть, какие-то санкции пробивают до простых людей, но, увы, так получается, что то, что сейчас происходит в Украине, хуже. В Украине ситуация хуже. И то, что сейчас производится в Беларуси, и то, что будет производиться на территории Беларуси, это не только для Украины. Спасибо. Дзякую, Уладзімір. Іван, я думаю, вельмі лагічна было б задаць вам самае простае пытанне, калі ва ўсіх дыскусіях кажуць: «Ну, крытыкуеш — прапануй». Вось з крытыкай вы выступілі гэтай палітыкі санкцыяў і абгрунтавалі яе, але якая альтэрнатыва? Як бы вы, крытыкуючы гэтую палітыку, што бы вы прапаноўвалі замен, якія санкцыі, па-вашаму, трэба адмяняць, якія не трэба, чаму, чаго дабівацца? Да, спасибо. Слушайте, альтернатива довольно простая. Вот мы в июне, у нас была консультативная группа с Еврокомиссией в Брюсселе. Да? Мы там этот вопрос тоже поднимали. Я как бы про санкции, мне Европейского Союза иногда тяжело слушать, зная, сколько обхода санкций делается через Турцию, зная, что член страну НАТО, между прочим, зная, как Китай помогает обходить санкции. Я не слышал, что Евросоюз накладывал какие-то санкции на Турцию, я не слышал, что Евросоюз накладывал санкции на Казахстан. Когда видишь грузовики, которые с казахскими номерами ездят вокруг Литвы и Польши, сразу понимаешь, что это белорусский грузоперевозчик. Они спокойно работают. Транзит железнодорожный в Китае увеличивается с каждым годом. Да, эти вагоны непонятно где разгружаются. Они идут из Евросоюза в Китай, по факту они туда не доходят, разгружаются где-нибудь в Беларуси, где-нибудь в России и так далее, так далее, так далее. Это первое. Поэтому мы как бы уцепились за Беларусь и забываем, что это не решает проблему в целом, потому что она решается другим способом. А какое предложение? Ну вот позиция многих стран Евросоюза, они не поддерживают американские усилия по переговорам с режимом. Они не хотят в это ввязываться. Они считают, что хорошо занять сильную моральную позицию и просто ждать. Ну, получится у американцев — хорошо, мы подключимся. Не получится — ну, хорошо, мы ничем не рисковали. А я говорю, надо рисковать. Надо сейчас использовать уже те накопленные инструменты, которые есть на столе, и пытаться вести переговоры о том, чтобы прекратить систематические репрессии. Да? Инструменты чего? Санкции — накопленный инструмент. Да. Но как бы, ну, накоплен, так использовать мы их когда будем? Мы это использовать должны сейчас, потому что скоро у нас этого инструмента не будет. Европейскому Союзу тоже нужно переоценить свои подходы. И отдельным странам, членам Европейского Союза, мне кажется, стоит переоценить свои подходы. Я понимаю, что вот и ты, Володя, говорил, что вот это, в общем, американские санкции. Но я думаю, что американцы по-прежнему есть возможность и со странами Евросоюза согласовать определенную изменение внешней политики. Я понимаю, что все имеют там суверенное право вести собственное и так далее, но мне кажется, к американцам все еще прислушиваются. Да, конечно, это не так, что американцы решили, и Европейский Союз, безусловно, самостоятельные, абсолютно страны самостоятельные. Но я думаю, есть возможность, что и часть европейских санкций будет меняться. И мне кажется, Евросоюзу нужно проактивно в этот процесс включаться, а не просто как бы смотреть, что делают американцы. Дзякую. Так нязвыкла, што у нас реально толькі 20 хвілін, а не 40, як в эфіры Белсату. Давайте не забудзем гэтый самы, можа, правільны аспект такіх эфіраў, такіх дэбатаў. Гэта пытанне адзін адному. Іван задае пытанне, каб зараз мог Уладзімір адказваць і пагаварыць его. Ну вот у меня и. Да, вот у меня и вопрос. То есть, Володя, так, а когда будет тот самый момент, когда мы начнем использовать эти чудесные санкции как инструмент? Не просто накапливать, а вот когда инструмент, или мы его до Нового года храним? Ну, то есть. Во-первых, здесь сразу же, когда ваша группа начнет ставить вопрос остановки репрессий как обязательный. Потому что менять одних людей на других в обмен на санкции, понимаешь. А мы его ставим. Я все время говорю про дорожную карту. Так вы там тогда определитесь, вам шахматы или ехать. Ой, вам Не, шашечки или ехать. Мы вполне определились. Я последовательный с Не-не-не-не. 21 года. Я еще с октября 21 Давай уже года так, с 20-го, сказал. с 20-го. С 21 Последняя года. информация. Не с 20-го. С октября 21 года я вышел в паблик и сказал: друзья, нужно идти на переговоры с Западу, нужно разговаривать с режимом, потому что нужно доставать людей. Хорошо. Я последователен в этом. Это, во-первых, в феврале 21 года ты говорил, что ничего против Лукашенко мы делать не будем. Наш кандидат сидит, выйдет, все будет Это где я замечательно. такое говорил? Какая? Такое я такого не говорил. Окей. Не, Смотрите, сейчас ситуация такова, что если отменять санкции в обмен на просто освобождение людей, мы получим и политических заключенных, и отсутствие санкций. Если кто-то думает, что санкции это так вот, как щелк, и они есть, щелк, их нету, то это так не работает, на секундочку. Чтобы провести МЗКТ, мы работали 8 месяцев. Одна компания. 8 месяцев. Благодаря тесной работе с Европейской службой внешних действий в последнем санкционном пакете было 8 юридических лиц, из которых 7 это наша, скажем так, работа, это информация, которую мы предоставляем нашим партнерам. На сегодняшний день, коллеги, мне буквально на днях, они там подбивали весь список, 150 белорусских предприятий, государственных и частных, работают на российский военпром. Это полностью сформированные кейсы, которые были переданы нашим партнерам. Не по всему вводятся санкции. Увы, так получается, что кто-то приезжает и говорит, санкции надо снимать, Лукашенко там моргает и все остальное, а кто-то говорит, что смотрите. Мы мешаем. Иван Кравцов мешает Жигарю работать. Ты настолько не У нас мешаешь, дебаты. Что мне глубоко безразлично, понимаешь? Я ж тебя поэтому и заблокировал. Ну не хочу себе нервы, как говорится, Настолько делать. Безразлично, что Понимаешь? Заблокировал в Фейсбуке. Да, чтобы вот, знаешь, ерунду читать, вот как говорили, да, что Фейсбук читаешь, креститься хочется. Так вот, если бы все мы вместе, начиная с 2020 года, работали над тем, чтобы действительно вводились не столько политические, сколько действительно эффективные экономические санкции, а не бегали взад-вперед и говорили, что тут надо, тут не надо, тогда сейчас, ну, результат был бы намного лучше. Увы, так все не работают. Владимир, задайте свое пытанне. А простой вопрос, Пытанне кстати, и Ивану. Ответа не было же на мой Здесь вопрос. У нас Это уже мы говорим оценочное про некую меркаванне. Стратегию. Да? Стратегия. Якобы она, ну, подразумевается, что она была некой общей стратегией. Простой вопрос. Хотя у меня, конечно, несколько десятков, но здесь должен был быть сидеть другой человек. Там не сложилось у него. Так вот, если это была общая стратегия, что конкретно по пунктам в рамках давления на режим Лукашенко, начиная с принудительной депортации из Беларуси, если не ошибаюсь, в сентябре 2020 года, сделал Иван Кравцов? В давлении? Да, давление на режим. О, я не занимаюсь давлением. Согласен. Я занимаюсь. Я Согласен. Все. Стоп. И здесь просто точка. Все. И в этом наша разница. Есть те, кто, подожди, есть те, кто работает, старается, делает хоть что-то, а есть те, кто бегает и говорит, не надо. Это все лишнее. С Лукашенко можно договориться. Я тебе лично оплачу билет до Минска, там и договаривайся. Понял? Ну, я рад, знаете. Я хотел бы, вопросов нет. А мы что делаем? Не ко мне. Не, ну, а можно мне, можно мне Друзья, друзья, А что предлагаете? У меня небольшой комментарий здесь будет. Стоп! Координационный Что стоп? Совет. Обратите внимание. Не, слушайте, у меня же комментарий очень простой. Я понимаю, что в эмиграции оппозиционной есть феерическое единство и вдохновение. Я очень рад, что я выступаю в этом смысле для вас таким раздражающим фактором. И мне кажется, ну, это тоже хорошо. Вот, понимаешь, мы посмотрим, как бы, что будет дальше. То есть я понимаю, что сейчас всем хорошо поаплодировать и сказать, что, ну, Передаю вот Иван привет не прав. Своему товарищу из Украины. Спасибо, если ты меня видишь. Ну, что тут сказать? Добра, Ребята, адказы вы на пытанне молодцы. былі. Ведаеце, Все, что нужно, Вы было молодцы. сказано. Тут тот Все, самый. что нужно, сказано. Да. Я, дарэчы, не магу адключаць мікрафон, у меня няма такого права і магчымасці, так што такога не было. Это той самы, ведаеце, момант, калі в эфіры Белсата пачынаюць мае госці вельмі горача гаварыць, і мне ў вуха кажуць мае калегі: «Маўчы, маўчы, хай сварацца». Так Но што у вас зараз тут есть реклама. Так што я зараз таксама взял такую роль, помолчал трошкі. У нас пару хвілін, зачытаем одно-два цікавых пытання. Большасць пытанняў, дарэчы, было пра тое, што можна гаварыць з людзьмі, якія размаўляюць на мове акупанта. Хтосьці хоча адрэагаваць? Як можна каментаваць людзей, якія размаўляюць на мове акупантаў? Гэта такія былі каментары у нас. Извините, я еще не настолько владею белорусским языком, чтобы разговаривать там. Не, ну, я этого стесняюсь. Если кто-то считает, что мы будем так делить белорусов, ну то. Иван? Что? А, хочешь? Я говорю на языке, на котором говорят в Беларуси. Добра. Два Это, розных кстати, в адказа том на одно числе пытанне. правда. Это в том числе правда, что, увы, в Беларуси, чтобы вас слушали, в том числе нужно говорить на русском. Пытанне да Івана: на якіх умовах ты лічыш магчымым здымаць санкцыі супраць прадпрыемстваў, якія працуюць на расійскі ваенпром, ну, пра што і казаў апанент? Ну, если будет подписано перемирие, да. Яны будуць працягваць працаваць на расійскі ваенпром. Но Расія не безусловно. спыніць гэтую сваё ўзбраенне пасля перамір'я. Безусловно. Но я так понимаю, что предметом этих переговоров является снятие санкций, да, с каких-то предприятий. Наверное, этот список обсуждается. И я думаю, что это вопрос не в условиях, а, наверное, вопрос в договоренностях, на что как бы готов будет пойти Запад, оценивая военную угрозу, да, это их оценка будет, что они посчитают стратегически неприемлемым, что стратегически приемлемым. И тут правильно Володя говорит, что это пойдет все по цепочкам поставок. Соответственно, когда будут определены предприятия, с которых допустимо, ну, наверное, и белорусские предприятия, которые там связаны с ними, ну, то тоже будет допустимо. Но это будет определяться с точки зрения безопасности западных стран. Што ж, дзякую удзельнікам. Як на гэтай жа расійскай мове кажуць, лиха беда начало. Это я пра нашу першую дыскусію. Мне здаецца, она была палымяная, гарячая, але і змястоўная. Запрашаю наступную пару: Дмітрый Шчыгельскі і Роза Турарбекова. Ох, галасаванне, думаю, все вы бачылі. Я не заўсёды магу круціцца, як юла, тут і глядзець, што ў мяне ззаду. Так, это яшчэ адзін аспект, які вы бачыце, што можна галасаваць, чыё абмеркаванне вам больш спадабалася. Я так разумею, удзельнікі гатовы. Удзельнікі — гэта палітолаг Роза Турарбекова і Дмітрый Шчыгельскі, намеснік прадстаўніка Аб'яднанага пераходнага кабінета па абароне і бяспекі. У нас тыя ж самыя 20 хвілін, і ў нас тэма, якую арганізатары абазначылі так: супрацьстаянне да перамогі ці нацыянальнае прымірэнне тут і цяпер. Калі я дам першае слово Розе, меня абвінаваціць, што сексізм там, маўляў, жанчыне даць першае, это вось старыя традыцыі. Мы дадзім слово Шчыгельскаму паводле нашага прынцыпа, што спачатку мы даем слово камусьці таму, хто выступае, ну, скажем так, не ў мейнстрімных пазіцыях. Все-таки асабліва зараз на фоне прапановы пра нацыянальны дыалог. Ваша пазіцыя, калі я правильно разумею, яна трошкі не падтрымлівае вот гэтую дылему ці, скажем, гэты наратыў пра нацыянальны дыялог з рэжымам ці канкрэтна з Лукашэнкам. Вам 3 хвіліны і абгрунтаваць. Меня чутно? Я бы сказал так, что мне падаецца, что гэта супраць. Раз, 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 два. Раз, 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 два, три. Просто трымай блізка. Окей. Мне падаецца, што гэта супрацьпастаўленне, супрацьстаянне і барацьбы да перамогі і нацыянальнага дыялога, яно абсалютна штучнае. Я не ставлю себе мэтай пазмагацца ў рыторыкі, а мне падаецца, што больш важна паспрабаваць, нават не гледзячы на 20 хвілін, паразмаўляць па сутнасці. Я заўсёды выступаў за тэхналогію understanding and reconciliation, паразуменне і прымірэнне, якая не унікальная, і наша нацыя і праблема не унікальная, якія былі выкарыстаны ў свеце шмат разоў. Але праблема ў наступным. Дзеля танга патрэбны двое, для дыялога патрэбны две стараны. Дзеля таго, каб Лукашенко, яго атачэнне, тых, хто будуць пасля Лукашенко, пашлі на гэты дыялог, патрэбна для іх, не для нас. Мы гатовы ісці на гэты дыялог, што дэкларавала, значит, каардынацыйная рада яшчэ ў жніўні 20-го года і прапанавала гэта. Нічога не змянілася. Праблема ў тым, што не гатоў іншы бок. І менавіта дзеля таго, каб прымусіць іншы бок пайсці на гэты дыялог, і патрэбна супрацьстаянне. Мы можам спрачацца, якімі інструментамі яго прымусіць, гэты іншы бок, санкцыямі, без санкцый і так далей. Але, значит, вось галоўнае, што першае тэст. Другі бок, што б мы зараз не дэкларавалі, ён не гатовы і не пойдзе. Лукашенко адчынена сказаў, хто такая гэтая апазіцыя. Некалькі разоў ён гэтую тэзу паўтарыў. Што яны могуць, на што ўплываюць і што кантралююць. Мы прызвычаіліся казаць «беларускія дэмакратычныя сілы». Беларускія ёсць, ёсць. Дэмакратычныя ёсць, ёсць, а сілы ёсць. Вось менавіта тыя сілы, якія могуць прымусіць рэжым пайсці на гэтыя перамовы. Значит, маё меркаванне вельмі проста. Я не крыважэрны вычварэнец або збочанец, які жадае стварыць там грамадзянскую вайну. Вы як у Беларусі. псіхіятр якраз вывучалі некаторых збочынцаў, аднаго найбольш, скажем, дэталёва. Мы все это ведаем. Але гэта далёка не самы горшы. Ну, давайте вернемся да сутнасці. Значит, пытанне ў наступным. Для таго, каб прымусіць гэты бок пайсці на гэтыя перамовы, нам патрэбны сілы. І нам патрэбнае гэта супрацьстаянне. Вот это першае. Другое. Дзеля чаго пачынаўся 20? Дзеля чаго был 10? 6, 1, 99, 96, 94 і 91. Дзеля таго, каб нам атрымаць Беларусь, якая будзе праеўрапейская, дэмакратычная, цывілізаваная. Значит, калі зараз тыя ж людзі, якія ў 20-м годзе прызывалі да пратэстаў, да выхаду на вуліцу, да таго, да ўсяго, што прывяло да з'яўлення палітзневоленых, кажуць: «А давайте мы зараз пойдзем на дыялог», ну так тады, а зачем тады было ў 20-м рабіць усё тое, што прывяло до гэтага? Я не памятаю, хто там, Шрайбманов спрачаўся, памятаеце, Роза, «найти пространство свободы внутри несвободы», вось гэта знакамітая тэза. Вы памятаеце, пра што я кажу? Ну, Это вядомая тэза. Да, гэта вядомая тэза, якая была, што не трэба выходзіць. Ну так тады да, тады трэба было шукаць пространство свободы внутри несвободы. Карацей, зараз, калі все тыя мэты, якія былі у того же Каліноўскага, якія былі 200 год, мы, наша нацыя по колу ходзіць, яны сводзяцца до таго, давайте шукаць любымі сродкамі прымірэння, ну тады все гэта было бессэнсоўна. І тое, што нашы продкі рабілі, бессэнсоўна, і БНР была бессэнсоўна, і слуцкі ўзброены чын, все гэта не мала сэнсу. Калі мы зараз знаходзімся ў Польшы, якая перажыла чараду паразаў, значит, расчлененні, знікнення дзяржаўнасці, акупацыі і ўсяго астатняго, яны працягвалі змагацца, яны перамаглі. Значит, у нас сітуацыя падобная. Або мы працягваем змагацца і нарошчваем нашы моц, нарошчваем ціск рознымі варыянтамі: фінансавымі, дыпламатычнымі, інфармацыйнымі, вайсковымі, генетычнымі, добраахвотніцкімі і прымушаем рэжым ісці на перамовы і на гэты understanding and reconciliation, как там сфармулявана. Да, я зразумеў, все, час. Або не, або тады давайте казаць: гэта не перамовы, не круглы стол, гэта спроба падпісаць капітуляцыю на умовах, а умовы Лукашенко, значит, сказаў: «На колени и каяться, на колени и кайтесь». Я не готовы. Вось такі палымяны выступ. Роза, як чарговы раз ідэя прымірэння была недавно даволі прадстаўніча прадстаўлена беларускай дэмакратычнай публіцы. Шмат, вельмі шмат крытыкі на яе бок было выказана, і я захапляюсь вашай мужнасцю, што вы взяліся адстойваць гэтую ідэю на фоне такога агульнага, скажем, скепсіса. Калі ласка, у вас 3 хвіліны. Ну, насамрэч, вось я, калі я прачытала, як сфармулявана была гэта панель, прабачце, час ад часу я буду переходить на русский язык. Вось для мяне гэта было складана, таму что то, як была она сфармулявана, яна мне не падабаецца. Давайте не будем циклиться на формулировке. Не, я буду, прабачце, таму что гэта мой хлеб. Вось іншага я не ведаю. Я не магу, як Жыгарь, як бы займацца вось тым, што ён робіць вельмі добра, или калі Іван Краўцоў таксама робіць сваю справу і таксама, я думаю, што добра таксама. Вось мой хлеб — гэта фармулёўкі. І вось я тут павінна казаць наступнае. І далей, прабачце, буду на русской мове говорить. Возможен ли национальный диалог здесь и сейчас? Я бы сказала, что он необходим. Вопрос в том, как трансформировать невозможность в необходимость. Диалог как рамка и как процесс — понятие гораздо более широкое, чем просто переговоры. Поэтому к ним, к этим понятиям, диалогу и переговорам, надо относиться по-разному и разделять. Какова цель переговоров? Решить конкретную проблему и после этого не обязательно продолжать взаимодействовать. Такова, например, цель освобождения политзаключенных. И поэтому я всегда настаивала на том, чтобы выделять этот трек как гуманитарный. Когда мы будем говорить о политическом треке, тогда мы с вами будем говорить совсем о других цифрах и о другом качестве процесса. Позже я могу расшифровать, если будут у вас вопросы. Диалог. Его миссия гораздо шире, и рамки должны быть более гибкими. Если ставить цель национальное примирение, то процесс будет долгим, спорным, сложным. Несмотря на кажущуюся сегодня невозможность ведения диалога, надо его начинать. С чего? Первый вопрос. С кем? Второй вопрос. С чего? С общих точек соприкосновения. Беларусь в опасности. Есть два варианта развития событий. Первый – поглощение России и утрата суверенитета. Второй, при том, что может быть не поглощена, национальная катастрофа. Сейчас мы с вами уже ее наблюдаем. Упадок общества, массовая миграция, тысячи политзаключенных, десятки тысяч пораженных в своих правах, новое издание крепостничества. Чтобы избежать поглощения и смягчить социальные потери, стоит говорить и вести переговоры не только с режимом, но и с западными партнерами. Это посильно осуществляется. По отдельным аспектам. Первый аспект – освобождение политзаключенных. Здесь, конечно, с режимом. Это гуманитарный трек. Второе – смягчение и при определенных политических условиях снятие железного занавеса. Третье – европеизация Беларуси, мобильность, учебная и трудовая. Четвертое – поддержка альтернативных структур в социальных сферах, образования, культура и здравоохранение. Обращение к кому, с кем вести? К чиновничеству в Беларуси о необходимости смягчения и улучшения условий для. И вот тут вот то, на что бы они могли бы купиться, извините. Улучшение условий для ведения бизнеса. Смягчение и снятие ограничений в различных сферах. Смягчение практики мелочной опеки. Это в наших общих интересах. Я имею в виду, какой надо посылать сигнал, тот сигнал, который может быть воспринят в самом начале. Отдельным пунктом стоит поддержка местных инициатив, направленных на улучшение хороших условий жизни, хорошей жизни. Это все может приблизить наши позиции. Ну и в конце вот передо мной стоял вот этот вопрос, чего бы мы бы хотели бы добиться, дабы избежать этого. Да? Какова еще миссия этого национального диалога? И читала публикацию про разорванные семьи. Очень типичная ситуация сейчас. Чтобы Беларусь не превратилась в страну стариков и силовиков. Жыве Беларусь! Дзякуй. Можна нам нармальны дыялог? Я думаю, што мы з Розай можам камунікаваць нават без камунікацыі, без мадэрацыі. Спадарыня Роза, я ў чымсьці Дзякуй. згодны, у чымсьці не. Значит, глядзіце, вось вы кажаце пра дыялог і перамовы. Я б сказал так: камунікацыя і перамовы. Я падтрымліваю вас, што трэба акрэсліваць тэзы, каб не блытацца і не было вось гэта спекуляцыі. Значит, калі мы кажам пра камунікацыю, да, яна патрэбна. Я пагаджуся абсалютна. Больш за тое, а чаму вы ўпэўнены, што яна не ідзе? Дыялог, вось менавіта перамовы, гэта іншае. Значит, наступнае пытанне: а хто павінен весці гэтую камунікацыю? Ну, да, насчет коммуникации. Она не, то, что она осуществляется в том или ином виде, в тех или иных формах, скорее всего, так оно и происходит. Но тут речь идет о политической коммуникации. І хто з таго боку, хто з нашага? Должны Имя, сестра. Да, имя. Как там? Герцог Бекингем. Вот, это те люди, которые, может быть, сейчас не связаны имиджем с жесткой позицией. Не, Роза, простите, Если- калі гэта палітычны дыялог, то гэта павінны быць палітычныя суб'екты. Да, но Там Лукашенко. это, подождите, подождите. Ну вы же от меня просили имя, в конце концов. Дайте мне Ну, вот я высказаться. вижу, кто. Сейчас слышно? Ну он просто, да, при определенном там сам. Дайте завершить мысль, ведь это же непростой вопрос, слушайте, имя вам дайте. Турарбекова, да, и Щегельский. Вот вам имена. Таго боку, да? Да, с того боку. Я с какого? Непонятно, с какого. Вот это надо, как это сказать, отчасти, наверное, сформулировать эту позицию как позицию медиаторскую. Причем двух медиаторов с той и с другой возможной стороны. Вообще такие фигуры могли бы, наверное, каким-то образом определиться. Я понимаю, что это вопрос большой, да. Я понимаю, что это сейчас скорее то, чем я сейчас занимаюсь, это конструирование. Это не то, что происходит, не то, что можно сейчас вот там показать на кого-нибудь пальчиком. На кого мне показать пальчиком? Франак, извини. Нет, не подходишь. Франак потому что заўсёды про тебя падыходзіць. уже, На да. Франака, на Франака. Вот, например, да. Но это не такой процесс. Но то, что заявить о намерении это начинать, это уже само по себе начало. Камунікацыю. Добра, дзякую. Коммуникацию, но на политическом и Я, з публичном вашага уровне. дазволу, в дадзеным выпадку без вашага дазволу, вернуся функцыю вядучага і задам вам, Дмітрый, пытанне. Вось вы казалі пра то, што як Лукашэнка уяўляе сябе гэты так званы дыялог, эту фармулёўку прыгожую вы паўтарылі, вось, але сказалі, што у нас, ну, ёсць дэмакраты, няма сілаў. Што зрабіць, каб этой сілы з'явіліся, і в які момант, по-вашаму, вот мы уже скажем: вось, все, у нас теперь уже можна шмат сілаў, і Шчыгельскі нам дае отмашку, можна ісці на дыалог? Вось што павінна адбыцца, каб вы уже сказалі, што цяпер у нас сілы ёсць? Отмашку павінен даць не Шчыгельскі, а Лукашенко. Таму што мы гатовы ісці на дыялог, і я асабіста, напрыклад, гатовы ісці на дыялог, но пытанне ў тым, на перамовы, на якіх умовах, дзе, аб чым. Пытанне не аб гэтым. А каб гэтыя сілы з'явіліся, што трэба зрабіць? Трэба падтрымліваць добраахвотнікаў, абвесціць мабілізацыю, думаць пра рэзерв добраахвотнікаў, думаць і працаваць палітычна пра стварэнне беларускіх нацыянальных частках у ўзброеных сілах стран Еўразвяза, а магчыма, і не только Еўразвяза. Трэба працаваць з насельніцтвам унутры Беларусі, якому трэба данесці простыя разумныя рэчы. Калі будзе наступны падыход, наступны паўтор 20, 10, 6 і гэтак далей, трэба быць гатовым да рашучых дзеянняў, у тым ліку гвалтоўных, дзеля таго, каб уладу ўзяць. І вось калі Лукашенко пачуе, што ён на грані таго, што уладу ён страціць, ён моментальна прыйдзе на дыялог. І ўсё-таки я б яшчэ пракаментаваў папярэдняе. Хто павінен з гэтага боку? Вось гэтыя ўсе мадыратары, гэтак далей, гэта можна бясконца. Калі мы кажам, што з таго боку Лукашенко або той, каго ён назначыў, то з гэтага боку хто павінен пайсці? Франак павінен пайсці, Кабанчук, Светлана Георгиевна? Хто? Меленкевич, хтосьці яшчэ? Ну вось калі мы разумеем гэтыя прозвішча, калі гэтыя прозвішчы агучаны, той бок кажа, што я гатовы, гэты бок кажа, мы гатовы, і умовы усіх удакладняюць, тогда гэта перамова. А так гэта просто спекуляцыі, бясконцы размовы про тое, што ну давайте нешта ж рабіць. Не могу Ну, стрымацца. давно я ожидала обвинения в спекуляциях. Вот, но встречное обвинение. Встречное обвинение по поводу спекуляций. Вот вы говорите предварительные условия. Начинаете целый список выкатывать, да? Я ни одного Не, не вы только выкинул. что это зрабілі. Прабачце. Только что это зрабілі. Якое? Так диалог не пачынаецца. Ну, а что вы говорили? Диалог, перамовы, а потом сказали целый лист патрабаванняў. Які? О, Я хоць одно патрабаванне якое сказаў? Ну, про гарантии полку Калиновского. Там, Я гэта не казаў зараз. А что вы зараз сказали? Я казаў пра гарантыі нешта? Ну, Я казаў, Падтрымка. што трэба зрабіць беларускім дэмакратычным сілам, а не таму боку. Так вы Силы стали силами. Прабачце, еще тогда пытанне адносна этого. То есть вы выставляете сейчас условия белорусским демократическим силам, при котором вы им позволяете выходить на диалог? Нет. Я правильно поняла? Нет, абсолютно неправильно. Я тогда ничего не поняла. Пожалуйста, Спадар уточните. Мадыратар запытаўся у мяне, што з майго пункту гледжання трэба зрабіць, каб сілы сталі сіламі. Я адказаў на гэтае пытанне. Ніякага дачынення да перамоў гэта не мае. Калі, значыць, другі бок гатовы сёння пайсці на перамовы, як былі гатовы пайсці ў Польшы на круглым стале камуністычная партыя Польшы, няма пытанняў, давайте пачынаць. Ось. Я не бачу здесь ніякіх праблем. Пытанне ж не ў нас, пытанне ў іх. Разумееце, а мы што зрабіць нам, каб яны... А што зрабіць нам, чтобы што? Чтобы мы былі гатовы. Так нет, пытанне ж асноўнае ў тым, што зрабіць нам, каб той бок прымусіць пайсці на гэтыя перамовы. Або вымусіць, або каб ён дазрэў да гэтых перамоў. Дмітрый, каб далі магчымасць Розе сказаць, задайце ёй сваё пытанне паводле нашага жанру. Я паўтару пытанне. Калі мы кажам пра перамовы, то давайте разделим. Просто диалог о коммуникации, ну, цудоўна, ён все роўна ідзе. Гласна, негласна, ён ідзе. Калі мы кажам пра перамовы з канкрэтнымі мэтамі, вызваленне палітзневоленых, тое, што вы пералічылі там, палепшэнне сітуацыі, зняцце санкцый. Першае, хто кантралюе санкцыі і хто кантралюе палітзневоленых? Я ни одного слова про санкции не сказала. Ну, палепшэнне условий. Добра, Роза, давайте так. Ну, мы Нет, бачым это было совсем не в том смысле. Прымаю, Пожалуйста, не прымаю. надо. Давайте так. Каб гэты дыалог сапраўды пачаўся і пачались перамовы, каб пачаўся круглы стол, нам патрэбна што? Нам патрэбна, каб той бок на яго пайшоў. Это першае. Другое. Хто канкрэтна мае сёння легітымнасць з нашага боку, прычым пажадана са структурамі і прозвішчамі, значит, на гэта ісці? Значит, маё меркаванне, пакуль Светлана Тихановская, офіс Тихановская, аб'яднаны пераходны кабінет пры ўсіх там недахопах, праблемах А і я гэтак думала, далей. вы меня просите организовать сейчас национальный диалог. Я не Ну, супраць, калі вы можете. Потому что вы от меня просите список, повестку, условия и дополнительно еще и силы, чтобы заставить Лукашенко вести этот Роза, диалог. Лукашенко Я правильно понимаю? Мухи отдельно, Лукашенко отдельно, котлеты отдельно, мухи отдельно, там это, ладно. Ну, Значит, плохой пример, это плохой человек сказал. Не Тот он самый, першы. который не понимает, что такое переговоры и диалог, кстати Он прекрасно говоря. понимает, что такое переговоры и диалог. Потому что пока сколько дивизий у Америки, тогда я поеду в Аляску, потому что в Америке есть Это силы. логика Сталина. Она и есть такая логика ў сучасным крыважэрным мире. Цынічным, Замечательно. і ў якім больш не працуе международное право. С такими, конечно, представлениями, ну, навряд ли, конечно, мы выйдем на национальный диалог, это точно. Так, а теперь або позвольте выйдем на мне грамадзянскую войну. Вы же мне задали пытанне, я павінна вам отказать. Что вы меня все время перебиваете? Вот, значит, еще раз. Диалог и переговоры – это разные вещи. Да? Диалог – это не просто коммуникация. Это гораздо шире и больше, чем даже переговоры. Потому что миссия национального диалога, о котором сейчас говорится, это национальное примирение. Это национальное примирение. Поэтому это национальное примирение, оно должно в себя включать разные треки, разные направления переговоров. Вот о чем я говорила. Рамка должна быть шире. Но на национальный диалог мы не выходим с предварительными условиями. Иначе он не атрымаецца. Откройте учебник истории любой, да, вот как начинается любой национальный диалог. Он не начинается с выдвиганием списка требований. Вот в чем дело. И мне кажется, что вот как раз-таки в этом и заключается наше с вами различие в позициях, да, если можно так выразиться. Это первое. Второе. Я не согласна, что Сталин, Путин разбираются в диалоге и переговорах. В чем они хорошо разбирались? Это в войне и в убийствах. В этом они хорошо разбирались. А переговоры и послевоенный мир стал возможен не благодаря им, а благодаря как раз-таки тем, кто вместе с ними вошли, да, как говорится, в Германию. Дзякуй, паважаныя Поэтому удзельнікі. Требуются ограничения, есть ограничения. Не надо, мне кажется, вот эти категории, да, прямо, извините, вводить. Если у вас нет сил, сколько у вас там дивизий, а сколько у того Папы Римского дивизии? Это известная фраза Сталина. Но Папа Римский, как известно, да, как известно, обладает той силой и тем капиталом, который позволяет ему открывать, в том числе и разного рода переговоры, и быть площадкой, и помогать диалогу. Вот Фактычна что. Наш час пры вельмі ліберальным ведучым скончыўся. Я павінен все-таки некае одно пытанне задаць. Прашу адказаць літаральна пару секунд. Пытанне было: дзе тыя чырвоныя лініі, по-вашаму, Пры якіх немагчыма все-таки ніякае прымірэнне? Ці ёсць яны і як бы вы іх абазначылі, вельмі коротко, калі можна. Абодвум. Пытанне было Давайте я для пачну. Да. З майго пункту гледжання, не існуе чырвоных ліній, пасля якіх немагчыма ісці на дыялог і прымірэнне. Таму што калі мы прызнаем, што ёсць такія чырвоныя лініі, альтэрнатыва — гэта грамадзянская вайна і знішчэнне адзін аднаго. Першае. Другое. Дыялог может пачынацца без усякіх перадумоў, але павінна быць ясна выражаная воля, жаданне і гатоўнасць з абодвух бакоў. Кропка. Роза, хочаце адказаць? Чырвоная лінія. Вы мои мысли прочитали практически. Мы Ура! с вами почти что в одном русле Цудоўнае вышли. заканчэнне нашай Но я добавлю, дыскусіі. я все-таки еще раз добавлю. Мы легкомысленно относимся к понятию диалог. Легкомысленно. Диалог — это не просто разговор двух. В том представлении, в котором... Нет, в той формулировке, которая звучит, национальный диалог, предполагается национальное примирение. Оно может произойти, вот тут я хочу вам сказать не очень популярное мнение, но это мнение, основанное как бы на определенном историческом опыте, в первую очередь европейском опыте. Это примирение может состояться, к сожалению, к моему великому сожалению, не всегда учитывая проблемы справедливости, не всегда учитывая все то, о чем мы хотим, и я хочу тоже. Вот мы тоже к таким вещам не то чтобы должны быть готовы, да, но мы должны понимать, что диалог не всегда протекает так, как мы себе его представляем в идеальном варианте. И вот в этом отношении, мне кажется, что если мы хотим действительно с вами сейчас его начинать, надо начинать с тех проблем и с тех тем, которые подчеркивают общие точки соприкосновения. Вот так, мне кажется, можно постепенно, шаг за шагом, но проявляя действительно политическую волю с обоих сторон, двигаться в направлении национального диалога, потому что пакуты белорусского грамадства, пакуты белорусов и белорусок настолько великие, и я вот это формулирую, как сформулировала, как национальная катастрофа, что мы павінны, не то чтобы там нешта зрабіць, а павінны, во-первых, чтобы у нас была визия. Роза, дзякуй вялікі. Ну, Но я же не должна без была, конца. Так, вы должна отказали, была и как-то Дмитрий расширить этот отказал. ответ. То, что 10. Роза, это моя старая спрэчка трохгадовая з украінскім бокам про тое, што заўсёды казаў: справядлівасць не крытэрый палітыкі. Это не значит, Всё, что к ней не надо стремиться. Мы адабралі трошкі часу ў нашай наступнай эканамічнай сесіі. Дзякуй вялікі. Вы вынікі галасавання можаце бачыць, і яны дастаткова красамоўныя, мне здаецца, паказваюць настроі, ва всяком разе, нашага грамадства, гледачоў нашага сённяшняга эфіра. Запрашаю наступных удзельнікаў. Мы трошкі адабралі ў эканомікі, но я, можа быць, трошкі і свядома пашоў на гэта, паколькі два былі вельмі гарачых дыялога. Можа быць, эканоміка не настолькі запальвае людзей і не будзе такіх страшных палымяных дыскусіяў, хаця глядзіце, тэма такая цікавая прадстаўлена: ці выйграе эканоміка Беларусі адступленне ў Еўросаюз. І я нават не ведаю, хто з нашых двух удзельнікаў будзе граць ролю адваката д'ябла, адваката нашага усходняга д'ябла. Вось, і зараз мы гэта вырашым. Калі ласка, прадстаўляем удзельнікаў: гэта эканаміст Лех Львоўскі і эканамістка. Так, не, я разумею, я думаю, прадставіць, ці можна прадстаўляць як прадстаўніцу кабінета, паколькі это уже было ў прэсе, Аліса Рыжаченко. Ну і паводле ўжо правілаў, якія вы назіралі, 2 хвілінкі на то, каб прадставіць сваё меркаванне па гэтым пытанні. Аліса, калі ласка, ці выйграе эканоміка Беларусі адступлення ў Еўразвяз? Як вы гэта, я так разумею, дакажаце за 2 хвіліны? Добрый день всем. Раз, два, три. Моя позиция в данном вопросе абсолютно ясная и четкая. Конечно, белорусская экономика выиграет от вступления в Европейский Союз и от европейской интеграции. Более того, я скажу, что на сегодняшний день я считаю и вижу, что это единственный путь для развития нашей страны. На сегодняшний день белорусская экономика очень сильно находится в зависимости от России. Более 50% экспорта идет в Россию, еще порядка 15-20% идет через Россию в другие страны. Мы не производим высокотехнологичной продукции. Доля Высокотехнологичных услуг в экспорте составляет менее 7%, что говорит о том, что белорусская экономика сегодня абсолютно неэффективная. И белорусская экономика нуждается в структурных реформах. И именно Европейский Союз, евроинтеграция позволит провести эти реформы быстро и наименее болезненно для общества белорусского. Европейский Союз – это не какое-то абстрактное слово, значение или термин. Это не что-то, то, что летает в воздухе и неощутимо. Это, во-первых, это доступ к ресурсам, которые выделяются на поддержку и на проведение реформ. Это огромный рынок, порядка 450 миллионов человек. Это технологии, это опыт, который передается и перенимается на пользу и во благо обществу. Это защита прав собственности, это защита инвестиций и привлечение новых инвестиций. Поэтому на сегодняшний день именно интеграция в Европейский Союз – это то, что может позволить Беларуси пройти реформы быстро, эффективно и не столкнуться с проблемами, которые были после распада Советского Союза, когда некоторые страны пытались тоже провести реформы, но так как эти реформы были направлены на поступательный такой темп, возникла олигархия, приватизация компаний людьми, которые владели большими ресурсами, которых сейчас тоже хватает внутри Беларуси. Чтобы мы не столкнулись с такой ситуацией, реформы должны быть быстрые и в направлении Европейского Союза и евроинтеграции. Дзякуй вялікі, Аліса Верженко. Лех Львовскі, паводле нашых как бы правілаў, вы павінны будзеце пярэчыць, нешта казаць іншае. Мне нават цікава, я шчыра думаю, што ж вы будзеце гаварыць і што пасля этого з вами будзе. Калі ласка. Ну, лучше, конечно, мы все умрем бедными вместе с Россией. Нет, этот тезис тяжело будет защитить. Понятно, что то, как поставлен вопрос, там, улучшится ли моя жизнь от того, что меня назначат топ-менеджером корпорации Google. Ну, конечно, улучшится. Правда, пока я там не развалю корпорацию Google на второй день. Конечно, выбирая между там Западом и Востоком, между Россией и Евросоюзом, очевидно, что белорусский выбор сейчас должен быть Европейский Союз. Моя критика тут больше будет состоять в том, как мы это видим и как быстро мы это видим. Кажется, что многим, особенно в демократических силах, представляется, что вот сейчас мы можем просто завтра как-то вступить в Европейский Союз. Если Европейский Союз с вами согласится, Светлана Тихановская подпишет, что Беларусь вступает, и вот мы уже все граждане Европы, у нас уже европейская экономика, у нас уже европейские ценности, у нас уже европейская культура, там, политическая, экономическое, уважение к каким-то экономическим ценностям и так далее. Но это так не будет. И мы видим даже сейчас плохие, ну, я бы сказал, такие негативные примеры, когда страны, которые были, скажем, недостаточно готовы вступить в Европейский Союз, вступали в Европейский Союз, и их судьба, не то чтобы она складывалась плохо, но можно что-то и улучшить. В любым выпадку она была лепш, чым калі б яны не вступалі, бо Еўрасаюз цягне іх ва ўсіх сэнсах, эканамічным, палітычным, да большых вяршынь. Тянет, но я бы сказал, что лучше вступать в Европейский Союз, когда мы будем к этому готовы. Когда у нас, то есть не то, что ожидать, что мы просто вступим, Европейский Союз даст нам, будет давать 160 миллиардов в год, и так мы будем хорошо жить. Сначала нужно иметь европейскую производительность труда. Нужно, чтобы наши заводы все желательно не закрылись на следующий день после вступления, потому что они не в силах конкурировать с европейскими заводами. Нужно, чтобы у нас была там достаточный уровень жизни, чтобы половина населения не уехала после того, как они получат безвиз. Нужно, то есть то, о чем я говорю, нужно сначала самим стать европейцами, ну или там очень приблизиться к этому, ну и потом, конечно, уже можно вступать. Просто это не произойдет так, что мы просто что-то подпишем, и все, теперь мы европейская страна. Если мы просто что-то подпишем, не будучи европейцами, и особенно еще важно, кстати, насчет того, хотят ли сами белорусы этого. Если посмотреть на опросы, то белорусы, с одной стороны, из хороших новостей, они выступают за все же вступление в Европейский Союз, но То, что я бы назвал европейскими ценностями, то есть, например, белорусы уважают частную собственность, белорусы там за демократию, за разделение властей, но при этом на прямой вопрос, хотят ли белорусы вступить в Европейский Союз, большинство отвечает: нет, не хотим. Поэтому, то есть, должна быть еще большая работа сначала внутри страны, чтобы, собственно, не только демократические силы и лидеры хотели вступить в Европейский Союз, а чтобы само население хотело вступить. Тащить его туда насильно, думаю, не стоит. Дзякуй, дзякуй. І перайдзем да пытання. Аліса, вот мне здаецца, важнае вельмі пытанне, якое вам, асабліва з улікам вашай будучай пасады, будуць многа задаваць. Вот калі будуць Беларусі рэформы, ці правядуць яны да, ну, мы берем той час X, калі наша вольная незалежная Беларусь будзе, дэмакратычныя сілы, яны пачнуць праводзіць рэформы, ці прыйдуць яны да нейкага рэзкага зніжэння ўзроўню жыцця людзей, ці гэта міф, ці все-таки рэформы будуць такія, што так ці іначай на нейкі год, два, тры гэтае зніжэнне адбудзецца, ці все-таки на сёння можна казаць, што гэта страшылка прапаганды? Для этого нам и нужен Европейский Союз и поддержка Европейского Союза. И действительно, Лев, мы не вступим в Европейский Союз завтра, да, не подпишем соглашение. Нам надо быть готовым, но нам нужно выбрать в качестве компаса евроинтеграцию и понимать, куда мы идем, к каким стандартам мы стремимся. Действительно, могут быть изменения, и они будут, эти изменения, которые будут связаны с реформами, потому что нам нужно реформировать государственный сектор, это огромное количество предприятий. Но именно для этого нам нужна поддержка международных партнеров. А они будут готовы поддерживать только с условием, что мы пойдем в сторону евроинтеграции. И это в наших интересах. Что касается общества, тут важную роль играет диалог с обществом. Потому что никакие реформы не проводятся, потому что кто-то в кабинете разработал какой-то документ. Эти реформы должны обсуждаться с общественностью. Об этом нужно говорить, рассказывать, объяснять последствия и убеждать людей фактически и работать с ними над тем, куда мы стремимся, к чему мы идем. И то, что происходит в период вот этой трансформации, никогда трансформация не происходит легко. Действительно, есть сложные этапы, но мы здесь сегодня работаем для того, чтобы эти риски минимизировать, чтобы иметь план заранее, стратегию, как минимизировать эти риски. Лев, фактычна трошкі падобнае пытанне для вас. Вось вы выказалі скепсіс наконт таго, ну, наколькі Беларусь гатова, наколькі доўга яна можа ісці в Евросоюз. Ну вот, допустим, что мы сыходзім с этой же кропкі X, што сёння адбываюцца перамены, колькі ад гэтага часу, по-вашаму, трэба гадоў, каб пазбавіцца спачатку такой манапольнай залежнасці ад Расіі, а потым вступіць в Еўразвяз? Ну, все-таки аптымістычны, песімістычны варыянт, по-вашаму, як выглядаюць тыя рамкі? Ну, тут вопрос, он уже выходит за рамки экономики, и он становится немного политическим. Я думаю, что важный вопрос будет в том, как мы, ну, назовем это, расстанемся с Россией. Это будет какое-то дружественное По-хорошему, альбо как, да? Или не очень. Дело в том, что, да, как Алиса сказала в самом начале, прямо сейчас у нас зависимость от российской экономики, ну, беспрецедентная. Гораздо больше, чем, например, там, украинская экономика была зависима от российской до 2014 года. И мы видели, что произошло с украинской экономикой, когда, вот, собственно, из-за того, что Россия напала, Украине пришлось резко отключаться от России. Это вот падение на там десятки процентов в год, сразу такой резкий шок. Резкий шок может означать откат в обществе. То есть хорошо бы разойтись с Россией относительно плавно. Вопрос, как Россия будет на это смотреть, и будет ли Россия с этим согласна. Образна кажучы, я завастрю то, што многа вельмі папулярна сярод, ну, нашага асяроддзя, умоўна скажем, тэма рва з кракадзіламі, візы і гэтак далей. По-вашаму, такая тэма якую тэарэтычную шкоду эканамічна можа прынесці? Экономично будет, если прямо сейчас оборвать все отношения, будет серьезное падение ВВП, там, не знаю, на 20-30% за первый год. Это все потом восстановится там в течение, не знаю, 5-10 лет, и в итоге все будет хорошо. То есть, там, не знаю, к 2100 году в Беларуси, в Европейском Союзе точно будет лучше житься. Чем будучи между Европой и Россией, и уж тем более лучше, чем будучи вместе с Россией. Это мы точно знаем. Но вот этот транзит, он может быть очень болезненный, и тут всегда есть вопрос, что не поменяет ли свое мнение, собственно, граждане Беларуси, увидев вот этот резкий провал. Хорошо бы, как говорит Алиса, если бы нам этот резкий провал помогли пройти. Но тут тогда вопрос уже, значит, не знаю, к Европейскому Союзу, готовы ли они на такие поддержки. Леў, каб перадаць слова Алісе, задайце ёй пытанне паводле жанру нашага двубоя. Пытанне на самом деле, наверное, такое, да. Собственно, есть ли вот у нас, при том, что кажется вот экономически очевидно, что с Европой лучше расти, чем с Россией, Европа просто даже тупо быстрее растет, и там больше рост ВВП. Почему, по вашему мнению, мнение, ну так скажем, в широком грамадстве не совпадает с этим? Откуда, по-вашему, берутся вот эти страхи о том, что там нет, нам лучше с Россией? И, ну, может, даже немного как вопрос к представителю кабинета, ну, если вы понимаете, откуда эти страхи берутся, то как с ними работать? Конечно, да. В первую очередь эти страхи обоснованы тем, что люди понимают, откуда берутся энергоресурсы и по каким ценам они берутся у России. А для того, чтобы работать с обществом и общественным мнением по этому вопросу, нужно иметь четкий план помощи, договоренности, дорожных карт с международными партнерами, которые могут заменить те поставки, которые мы получаем от России, энергоресурсов. Второй момент, естественно, все-таки присутствует страх того, что вступление в Европейский Союз создаст, даже не создаст прецедент, а, как правильно это сказать, заставит людей менять свое привычное поведение, рабочее, социальное. То есть есть огромное количество людей, которые работают на предприятиях, и так как они живут в условиях Беларуси сегодня, они не понимают, куда они могут еще пойти, что они могут еще сделать, где они могут быть еще полезными. Но если предоставить людям выбор, рассказать о том, как это все будет происходить, что они могут сделать, какой есть потенциал у этих людей, то у людей совершенно поменяется мнение. Потому что сейчас Россия, быть рядом с Россией равно безопасность, потому что это комфортные условия. Это не выход из зоны комфорта, ничего менять не надо. Как было в Советском Союзе, так происходит и сейчас. Все привычное. Изменения и вступление в Европейский Союз, страхи по госканалам о том, как там все ужасно, как люди платят тысячи евро за коммунальные услуги, огромные деньги, там газ стоит просто неимоверно. Это все такие страшилки, которые разрушаются очень быстро, когда проводится контрработа против такой дезинформации. Дзякую, Алиса. И ваше пытанне Льву. Я бы хотела задать такой вопрос. У меня еще есть небольшой комментарий по поводу оттока людей. Я хочу напомнить, что за последние 5 лет мы потеряли более полумиллиона человек, которые уехали из Беларуси не по причинам того, что они боятся Европейского Союза, а по причинам того, что они не видят будущего в Беларуси, не видят будущее совместно с Россией. И поэтому, возможно, то мнение и те опросы, которые показывают, что люди не хотят в Европейский Союз, очень в скором времени изменится, потому что меняется поколение в том числе. У меня вопрос следующий. Видите ли вы, Лев, какой-то возможный вариант не вступления в Европейский Союз и отсутствия европейской интеграции, который приведет к развитию белорусской экономики в перспективе 10 лет? В перспективе 10 лет, ну, можно, что-нибудь можно нафантазировать. Если вопрос, можно что-то нафантазировать, то да, можно. Там, не знаю, заключение мира между Украиной и Россией на каких-то особых условиях, где Беларусь становится посредником, и от этого посредничества много чего выигрывает. Но да, я думаю, что это, конечно, нереалистично. Понятно, что российская экономика, она стагнировала десятилетия до этого, и нет никаких причин полагать, что она не будет стагнировать, как минимум стагнировать десятилетия. После. Так что, да, я думаю, что вот тот рост, который мы сейчас тут за последние 2 года нашли, это уже максимум, что можно было выиграть. І у нас мала часу. Я задам одно пытанне, якое прагучала там в тэлевізары. Яно, мне здаецца, даволі паказальнае, бо уласціва, в прынцыпе, многім беларусам, што мы не з тымі, не з тымі, а ці можна не вступаць в Евросоюз, а быць як Швейцарыя, Нарвегія, такой дастатковай самастойнай дзяржавай, мостом, который будзе браць, так сказать, як то разумнае теля ад двух вялікіх суседзяў, Евросоюза и России, сваё и не вступать в Евросоюз? Ну, я отвечу на этот вопрос. Нет, нельзя. Во-первых, для того, чтобы быть Швейцарией, нужно быть экономически независимым. Беларусь сейчас зависима от России. Выйти из этой независимости у нас нету каких-то природных ресурсов, которые бы позволили это сделать, да, самостоятельно. А у Швейцарии? Швейцария оказывает классные финансовые услуги. Для того, чтобы нам построить такую систему и выстроить доверие инвесторов, нам потребуется десятилетия. И поэтому в ближайшей перспективе нет, это невозможно. Нам однозначно надо выбирать сторону. И та сторона, которая именно Европейский Союз и евроинтеграция, это же не о том, что мы куда-то идем присоединяться к кому-то, как какое-то приданное, я не знаю, какой-то небольшой кусочек планеты, да, там, к какому-то союзу. Мы идем как самостоятельный партнер, который преследует главную цель – это улучшение жизни людей. И Европейский Союз именно об этом: о доверии, о стабильности, о стандартах и о высоком качестве жизни. Поэтому именно этот выбор позволит реализовать это все в рамках Беларуси. І Лев, ваш адказ на пытанне, чаму Беларусь не Швейцарія? Ну, у нас, чему Беларусь не Швейцария? У нас не хватает гор вот по периметру Беларуси. Почему Беларусь не Норвегия? У нас не хватает Швеции с Финляндией между нами и Россией. И еще не хватает такого же количества нефти и природных ресурсов, как в Норвегии. Насчет того, можем ли мы быть как-то независимы, до 22 года, я думаю, такой шанс еще был. Сейчас боюсь, что нет. Во всяком случае, нет с нормальной экономикой. То есть торговые партнеры будут спрашивать, с кем мы. До 22 года там нормальная схема была, чтобы мы торговали и с Европейским Союзом, и с Россией, может быть, вот там выигрывали как транзитная страна. Ну, сейчас кажется, да, что для нормальных отношений, ну, в текущей ситуации, для нормальной торговли с Европой, с Украиной, нужно будет для этого сначала ответить на вопрос, а мы как бы где, по какую сторону вот этой линии фронта, и нельзя быть вот между двумя фронтами. Што ж, дзякую удзельнікам, прытым на гэты раз это не проста мой фармальны дзякуй, а гэта шчыры дзякуй за тое, што нарэшце спакойная дыскусія, без крыкаў залы, без пагрозаў, без перабівання, а спакойны. Вось што робіць эканоміка з людзьмі. Дзякуй. Всего найлепшага. На гэтым гэтая частка трох двубояў закончылася, і перадаю слова Змітру. Так, паважанае спадарства, у нас зараз не будзе перапынка перад наступнымі панелямі, дакладней, наступнай панеллю і прэзентацыямі, таму што зараз мы хацелі б вам таксама прадставіць адну вельмі важную рэч, адно з дасягненняў беларускага даследавальніцтва, так бы мовіць, і ўвогуле таксама офіса Святланы Ціханоўскай. Гэта Red Paper, вельмі важны дакумент, які быў ужо прэзентаваны на саміце НАТО да гэтага. Зараз мы яго прэзентуем тут, і дзеля гэтага я хацеў бы запрасіць сюды каардынатарку гэтага праекта Аліну Харысаву. Вялікі дзякуй за гэтую тытанічную працу. Гэта ад сябе, і, калі ласка, Аліна, запрашаю сюды, да гэтай трыбуны. Каардынатарку і галоўную рэдактарку. Дзякуй. Усіх вітаю. Мяне чуваць? Ага. Раз, два, три, четыре. Незручна. Так. Усіх вітаю. Дзякуй вам вялікі, што далучыліся да канферэнцыі «Новая Беларусь», і радая вам прадставіць дакумент, які мы падрыхтавалі. Я ў ім выступала ў ролі галоўнай рэдактаркі і каардынатаркі гэтага працэса. І так, ён быў ужо прадстаўлены на саміце НАТО у Гаазе. Пасля гэтага мы дапрацавалі гэты дакумент, ён стаў яшчэ лепшы, таму што шмат якія эксперты яшчэ захацелі далучыцца, прапанавалі нам сваю экспертызу, і ён стаў і большы па аб'ёмах, і больш якасны. Вось, і за гэта мы хочам таксама падзякаваць КАСу і Габрыэле за тое, што падтрымліваюць тэму бяспекі ў Беларусі. І так, дзякуючы КАСу мы змаглі зладзіць гэтую прэзентацыю ў НАТО. Так. Гэта дакумент, які па сутнасці прадстаўляе Беларусь як такога сапраўднага гульца у ваеннай бяспецы, у ваеннай бяспецы Еўропы, у ваеннай бяспецы рэгіёна. І, магчыма, для вас будзе не сакрэт, што звычайна, калі чытаць нейкія даследаванні па гэтай тэме, то звычайна Беларусь, яна разглядаецца проста як вось прыдатак да Расеі, як нейкі сусед Украіны, але не як сапраўдны гулец. І таму менавіта з-за гэтых прычынаў усе call to action, якія датычацца да Беларусі, яны вельмі такія ускосныя, таму што ўсё накіравана звычайна на нейкіх іншых гульцоў у нашым рэгіёне. Таму гэты дакумент, ён вось пакладае гэты фрейм security у асноўных напрамках. Гэта шэсць напрамкаў: ваенная бяспека, энергетычная, інфармацыйная, эканамічная, міграцыйная і моладзевая. І зараз так хуценька праглядзім, што ў сябе ўключаюць гэтыя раздзелы. Па-першае, гэта вайсковая бяспека. У ім разглядаецца, што рэжым як саагрэсар у вайне ў краіне, пры якім 60% ваеннай прадукцыі ідзе ў Расію, ваенныя выдаткі павялічыліся і праводзяцца сумесныя вучэнні. Вядзецца ваеннае супрацоўніцтва з іншымі аўтарытарнымі дзяржавамі, уключаючы Іран, Кубу, Кітай, М'янму, Паўночную Карэю і іншыя. І ў гэтым дакуменце прадстаўлены ўсе дакладныя там лічбы, статыстыкі, таму я заклікаю, заахвочваю вас азнаёміцца з ім пасля ўжо канферэнцыі, калі мы выкладзем ўсё ў адкрыты дасяг. Энергетычная бяспека: разглядаецца залежнасць ад Расійскай Федэрацыі па газе, нафце і электрычнасці, уключаючы трубаправоды, акцыі нафтаперапрацоўкі і пастаўкі газа і вуглевадародаў. І стан зялёнай энергетыкі ў краіне. Пасля мы разглядаем інфармацыйную бяспеку. У гэтым дакуменце вядзецца аналіз вертыкалі дзяржаўнай прапаганды, пры якім падпарадкоўваецца яна КДБ. Аналіз галоўных наратываў і іх паходжання, схемы накіраванай працы супраць ЕС, уключаючы дэзінфармацыю, кібернапады і перакіды інфлюенсераў у Еўразвяз. Эканамічная бяспека: роля ў вайне, 15% усіх ваенных закупак Расіі праз беларускія кампаніі, уключаючы закупы чыпаў і оптыкі, разглядаецца таксама фінансавая уразлівасць і залежнасць ад знешніх крэдытаў. Міграцыйная бяспека: разглядаецца арганізаваныя міграцыйныя шантажы на беларускай мяжы. І гэта частка, яны разглядаюцца як частка гібрыднай вайны разам з Расеяй. Аналіз стратэгіі, якая ўключае перавозку мігрантаў з Бліжняга ўсходу і прыкладанне гвалту да памежнікаў Еўразвязу. І моладзевая бяспека. Магчыма, для кагосьці гэта так, і моладзевая бяспека. Магчыма, для кагосьці гэта будзе выглядаць як па-за кантэкстам бяспекі, але гэта тое, што фармуе нашу будучыню, і таму у рэжыма ёсць вельмі такая вывераная стратэгія, якая накіраваная на моладзь, і таму мы павінны глядзець на моладзь у кантэксце бяспекі, вельмі так, сфокусавацца на тэме бяспекі таксама, калі мы хочам мець бяспечную Беларусь. Разглядаецца моладзь як асобная мішень, і таксама ўвядзенне адукацыйнага аўтакратызму ў навучальных установах і адток мазгоў і адарванасць моладзі ад ЕС як фактары, якія ствараюць небяспечныя умовы ў доўгатэрміновай перспектыве для самога Еўразвязу і свету цалкам. Што нам з гэтым рабіць? Па сутнасці, як я ўжо казала, ЕС і НАТО, яны звычайна разглядаюць Беларусь як прыдатак Расеі. Вось гэты дакумент, ён пакладае такі фрэйм, які палітыкі могуць браць у працу і сваю ствараць стратэгію па Беларусі. Можна задацца пытаннем, чаму гэта не было зроблена раней. Ну, гэта пытанне не да нас, а гэта пытанне да там, еўрапейскіх структураў, да НАТО і гэтак далей. Мы са свайго боку можам што зрабіць? Аблегчыць ім працу і прапанаваць сваю аналітыку, так, таму што ў нас ёсць шмат экспертаў, у якіх ёсць вельмі добрыя аналітыкі, лічбы і гэтак далей. І гэты дакумент пакладае гэты фрэйм і аблягчае працу, у тым ліку палітыкам, якія з'яўляюцца часткамі еўрапейскіх структур і НАТО. Галоўныя call to action, якія ёсць у гэтым дакуменце, галоўныя рэкамендацыі, тут вельмі павярхоўна, таму што там пасля кожнага раздзелу ёсць вельмі падрабязныя call to action, але гэта інтэграваць Беларусь у еўрапейскую архітэктуру бяспекі, убудаваць беларускіх аналітыкаў у сістэмы ЕС і НАТО, інвеставаць у маладое пакаленне як доўгатэрміновую стратэгію, это інвеставаць у разведку і маніторынг у рэжыме рэальнага часу, падрыхтаваць план трансфармацыі сектара бяспекі пасля Лукашэнку і працаваць разам з грамадзянскай супольнасцю ў супрацьдзеянні гібрыдным пагрозам. Так. Сённяшні стан краіны, ён даволі непрадказальны. І гэтым дакументам трэба проста даць зразумець палітыкам, decision-мейкерам, што мы павінны займацца пытаннямі бяспекі сёння, таму што калі адбудуцца перамены, гэта можа быць занадта позна. Таму, заклікаючы усе еўрапейскія структуры і там палітыкаў займацца гэтым зараз, можна толькі ўзгадаць кітайскую філасофскую цытату. Гэта тое, што лепшы час, каб начаць, быў учора, але наступны лепшы час, каб начаць, гэта зараз. Вось на такой натхняючай ноце я вырашыла закончыць гэтую прэзентацыю. Дзякую вам вялікі за ўвагу. Дзякуй вялікі, Аліна. Зараз у нас яшчэ адзін даклад будзе, паважанае спадарства, яшчэ адна вельмі важная рэч ад публічнага прадстаўніка Белпол Мацвея Купрэйчыка. Калі ласка, запрашаю на трыбуну. І зараз яшчэ будзе адзін даклад, пасля чаго мы перайдзем да наступнай панелі, прысвечанай рэгіянальнай бяспецы. Калі ласка, Мацвей. Вітаю, спадарства, мяне завуць Мацвей Купрэйчык, я публічны прадстаўнік Белпол. І сёння коротенько вам раскажу пра наш даклад і аб тых выніках, якія ўжо мы дасягнулі па працы з гэтым дакладам. Што ж, пачнем. Сам даклад складаецца з трох частак. Першая частка, яна расказвае аб тым, як рэжым Лукашэнка дапамагаў ворагу, акупанту Расійскай Федэрацыі збіраць сілы, перагрупоўвацца, завазіць свае войскі на тэрыторыю Беларусі, як яны дапамагалі маскіраваць гэтыя ўсе дзеянні і так далей. То бок у гэтай частцы мы раскрылі ўсе моманты па сувязі, усе моманты па лагістыцы, усе моманты па матэрыяльным забеспячэнні. Наступнай часткай, так, вось тут можна пабачыць, якім чынам кіраўніцтва, так званае кіраўніцтва Рэспублікі Беларусь дапамагала ворагу рыхтаваць сваё уторгненне на тэрыторыю нашых сяброў і братоў з Украіны. Другая частка даклада распавядае аб тым, якім чынам пачалося ўторгненне, якім чынам працавала беларуская армія, якім чынам працавалі беларускія так званыя палітыкі і так званыя улады па дапамозе арміі акупанта. Тут мы адзначылі чатыры асноўныя моманты. Гэта падвоз боепрыпасаў, таксама забеспячэнне сувязі, забеспячэнне лагістыкі і аэрадромы, тэхнічнае забеспячэнне. Бо гэтыя моманты былі асноўнымі, якія дапамаглі арміі агрэсара ўвайсці на тэрыторыю Украіны. І трэцяя частка даклада распавядае аб тым, як зараз вядзецца вайна. Гэта пазіцыйная старана вайны. Як зараз Лукашэнка дапамагае арміі акупанта будаваць ракеты, будаваць артылерыйскія снарады, як яны робяць разлічныя чыпы, мікрасхемы і так далей для расійскіх ракетаў, як яны даюць свае палігоны для навучання расійскіх вайсковых і пастаўляюць іншую прадукцыю, напрыклад, тыя ж самыя боксы для снарадаў і так далей. І асноўнае, гэтым дакладам мы даказалі, што рэжым Лукашэнка дакладна ведаў не за адзін дзень там і не за 2 тыдні, не за 3, не і Дакладна не за 3 месяцы, аб тым, што Расія пойдзе вайной на Украіну. Яны гэта зналі, яны дапамагалі гэтаму усяму адбыцца, і яны спрыялі гэтаму усімі сваімі сіламі. І цяпер коротенько давяду. Гэты даклад быў апублікаваны у траўні 25 -го года на канферэнцыі беларусаў, беларусак свету, і пасля гэтага мы, можна так сказаць, зрабілі такое турне па еўрапейскіх краінах і па заакеанскіх партнерах, скажем так, дзе мы прэзентавалі даклад і закрытую частку да гэтага даклада. Былі праведзены закрытыя брыфінгі, дзе мы паказвалі, чаму Лукашенко мусіць быць прыцягнуты да адказнасці ў Міжнародным крымінальным судзе за свае злачынствы. Таксама важным момантам стала тое, што парламентарыі Аўстрыі, напрыклад, запрасілі нас да парламенту, дзе правячая кааліцыя заслухала ўсе тэзісы дакладу, і таксама былі прынятыя меры на ўзроўню іх краіны па супрацьдзеянні лукашэнкаўскаму абходу санкцыяў. І галоўным момантам, сёння пра гэта было шмат спрэчак, пра санкцыі і так далей, але мы лічым гэта сваім галоўным вынікам, што Белпол у сваёй працы па умацненню ціска на рэжым Лукашэнкі, а таксама на рэжым Пуціна смаглі прадставіць інфармацыю для нашых партнераў для ўвядзення 19 санкцыйных пакетаў, у якіх было уключана больш за 40 кампаній і фізічных лиц. То бок я лічу, што для такой небольшой арганізацыі, як Белпол, гэта вельмі добрыя вынікі. І я лічу, што ўсім нам трэба яднацца, каб прадоўжыць ціск на рэжым Лукашэнкі. Раздрукаваныя версіі даклада вы можете ўзяць на ўваходзе, яны там ёсць, можна іх свабодна браць. Таксама электронную версію даклада вы можете знайсці на нашай інтэрнэт-старонцы на расійскай і на ангельскай мове. Дзякую за ўвагу, жыве Беларусь! Дзякуй вялікі, Мацвей. Я запрашаю цябе нікуды не сыходзіць, запрашаю адразу далучацца да наступнай панелі, таму што Мацвей у нас будзе адным са спікераў панелі якраз такі, якая называется «Рэгіянальная бяспека. Беларусь 2027». Мацвей, калі ласка, вось на адной з гэтых месцаў. Так. Таксама папрашу вярнуцца на адно з гэтых месцаў Аліну Харысаву, каардынатарку праекта Red Paper, рэдактарку праекту Red Paper таксама. Да таго ж у нас яшчэ наступныя спікеры прадугледжаны. Вось я бачу, Маргарыта Ворахава на мяне паглядае, калі ласка. Маргарыта, прадстаўніца па моладзі Аб'яднанага пераходнага кабінета. Таксама яшчэ адзін прадстаўнік Аб'яднанага пераходнага кабінету, толькі па нацыянальнай бяспецы і абароне, Вадзім Кабанчук. Добраахвотнік Мікіта Забуга. Калі ласка. І таксама Беата Паташова, супрацоўніца праграмы грамадскай дыпламатыі НАТО. Калі ласка. Ну і мадэратар гэтай панелі. А ведаеце што, давайте я сам адмадэрую, мне самому цікава. Паважанае спадарства, у нас ёсць гадзіна на гэтую вельмі важную тэму. Я падрыхтаваў пытанні да кожнага ўдзельніка нашага мерапрыемства. У нас не будзе часу на нейкія праграмныя спічы і падобныя рэчы, але будзе час на пытанне. І вось зараз давайте мы пачнем увогуле з агляду, таму што пытанняў банальных не будзе, мы не будзем казаць, ці з'яўляецца Беларусь нейкай пагрозай і гэтак далей, таму што, як вы ўсе ведаеце, в нацыянальным абарончым аглядзе, нацыянальным аглядзе стратэгічнай бяспекі Францыі узгадваецца, што Расія збіраецца атакаваць краіны Европы да 2030 году. То бок гэта тое, што краіны Европы ўлічваюць сваім стратэгічным планаванні. Адпаведна, гэта, ў прынцыпе, ўжо, ну, вось, тая ацэнка, з якой яны зыходзяць. То бок нам прыходзіцца цяпер толькі дастасоўвацца да гэтага факту, разумеючы, што вось такая у нас кан'юнктура. Дык вось, у мяне першае пытанне да спадара Вадзіма Кабанчука. Вельмі канкрэтнае. То бок у нас па 3 хвіліначкі давайте на адказ. Вось давайте такім чынам зробім. 3 хвіліны на адказ на кожнае пытанне. Вельмі проста і канкрэтна: як Беларусь можа быць выкарыстаная Расеяй у далейшай эскалацыі супраць Захаду? Вось возьмем мы гэты сцэнар 2027 года альбо больш далёкі, 2030 года. Вось канкрэтна якія рэчы могуць быць зроблены? Дякую за пытанне. Ну, я найперш зраблю адразу папраўку па тэрмінах. По апошняму заявлению камандуючы Збройных сил США в Европе Алекса Грынкевича, у нас ёсць, напэўна, не более чем 18 месяцаў да скаардынаванай атакі России и Китая на краіны НАТО. Так што часу, як бы, спадарства, засталось, можа быць, і не так багата, як кажуць, до 2030 году. Па-другое, ну, дастаткова паглядзець на мапу Усходняй Европы, на канфігурацыю беларускіх меж, каб зразумець, што гэта фактычна ідэальны плацдарм для Расійскай Федэрацыі для праецыравання сілы на ўвесь рэгіён. Я нагадаю, што межы Беларусі па ўсходу з Расіяй у нас складаюць каля 1300 кіламетраў, а все астатнія межы з Украінай і Еўразвязам у два раза большыя. І калі б мы здолелі, скажем, сёння была размова про 2020 год, даціснуць рэжым в 2020 годзе, з вайсковай і эканамічнай кропкі гледжання нашмат прасцей і танней было бы забяспечыць бяспекавае пытанне в рэгіёне, калі б у нас была нармальная дэмакратычная краіна і мы б стрымлівалі Расію па сваіх усходніх межах. Пра гэта мы яшчэ пагаворым, якім чынам могуць выкарыстоўваць тэрыторыю Беларусі. Добра. І, адказваючы тады на ваше пытанне, в першую чаргу я лічу, што в выпадку эскалацыі канфлікту мы найперш павінны спадзявацца на сваіх бліжэйшых суседзяў. І сказаў генерал Залужны, хутчэй за ўсё будзе нейкае перафарматаванне ці канфігурацыя новых саюзаў. Таму што чаму Расійская Федэрацыя мае планы на эскалацыю? А таму што яны ўпэўнены в тым, што яны здольныя раскалоць еднасць НАТО і Европы і даціснуць тым часам Украіну. То есть у нас можа быць вайна з НАТО і Европы паралельна вайне в Украіне. Некаторыя эксперты лічаць, што гэта можа быць пасля спынення вайны в Украіне. Не. Гэта можа быць все паралельна пачацца. І да гэтага трэба быць падрыхтаванымі. Якім чынам, вось якія канкрэтныя захады могуць прымацца? То бок Беларусь стане крыніцай гібрыдных атак альбо Беларусь стане прыкрыццём для гэтых гібрыдных атак? Ну вось, напрыклад, той сцэнар, што мы разглядалі б тым же самым Red Paper, да? Узброеныя сілы Расійскай Федэрацыі, апранутыя в уніформу узброеных сілаў гэтак званых Рэспублікі Беларусь, перасекаюць мяжу, напрыклад, Літоўскай Рэспублікі альбо з'яўляюцца нейкім чынам в, ну, іншай краіне Балты, абараняючы там невядома што, умоўна кажучы, інтарэсы лакальнай беларускай супольнасці. Уяўляем сабе такі сцэнар? Сцэнары могуць быць вельмі розныя, ад невялікай правакацыі, нават пачатак могуць быць атакі тых жа нелегальных мігрантаў, то, што яны рабілі ў 20, в 21 годзе і на пачатку 22. Тут трэба нам казаць, што, напэўна, найбольшай пагрозай зараз будуць краіны Балтыкі, таму што в выпадку пачатку эскалацыі сцэнарыя в рэгіёне Калінінградскі анклав России апыняецца в роли фартэцы в атачэнні. І каб разблакаваць гэту фартэцу, в тым ліку яна забяспечваецца транзітам энерганосьбітамі праз тэрыторыю Літвы, маецца на ўвазе найперш газ, то ім трэба будзе хутка праводзіць аперацыю па разблакаванню Калінінграда. Тым больш ёсць заявы з боку НАТО, што менавіта Калінінград найбольш уязвімая кропка России. Мацвей, на гэтым фоне якім чынам, пардон, Крэмль выкарыстоўвае і збіраецца выкарыстоўваць грамадзян Беларусі на тэрыторыі краінаў сваіх патэнцыяльных праціўнікаў Еўразвяза, краінаў НАТО дзеля гібрыдных атак? Што мы зараз бачым і чаго мы можам чакаць, зноў жа па вашым прагназаванні? Ну, зараз мы адзначаем такі момант, што, па-першае, Лукашенко зноў жа узмацняе міграцыйны крызіс, то есть яны такім бокам пачынаюць яшчэ больш напружваць сітуацыю на мяжы з Польшчай, Літвой, Латвіяй. Это першы момант. Другі момант — гэта тое, што Лукашенко ўсё мацней і мацней уцягвае Беларусь вайну праз стварэнне, праз будоўлю новых заводаў. У нашым апошнім расследаванні мы казалі пра завод дронаў, які пабудаваны на тэрыторыі Фрунзенскага раёна горада Мінску. Плюс будуюцца заводы іншыя по ракетах 122 миллиметры для РСЗО «Град», для 152 миллиметровых артиллерийских систем и так далей. Гэта другі момант. Ну і трэці момант: зараз працуе вельмі плотна прапаганда по наших дзецях, па дзецях, якія зараз ад школкі да універсітэтаў у Беларусі знаходзяцца. Гэта тры асноўныя моманты, на якія Лукашэнка зараз цісне, і у гэтым усім яму вельмі шмат дапамагае Расійская Федэрацыя. Для іх вельмі важны момант таго, каб Беларусь была такой: сёння я трошкі там Еўропе скажу нешта добрае, заўтра я нешта скажу Расіі добрае, і ёсць ён такой гулец і там, і сям. Атрымліваецца так, что і Беларусь не даціснулі ў сэнсе знішчэння гэтых угрозаў для той самай, для краінаў НАТО, для Украіны, і той же самы момант, і Пуцін ему даў грашэй для таго, каб ён будаваў гэта новыя заводы і так далей. Я забыў яшчэ адзін момант: зараз, як мы бачым з навінаў, што ўжо другі расійскі дрон быў заляцеў на тэрыторыю Літвы, і гэта таксама такі вельмі паказальны момант, тое, што Расія пытаецца знайсці слабыя месцы ў абароне Літвы. Яны ўжо туды мецяць, яны глядзяць, дзе там можна што зрабіць. Таму Калі запытваць пра гібрыдныя пагрозы, можам мы разлічыць, што, умоўна кажучы, вось тут таксама сярод тых грамадзянаў Рэспублікі Беларусь, якія знаходзяцца на тэрыторыі Польшы, на тэрыторыі Літвы, на тэрыторыі іншых краінаў Еўразвяза, разгалінаваная агентурная сетка ў Крамля і таксама ў рэжыма Лукашэнкі. Наколькі верагоднасць спрацоўвання гэтай сеткі ў выпадку патрэбы, у выпадку распачынання буйнога канфлікту? Што гэта можа быць, як гэтыя людзі могуць дзейнічаць і наколькі гэтаму можна супрацьдзейнічаць? Ці можам мы ацэніць маштаб? Насамрэч зараз з гэтым працаваць значна прасцей, чым гэта было там, ну, 5 гадоў таму. Зараз ёсць даркнет, праз які людзі просто оставляюць заявку, тое, што платим 500 евро за тое, што вы там намалюеце нейкія графіці на стенке ці паб'еце вокны і так далей. Гэта робіцца вельмі проста, ананімна, і можна так сказаць, што гэта лёгкія грошы для людзей, якія там гатовыя на розныя рэчы. Гэта першы момант. Другі момант: у Эстоніі, Літве, Латвіі, ну, Польшча менш, ёсць вельмі значная колькасць людзей, якія складаюць расійскія дыяспары. Гэтыя людзі, якія заўсёды мараць аб тым, каб Пуцін прыйшоў, аб тым, каб СССР звярнуўся, і так далей, і так далей. З гэтым таксама трэба працаваць. Напрыклад, Эстонія зараз увяла у сваёй краіне меры по навучанні толькі на эстонскай мове, то бок расійскую мову яны задвігаюць, на што ўжо прапаганда Крамля уже крычыць, што як гэта так, прыцясненне меншасці. Аднак трэба разумець, што калі ў краіне адна грамадзянская мова, трэба з ёй працаваць. То бок захады ёсць, але трэба быць да і гатовымі, і трэба спецслужбам таксама працаваць у тым накірунку, каб кантраляваць гэтыя ўсе захады. Не магу не дакінуць яшчэ гэтае пытанне сюды же, ну, крыху перабіраю вот па часе з табой, але просто вельмі важная рэч, якую варта абмеркаваць, мне здаецца. Наколькі вялікая роля крымінальнага элемента ва ўсіх гэтых структурах? Таму што мы бачым в Польшчы, напрыклад, нарастанне злачыннасці сярод тых людзей, якія прыехалі ў гэтую краіну, сярод мігрантаў з розных краін, і мы бачым, што, ну, зноў жа паводле заяву польскай паліцыі, што частка людзей, якія займаюцца гэтымі гібрыднымі аперацыямі на карысць Расіі, гэта людзі з крымінальным мінулым, і гэта той самы крымінальны элемент. Так, і вось тут мы прыходзім до таго пытання, якое Белпол прасоўвае ўжо 2 гады. Гэта верыфікацыя беларусаў. І ў гэтым моманце нам можа вельмі добра дапамагчы пашпарт новай Беларусі. Я сам яго асабіста атрымаў. Гэта, па-першае, гэта вельмі прыгожая рэч, па-другое, калі мы ўсе разам пачнем працаваць на пашпарт новай Беларусі, вось Мікіта Забуга зараз якраз паказвае яго, калі мы пачнем все разам працаваць на тое, каб прадвінуць гэты паспарт, то яго будзе значна лягчэй дабіцца яго прызнання. Гэта першы момант. А другі момант: мы працуем з рознымі арганізацыямі, органамі краін-партнераў, мы даем інфармацыю о пэўных асобах там, якія прыязджаюць у Еўрапейскі звяз, і як ніяк, але атрымоўваецца фільтраваць трохі той крымінальны элемент. Але так дакладна ім робіць там новыя дакументы, бо базы у нас старыя, так бы мовіць, але яны ў нас ёсць, і мы можам дапамагаць у гэтым пытанні. Таму. Вельмі складана гэта ўсё, але калі мы будзем разам працаваць на гэта, каб мы маглі верыфікаваць беларусу, каб стварыць нейкі, напрыклад, цэнтр пры аб'яднаным пераходным кабінеце, які будзе працаваць з базамі дадзеных, які будзе працаваць там з іншымі момантамі, каб яны маглі дапамагаць Еўразвязу, там, іншым краінам партнерам, каб верыфікаваць беларуса, які прыязджае да іх, падае заявку на візу, гэта будзе значна бяспечней для кожнага, хто прысутнічае ў гэтай зале. Дзякую. Дзякуй вялікі. Наступнае пытанне ў мяне да Маргарыты, таму што мы бачым, вот ужо тут распавядалі пра выклікі, якія ёсць на тэрыторыі Беларусі. А што могуць беларусы звычайныя зрабіць дзеля таго, каб гэтым планам па эскалацыі ўнутры краіны супрацьстаяць? Ну, зноў жа, якія прыклады моладзевага супраціву, напрыклад, мы можам скапіраваць з іншых краінаў? Што можа быць зроблена і ці вядзецца нейкая праца дзеля таго, каб, я не ведаю, патлумачыць людзям, што не трэба ісці ў ваенкаматы там і гэтак далей? Так, ну, насамрэч не толькі моладзевы супраціў. Мы памятаем вельмі вядомыя такія кейсы, калі беларусы ў Беларусі дапамагалі нашым, як нам, як палітыкам, прасоўваць тэму таго, што беларусы супраць вайны. Мы памятаем рэкавых партызанаў, мы памятаем і той супраціў, які быў на заводах, мы памятаем і тых людзей, якія дапамагалі беларускаму гуіну з інфармацыяй пра то, як перамяшчаецца тэхніка па тэрыторыі Беларусі. Але мы таксама памятаем, якія былі ў гэтых наступствы. Мы памятаем, што гэта небяспечна для беларусаў такім чынам супрацоўнічаць, і таму больш і больш грамадзян Беларусі на тэрыторыі Беларусі баяцца такім чынам уцягвацца ў працу. Але ёсць і менш відавочныя формы супратыву, якія таксама вось у моладзі ёсць. Першы гэта не падавацца ў ваенкаматы, гэта адмаўляцца ад таго, каб служыць на беларускую армію, і гэтая праца вядзецца, распрацоўваюцца гайды, распрацоўваюцца, ёсць кансультацыі для маладых будучых патэнцыяльных вайскоўцаў, ёсць і механізмы, каб гэтага пазбегаць. І мне падаецца, што ў моладзі Беларусі зараз ёсць такое адчуванне даволі вялікае і даволі грунтоўнае пра тое, што яны не хацяць быць уцягнутымі ў гэту вайну, і таму гэтая кампанія даволі маштабная, скажем так. Ёсць яшчэ і менш відавочныя формы супраціву, якія ёсць і выкарыстоўваюцца беларусамі і беларускамі ўнутры краіны. Гэта інфармацыйная супрацьдзеянне, супраца, калі беларусы, па-першае, захоўваюць свой настрой супраць вайны, і нам вельмі важна разумець і памятаць пра тое, што беларусы насамрэч супраць вайны. Гэта паказваюць шматлікія опросы, якія ў нас ёсць. Там былі нейкія пахісткі, але агульны настрой грамадства такі, і менавіта тая праца, якая вядзецца на Беларусь нават за мяжы, гэта вельмі важная праца, якую трэба працягваць. А вот дзе тут гэтая мяжа, так бы мовіць, да, узгадалі мяжу, таму што з аднаго боку, ну, вот мне ў прыватнасці здаецца, што рэжым можа, асабліва Крэмль, можа нават і не будзе асабліва так ціснуць на тое, каб беларусы прымалі непасрэдны ўдзел у гэтых ваенных аперацыях. Ім важна, каб яны сидзелі ціха і не высоўваліся. Так вось, дзе мяжа паміж гэтай абыякавасцю сидзець ціха і не высоўвацца і нейкай акрэсленай грамадзянскай пазіцыі? То бок што можна рабіць, нават каб звонку гэта выглядала так, што ты сидзіш ціха і не высоўваешься? Ну, тут насамрэч такое таксама пытанне вельмі з такім нюансам пра тое, што ёсць форма актыўнага супраціва, напрыклад, там паведамляць пра тое, што адбываецца на прадпрыемствах, паведамляць пра тое, што адбываецца, ну, можа, у школках гэта не так небяспечна, але вось менавіта тыя формы супраціву, якія могуць быць счытаныя рэжымам як формы супраціву, яны вельмі небяспечныя для беларусаў у Беларусі. Таму нават раіць такое рабіць людзям — гэта такі нюансны момант, скажем так. Тое, што можна рабіць зараз, напрыклад, тым, хто можа ў сем'ях, напрыклад, калі мы гаворым пра дзяцей, пра моладзь, не дазваляць сваім дзецям, напрыклад, удзельнічаць у тых акцыях, якія праводзяцца ў школах, ці не адпраўляць іх у гэтыя лагеры, якія зараз арганізуюцца для маладых, для дзяцей, нават для пятых-сёмых класаў, не дазваляць дзецям быць уцягнутым у гэтую прапаганду і пашыраць прысутнасць альтэрнатыўнай інфармацыйнай павесткі ў сваім жыцці ў паўсядзённым. І гэта, на мой погляд, гэта тая форма грамадзянскай пазіцыі, якая можа быць зараз больш-менш бяспечнай на тэрыторыі Беларусі. А ці ёсць нейкая сувязь з тымі людзьмі, напрыклад, якія, ну, адмыслова пайшлі ў гэтыя патрыятычныя лагеры там дзеля таго, каб просто даведацца, ну, што там адбываецца, таму што ўсё ж такі планы ворага, ну, трэба ведаць? У мяне такіх сведкаў няма, але магу уявіць, што гэта можа і ёсць. Але тут такі момант пра тое, што адпраўляць дзяцей на такія лагеры, каб яны выведвалі штосьці, гэта такі вельмі таксама нюансны момант. Я б такога не рабіла, таму што дзеці ўсё ж такі больш. Менш трывала да прапаганды, скажем так, менш трывала да таго, каб быць апрацаванымі ў гэтых лагерах. Таму калі гэта могуць быць там нейкія, напрыклад, настаўнікі, якія будуць у гэтым удзельнічаць, ці, можа, там нейкія трэнеры, тады, можа, гэта было б вельмі файнай практыкай. Я пра такое не ведаю, на жаль. Добра, дзякуй вялікі. Наступнае пытанне ў мяне да Мікіты. А што вось беларускія дыаспоры могуць рабіць дзеля таго, каб умацоўваць абароназдольнасць тых краін, дзе яны зараз знаходзяцца? Пра што мы можам казаць? Зноў жа, канешне, мы можам казаць пра вступленне в беларускія структуры в рамках сілаў абароны Украіны, але ці ёсць нейкія іншыя шляхі увогуле, ці выбудавана нейкая сістэма такой супрацы і увогуле ці ёсць нейкая сістэма мабілізацыі такіх людзей, так бы мовіць? Раз, раз. Глядзіце, вот ужо зараз трэці год вайны ідзе, ну, а по факту 10. Сёння адбываецца, прыязджаюць, скажем так, паезды з расійскімі салдатамі для Захад 2025. А мы ўсё гаворым, ўсё гуляем лабірынт слоў, думаем, як адысці ад этой адказнасці, як з этой, хто з нас лепшы ў славеснай белетрыстыке. Але мы забываем самае галоўнае, што без сілы не будзе волі. І наша абавязак як дыаспары, як грамадзянаў, як эліты, якая выехала. Я думаю, што па самым скромным дадзеным за 31 год лукашызма выехала, ну, па меншай меры больш за 2 мільёнаў людзей. Вось наш абавязак, як і іншых краін, якія былі ў той ж самай сітуацыі акупаваны, это фармаваць нацыянальныя падроздзелы. Бок простыя лічбы вам скажу. Сярод ўжо выехаўшых толькі з 20-го года у нас больш за 200 тысяч людзей, якія маюць вайсковыя спецыяльнасці. Толькі якія ходзяць у Літве, у Польшы. Нас толькі 1500 каліноўцаў, якія зараз працуюць у Жабках, там, Максімах, якія маюць пэўны досвед вайсковай справы сучаснай вайны. І наш абавязак як патрыотаў, як пасіянарыяў рабіць максімальна намаганняў, каб атрымаць не то што дазвол, дазвол мы маем як нацыя і так фармаваць свае нацыянальныя падроздзелы, разуменне ад краін НАТО, перш за ўсё Европы, каб фармаваць свае нацыянальныя падроздзелы на тэрыторыі іншых краін. Так, это будзе нелёгка, але нагадаю, што Украіна, калі адбылася бяда, за 3 дні пастановай прэзідэнта зрабіла аж два нацыянальных легіёна. Таму мы нікуды не дзенемся. Адзіны шанец сёння гаварыць пра фармаванне сваёй беларускай вызвольнай арміі, у якую войдуць усе падроздзелы, у тым ліку і полк Каліноўскага, і іншыя падроздзелы. І гэта, ну, я не маю тут уже часу больш гаварыць, я так разумею, але гэта нелёгкае пытанне. Мы, напрыклад, вельмі ўдзячныя АПК за то, што прынялі пастанову па падтрымке добраахвотнікаў. Так, напрыклад, у маёй роце, ну, розныя людзі ёсць, але з большасці яны ўсе дзякуюць за гэты палітычны паступак, за эту палітычную волю. Мы разумеем, што сёння рэалізаваць пажыццёвую пенсію каліноўцам і іншым добраахвотнікам, якія ў складзе Узброеных сіл Украіны, гэта немагчыма, але у людзей павінна быць надзея. У нас каласальны патэнцыял. Зараз не хапае людзей, не хапае людзей, просто, грубо кажучы, Еўропа прыбывае ў цёплых ваннах, і яны не хочуць пераходзіць у сырыя акопы. Беларусы ж гэты момант мы вельмі, вельмі матываваныя. Нам уже нікуды няма куды бегчы. Што нам зараз, бегчы ў Чэхію ці там да Івонкі Сурвілы ў Канаду? Мы вымушаныя захішчаць. Перш за ўсё мы вымушаны захішчаць Еўропу. І гэтыя на будучыя нацыянальныя падроздзелы стануць падмуркам вызвалення Беларусі. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Як цудоўна мы да гэтага пытання падбіраемся. І тут у мяне пытанне наступнае да Аліны. А якім чынам вось все гэтыя рэчы, якія мы тут прагаварылі, можна трымаць на парадку дня в заходніх структурах, в НАТО і гэтак далей? Ну вось калі камунікуеш з людзьмі увогуле, ці яны чуюць гэтыя рэчы з твайго ўласнага досведу? Ну, конечно, яны чуюць, але ёсць такая, можна назваць гэта праблемай. Гэта праблема для нас, але не для іх, бо яны так павінны працаваць, яны чуюць свае праблемы ў першую чаргу. У іх і вядзецца барацьба за ўладу. То бок кожная партыя, кожны палітычны гулец, яны ў любым выпадку глядзяць на тое, а што прынясе да іх палітычныя ачкі. То бок што мы можам рабіць, гэта ствараць, преподносіць да іх такім чынам беларускае пытанне, што каб гэта ім дадавала нейкія палітычныя ачкі. То бок вось, напрыклад, вызваленне палітвязняў. Вось хтосьці, дамоўцеся, вам там прэмія мира будзе забяспечана. І, ну, нейкія палітыкі, напрыклад, у каго, не буду нікога называць, але ў каго вось можа эга нейкае вялікае, яны будуць рабіць так, каб нам дапамагчы. І таксама трэба прыцягваць наше беларускае пытанне ва все міжнародныя медыа, таму што тое, як дзейнічаюць палітыкі міжнародныя, яны дзейнічаюць у першую чаргу, каб атрымаць падтрымку сваіх грамадзян. Мы на іх ніяк не ўплываем, у нас няма пашпартоў іх краінаў. Але трэба проста рабіць так, каб, ну, гэта, ну, так яны ж таксама не ўплываюць на тое ж, як дзейнічаюць міжнародныя палітыкі. Таму трэба рабіць так, каб фармавалася нейкае супольнае меркаванне па Беларусі ў іншых краінах, дзе нам гэта патрэбна. І тады гэта будзе карысна для саміх палітыкаў, таму што яны будуць рабіць тое, што хочуць іх грамадзяне адносна Беларусі. Дзякуй вялікі, Аліна. І вось тут мы якраз падыходзім да, так бы мовіць, фінальнага этапу ў гэтай часткі дыскусіі, паколькі мне здаецца, вот мы тут артыкулявалі: беларусы хацелі бы стварыць свае падраздзяленні на тэрыторыі тых краінаў, дзе яны знаходзяцца. Ёсць магчымасці праводзіць верыфікацыю, то бок ёсць магчымасці збудаваць гэтую сістэму. Адпаведна, у мяне такое пытанне да спадарыні Беаты: а ці ёсць у краінах НАТО, увогуле ў самога НАТО як структуры, жаданне удзельнічаць у гэтым працэсе і его фасілітацыі, так бы мовіць? Таму што, ну, калі заяўлена, што будзе вайна, да, што як бы рыхтуецца да ўзброенага канфлікта супраць Расійскай Федэрацыі, а Расійская Федэрацыя тым часам, я просто крыху займаюся гэтым пытаннем, таму з упэўненасцю магу сказаць, што Расійская Федэрацыя рыхтуецца да правядзення буйнамасштабнай вайны супраць Европы. Яны зараз сваё грамадства для такой вайны рыхтуюць. Дык вось, ці ёсць в НАТО і ў краінаў НАТО паасобку жаданне выкарыстаць гэты беларускі патэнцыял і нейкія магчымасці для рэалізацыі тых рэчаў, якія мы тут зараз прапановваем? Я только сразу скажу, что я буду говорить по-русски, потому что я литовка, я не белорусская. Украинский я уже выучила, но белорусский еще нет. Во-первых, этот вопрос, он больше связан с военнослужащими и армиями стран НАТО. И сами страны НАТО могут решать, как они формируют свои армии. Поэтому каждая страна может решить. Но в некоторых странах есть механизмы, например, когда иностранцы могут участвовать в армии и таким способом получить паспорт той страны, в которой они живут. И мне кажется, что тут важна инициатива каждого человека отдельно также. Не обязательно ждать, пока сформируются какие-то формирования из белорусов. Если у вас у самих есть желание и вы можете найти информацию об этом, может быть, спросить у кого-то. Я знаю, я уверена, что есть такая возможность присоединиться к армиям и уже конкретно самим поучаствовать в защите Европы. Со стороны НАТО я бы упомянула, что в 2022 году стратегическая концепция НАТО упоминает о том, что Россия является главной угрозой для НАТО, и в том числе в этом же параграфе упомянута Беларусь, поскольку в контексте военной интеграции Беларуси и России. Поэтому вопрос Беларуси всегда ну, стоит на повестке дня в НАТО также. В прошлом году Светлана Тихановская встречалась с генсеком НАТО, также она участвовала в заседании Совета НАТО. Кроме того, после 2020 года НАТО остановило все практическое сотрудничество с Беларусью. И мы все прекрасно понимаем, что для защиты многих стран НАТО необходимо смотреть на то, что делает Беларусь. Тут уже упоминалось учение «Запад», которые пройдут уже в сентябре. Я видела упоминание того, что белорусское Министерство обороны уже объявило, что первые российские военные прибыли для участия в учениях «Запад». Поэтому, конечно же, все военные планы НАТО, у НАТО есть военные планы по защите каждой страны НАТО, и они засекречены, поэтому я не могу о них особо распространяться. Но, конечно же, мы можем быть уверены в том, что для защиты стран НАТО, таких как Польша, Литва, Латвия, необходимо будет смотреть и в сторону Беларуси в том числе. Глядзіце, але вот таксама мы калі рабілі гэта, распрацоўвалі Red Paper, то вот, прыватнасці, моя была такая задумка, что нават калі не браць не толькі ваеннае фармаванне, а стварыць хаця бы аналітычную структуру пры тым жа самым НАТО, якая будзе займацца выведкай з адкрытых крыніцаў дадзеных і перадачы той інфармацыі, якая збіраецца внутры Беларусі. Таму што тое, што я зараз, прыватнасці, бачу, калі я чую меркаванні некаторых заходніх экспертаў по тым, што адбываецца ў Беларусі, яны робяць, канешне, правільныя высновы, але яны іх робяць, зыходзячы з неправільных дадзеных. То бок часта людзі просто не разумеюць тыя працэсы, якія на тэрыторыі Беларусі адбываюцца. І мне здаецца, што, напэўна, лагічна было бы з беларусаў сабраць такую структуру, якая бы займалася інфармаваннем аб тым, што адбываецца на тэрыторыі Беларусі, якія ёсць настроі і гэтак далей. В тым ліку тое, пра што распавядаюць у гэтых патрыятычных, так званых патрыятычных лагерах рэжыму Лукашэнкі. Ці ёсць воля хаця б, ці ёсць магчымасці стварыць хаця б такую структуру дзеля таго, каб быць хаця б інфармаванымі аб тым, што адбываецца? Формирование новых бюрократических структур не всегда является самым лучшим ответом на проблему или на вопрос. В НАТО уже существует политический отдел, который в том числе занимается аналитикой, связанной с Беларусью. Что важно, это civil society, это общество, как оно называется? Общество, гражданское общество. И есть достаточно белорусских think tank ов, экспертов, с которыми мы часто встречаемся в том числе. И если у вас есть какие-то идеи или какой-то отчет, который вы хотите представить, можете даже напрямую ко мне обращаться. Я вам помогу, и мы сможем представить его большим представителям НАТО, чтобы, если вы думаете, что у нас недостаточно знаний на эту тему. Добра, яшчэ одна такая рэч наконт, так бы мовіць, іміджа і разумення. Да? Як успрымаецца в НАТО рэжым Лукашэнкі? То бок ці зноў жа ці, таму што я чуў ад розных актараў розныя меркаванні. Гэта хутчэй разуменне таго, што гэта проксі Пуціна, які ў прынцыпе не можа дзейнічаць самастойна ў плане нацыянальнай бяспекі. Альбо ёсць яшчэ нейкае спадзяванне, што Лукашэнку нейкімі угаворамі і гэтак далей можна вымусіць на нейкую, скажем так, нейкае пярэчанне крамлёўскай пазіцыі. В 2021 году на саммите НАТО в Брюсселе союзники четко сказали, что они осуждают Лукашенко, то, что Беларусь должна быть свободной страной с демократическими структурами. Конкретно у каждой страны НАТО они могут иметь свою суверенную внешнюю политику, которую они проводят самостоятельно. Поэтому если вдруг, я не знаю, это полная спекуляция, какая-то страна НАТО вдруг решит встретиться с Лукашенко, это их право. Но я не думаю, что это стоит на повестке дня сейчас в какой-либо стране НАТО, встреча с Лукашенко. Ну, Венгрия, например. Я не знаю. По этому поводу у меня нет никаких комментариев. Вон містэр Сіярта, напрыклад, заявляет то, што Лавров гэта ягоны сябар, вот, ну, адкрыта так. Але гэта ладно, вот гэтае пытанне палітычнае, гэта пытанне палітычнае. Тут цікавае хутчэй ваеннае пытанне. Беларусь, ці разглядаецца Беларусь як тое, што мы ўжо таксама ўзгадвалі, просто вельмі важна гэта прагаварыць, таксама як тэрыторыя магчымасцяў? Ці ёсць разуменне, што калі Беларусь будзе ўключана в рэгіянальную еўрапейскую сістэму бяспекі, то просто, ну, банальна фізічна прыйдзецца в два разы меншую тэрыторыю мяжы абараняць, і в тым ліку таксама не будзе гэтага плацдарма для Расеі для магчымасці выкарыстання, скажем так, разнастайных гібрыдных тэхналогій, ад пагрозаў арэшнікам да нелегальнай міграцыі? А какой вопрос конкретный? Ці ёсць, скажем так, у самога НАТО в структурах разуменне таго, што Беларусь вось з'яўляецца, скажем так, такой стратэгічнай магчымасцю таксама для НАТО? Ну, на данный момент ситуация такая, какая она есть. Беларусь помогает России в агрессии против Украины. И это самый важный вопрос сейчас, который нужно решать. Да, я это имею в виду. Конечно, режим. Я не говорю белорусы, я не говорю народ Беларуси, я сказала государство. Режим. Так, я не знаю, я, может быть, не совсем поняла ваш вопрос. Нет, просто я пытаюся, ці разглядаецца Беларусь з пункту гледжання магчымасцяў не толькі як пагрозы, але з пункту гледжання магчымасцяў нейтралізацыі гэтай пагрозы. То бок нейтралізацыя расійскага ўплыву на тэрыторыі Беларусі дапаможа істотна павялічыць, істотна ўзмацніць еўрапейскую бяспеку. Ці вядуцца гаворкі ў такім плане? Ці вядзецца хаця б дыскусія на гэты конт? Просто, ну, вот таксама цікава даведацца, я думаю, не толькі мне. Я все еще не поняла вопрос. Ведется ли дискуссия о том, что Беларусь — это не только угроза, но и возможность нейтрализовать эту угрозу? Вырывание Беларуси из российского влияния сможет существенно, скажем так, как по-русски, усилить европейскую безопасность. Ну, конечно, если бы Беларусь не была под влиянием России, это бы улучшило европейскую безопасность. Это на 100%, всем это понятно. Но это не та ситуация, которая сейчас у нас есть. Возможно, через десятилетие, даже, может, через одно десятилетие, через больше, чем одно десятилетие, когда-то Беларусь станет частью европейской системы безопасности. Я надеюсь, что так и станет. Но на данный момент этого не существует, этого нет. Зразумела, да, калі ласка, Алина. С того, что я слышала, это от тех, кто работает в НАТО, экспертов НАТО, это скорее позиция, что мы обороняем себя. То есть это может восприняться сейчас, вопрос поставлен таким образом, что может восприняться, что ведет ли НАТО свою какую-то, если у них стратегия, вот как внедриться и там поменять что-то в Беларуси, конечно, для них будет хорошо, если Беларусь будет безопасным соседом. Но ни у кого нету планов вмешиваться в это и создавать эти изменения, то есть вот это кукловодничество, как это называет режим, и так далее. Они смотрят на Беларусь только как на то, что там сейчас существует, то есть никакие изменения сами они не хотят продуцировать. Это было бы неправильно. Поэтому они смотрят на то, как самим обороняться, и на этом фокусируются. Ну вось гэта просто якраз пытанне стратэгічнага планавання, на маё меркаванне, таму што тут просто трэба глядзець крышачку далей, чым тое, што ёсць, мне так здаецца. А я вось на гэтым моманце хацеў бы перадаць мікрафон у залу. Таму што мне здаецца, у нас будуць пытанні. Спадар Евген, Магда, так, дзе ў нас чалавек з мікрафонам? Так, я спадзяюся, ёсць у нас чалавек з мікрафонам? Добра, то я зараз сам, калі ласка, эту функцыю выканаю. Дякую. Добрий день. Шановні друзі, дорогі сябри і сябровки, тут швидше не питання, а репліка. Коли ви розмірковуєте про те, як сформувати білоруські підрозділи в країнах НАТО, подивіться, як реагують країни НАТО на те, коли до них залітають шахеди чи ракети. Чим менше у вас буде ілюзій, тим більше у вас буде шансів на відсіч. І враховуючи пропорцію того, яка кількість білорусів вимушено опинилась за кордоном, а яка залишилась на території Білорусі, я б все-таки радив більше працювати, ну, я не знаю, наскільки це можна назвати інформаційний вплив чи когнітивна розвідка. Тобто ті люди, які опинились за межами Білорусі, мені видається, вони мають стати агентами змін для тих, хто всередині Білорусі. Ви самі підтримуєте з ними контакти. І, мабуть, ніхто, крім вас, не змінить ситуацію всередині Білорусі. Але не майте, наприклад, ілюзії про те, що з України можливо здійснити інтервенцію. Тим більше зараз. Подивіться на фактори. Трамп, те ставлення НАТО, про яке я казав. Я прийшов сюди сказати вам про це як друг, тому що Україна дорого платить за свої ілюзії. І чим менше у вас буде ілюзій, чим більше у вас буде практики, тим краще і успіхів вам, тому що без демократичної Білорусі немає безпечної Європи. Дякую. Наступнае пытанне, тут таксама хтосьці руку падымаў. Так, там, ага, пытанне адтуль. З зала пытанні няма, так? Ёсць, ага. Спадарыня Наталья, калі ласка. Наталья Горачка-Басалыга, правооборонца из Беларуси. Я на русском. У меня вопрос. Насколько я знаю, у Беларуси были договоры с НАТО о том, что если вдруг на нас нападут, то НАТО поможет Беларуси сохранить независимость. Сейчас они приостановлены в связи с тем, что политика Лукашенко пошла на восток, в Россию. И я хотела бы знать, если вдруг совершится агрессия, все-таки можно ли будет как-то восстановить эти договоры и защитить Беларусь? НАТО основано на Вашингтонском договоре, который распространяется только на союзников НАТО. 32 страны. И там есть пятая статья о том, что нападение на одну страну НАТО является нападением на другую страну НАТО, на всех стран НАТО. Никаких таких договоров с Беларусью у НАТО никогда не было, и с другими странами-партнерами тоже. Пятая статья НАТО распространяется только на страны НАТО, 32 страны, и если на Беларусь кто-то нападет, НАТО не будет защищать Беларусь. В случае с Украиной, конечно же, это великая трагедия, и то, что, конечно, НАТО не может напрямую участвовать в войне Украины с Россией, потому что Украина не является членом НАТО. Но мы помогаем Украине, потому что для нас важно, чтобы Украина осталась суверенной страной. В случае с Белоруссией тоже очень гипотетический вопрос, какое нападение, когда, от кого, против кого. Добра, я тут бачу, што пытанне у нас ёсць на слайдо. Вот мне здаецца, вот важнае пытанне да спадара Кабанчука, таму што, зноў жа, там мы тут не толькі пра цяперашнюю сітуацыю гаворым, пра стратэгічнае мысленне, таксама як да чалавека, які адказвае за нацыянальную бяспеку і абарону в аб'яднаным пераходным кабінеце. Вось якую бяспекавую мадэль вы бачыце для Беларусі праз 5 гадоў? Швейцарскі нейтралітэт, балтыйская інтэграцыя ці нешта іншае? Мне падабаюцца разважанні беларускай апазіцыі, вот, што, якую мы бачым Беларусь праз 5 гадоў. Я бы сканцэнтраваўся на пытаннях дэакупацыі краіны, таму што мы фактычна зараз знаходзімся пад гібриднай ці поўнай акупацыяй. У нас усталёваны марыянеткавы рэжым. І вот спадарня задавала пытанне, ці НАТО будет нас абараняць, калі на нас нападуць, так расійскія войскі всярэдзіне Беларусі і нападаюць на трэція краіны. Мы пад акупацыяй, вы разумееце гэта? У нас няма зараз незалежнай краіны. У нас так званы самазванец не выконвае нават сваю ўласную перапісаную канстытуцыю. Ён не гарант незалежнасці Беларусі. І што тычыцца пяцігодкі, мне здаецца, што всю Европу, не толькі весь рэгіён, чакае пэўны іспыт. Пасля прахаджэння гэтага іспыта сур'ёзнага беларускае грамадства вызначыцца, якая мадэль бяспекі яму больш падыходзіць. Ну і зноў жа, калі тут таксама ўзнікае вось гэтае пытанне таксама да спадара Кабанчука, вот там першае пытанне, якое мы бачым па-украінску, ці ёсць разуменне неабходнасці фармавання сваіх нацыянальных падраздзелаў на тэрыторыі краінаў НАТО, мне зразумела то, што разуменне то ёсць, гэта мы ўжо высветлілі, гэта мы ўжо сёння абмеркавалі. Але якія крокі можна зрабіць дзеля таго, каб гэтае разуменне з'явілася і ў краінаў НАТО? Ну вот зноў жа, з пункту гледжання аб'яднанага пераходнага кабінета, таму што пазіцыю ўсіх астатніх актараў мы ўжо заслухалі. С офицерами ЗСУ. И они сказали, то, что ты говоришь, это просто нереально. Створення національного подразделения в Україні. Праз 2 месяца мы побачили, спочатку з'явилась рота белорусов, потом уже полк Калиновского был обвещенный. То, что мы пропонуем країнам НАТО, это ситуация насамрэч вин-вин. Потому что чому мы засярожваем пытанне не на беларусах, которые маюць паспорт грамадзяніна Літвы ці Польшчы, і адзінкамі яны і так некаторыя ўжо служаць в еўрапейскіх арміях. Мы кажам, што стварыце нацыянальнае беларускае падраздзяленне ці дайце такі дазвол па стварэнню іназемных легіёнаў, іншаземных легіёнаў. І там знойдуць сваё месца і беларусы, для таго, каб паказаць альтэрнатыву беларускім сілавікам, якіх, магчыма, пашлюць ці першым, ці другім эшелонам. Таму што патэнцыял беларускай арміі, на жаль, складае 300 тысяч людзей. Гэта вельмі значная лічба в маштабах нашего рэгіёну. Калі мы гаворым пра арміі краін-суседзяў, плюс расійская армія. І вось калі мы паказваем альтэрнатыву беларускім сілавікам. Сёння гаварылі пра рэжым Асада, который упал за 2 тыдні. Чаму он упал за 2 тыдні? Таму што перад гэтым была створана Сірыйская свабодная армія і іншыя паўстанцкія групоўкі, в которые большая частка арміі Асада просто разбеглась, перайшла. І нам трэба мець альтэрнатыву. Украіна правильно абсолютно зрабіла, што дала дазвол беларусам стварыць нацыянальнае падраздзяленне, таму што тады на 22 год была вялікая пагроза, што беларуская армія атрымае загад ад Лукашэнкі ўваходзіць другім эшелонам. Добра, давайте тады да такога канструктыва. Мы абмеркавалі, што трэба. Якім чынам гэта можна зрабіць? Мы мусім зрабіць нейкі даклад, падрыхтаваць штосьці, якім чынам гэта артыкуляваць і прадставіць нашыя, як это сказаць, нашыя capabilities, да, нашыя магчымасці ў стварэнні падобнай сістэмы з сістэмай верыфікацыі. Мацвей, вот на тваё меркаванне, як гэта можа выглядаць і як сфармуляваць такую прапанову, якая, в прынцыпе, была б прымальнай, ну, якую хаця б разглядзелі, і падняць гэтую самую дыскусію у краінах НАТО? Як мне гэта бачыцца, насамрэч усё вельмі проста. У нас ёсць Беата сёння, у нас ужо есть кантакты, таму можна зладзіць і брыфінгі закрытыя, як мы гэта робім у той самы момант па санкцыях. Можна зладзіць нейкую канферэнцыю там на базе інфармацыі, якую атрымліваюць і Полк Каліноўскага, кіберпартызаны, Белпол і іншыя арганізацыі, і паказаць, чаму гэты, можна так сказаць, шаг, крок дапаможа Еўропе збольшыць сваю бяспеку, бо мы павінны разумець, што калі Еўропа, напрыклад, зачыняе візы для беларусаў, яна гэта робіць у сваіх нацыянальных інтарэсах. Калі Еўропа там нешта робіць там іншае, там строіць там забор на мяжы, яна гэта робіць у сваіх нацыянальных інтарэсах. І калі мы хочам, каб нас пачула Еўропа, НАТО і так далей, мы павінны таксама прапанаваць нешта, што будзе ў іх нацыянальных інтарэсах. Таму я і кажу, і мы, і калегі з Белпол, мы кажам, што мы можам прапанаваць верыфікацыю беларусаў, якая таксама у нацыянальных інтарэсах Еўропы. Мы кажам пра стварэнне нейкіх адзінак вайсковых, як сёння Мікіта Забуга прапанаваў, гэта таксама ў нацыянальных інтарэсах Еўропы. Бо як мы сёння казалі, калі просто паглядзець на мапу і калі правесці вот вось такую, ну, мяжу алоўкам ці яшчэ не як-небудзь, то мы ўбачым, што Беларусь зараз у геапалітычным пытанні гэта балкон. І нам трэба ліквідаваць гэты балкон і прыцягнуць Беларусь і еўрапейскую сям'ю. Як сёння сказаў спадар Меленкевич, не прыцягнуць у сям'ю, а вярнуць у сям'ю, бо Беларусь гэта Еўропа. Дзякуй вялікі. Ну і вось, паважанае спадарства, на гэтай ноце, напэўна, вымушаны буду скончыць нашу прадуктыўную, я спадзяюся, дыскусію, якая яшчэ можа працягнецца в кулуарах гэтага цудоўнага мерапрыемства. Падзякуем давайте нашым спікерам. А ўсіх вас, паважанае спадарства, я зараз запрашаю далучыцца да маршу свабоды. Калі ласка, паглядзіце, вось мапа, як можна дайсці да месца пачатку марша. І давайте, калі ласачка, все туды рухацца, а там ужо далучымся да гэтага мерапрыемства і ўбачым, што будзе адбывацца, пройдземся маршам па вуліцах Варшавы. Всім дзякуй! І таксама будзе трансляцыя маршу, так што, калі ласка, можаце далучацца.